Так, народ, прывітанне. Будем потихоньку пачынаць. Зараз толькі спасылку пораскидываю. Так, народ, прывітанне. Будем потихоньку пачынаць. Гук ёсць. Чату, правда, пакуль што няма. Але мы зараз гэта вырашым. Так. Пачынаем стрим. Так, дискордик ёсць. І яшчэ одно месца. Так. Сюди. Сюди. Так, чат працуе, оказывается. Цудоўна. Цудоўна. А хто там долучыўся, пішыце пакуль, наколькі добра мяне чуваць. Ці няма якіх-небудзь праблем. Дарэчы, я зараз заўважыў, што ў мяне на стрыме справа ў ніжнім куце яшчэ старая, блядь, аватарка майго каналу з літарай М. Я яе так і не памяняў на новую. Дзіўна, што яна аўтаматычна сама не абнаўляецца. Але ў прынцыпе яна неблага там выглядае справа ўнізе. Таму чаму б і не? Хай застаецца. Хай застаецца. Прывітанне ўсім, чуваць файна, гэта добра. Здаров, брат, прывітанне, прывітанне. Прывітанне, славянскі брат. Вася Ви. Вася Ви. А што вам расказаць-то на пачатку стрыму, пакуль людзі збіраюцца, пакуль чат пусты. Дарэчы, трэба сабе яго вывесці асобным акном. Так. Стрыму не было ў панядзелак па той простай прычыне, што мне трэба было трошкі ураўнаважыць свой рэжым сну. Я просто ў панядзелак лёг спаць недзе а 8 ці там 9 раніцы, прачнуўся а па 7 гадзіне вечару і вырашыў, што я стрыміць не магу дакладна, я просто не паспею падрыхтавацца. Па-другое, просто, блядь, я быў у шоку ад таго, наколькі моцна я запусціў свой рэжым. І цяпер, карацей, я яго трошкі наладзіў. Я сёння лёг спаць а 2 гадзіне ночы
і прачнуўся адносна для сябе рана, недзе там о 12. Гэта па адчуваннях было, быццам бы я прачнуўся просто, блядь, з першым усходам сонца, з першымі пеўнямі. З першымі пеўнямі ў чаце я прачнуўся. Гэта было цудоўна сёння. З іншага боку, ніхуя не цудоўна тое, што на вуліцы тэмпература 39 градусаў. І, ну, будзем спадзявацца, што сёння мой ноут не згарыць проста, улічваючы нагрузку як працэдуральную, так і чыста тэмпературную на вуліцы. Так, хто не ведаў, я жыву літаральна на вуліцы, я бомж. Менавіта таму я стрімер і збіраю з вас грошы, пакуль вы працуеце на сапраўдных працах. Так, што там па калабах? Па калабах будуць, павінны быць калабы. Я, праўда, пакуль што ні з кім ні аб чым не дамаўляўся, але я планую гэта зрабіць. Я вось апошнія дні больш-менш уваходзіў у нейкае нармальнае жыццё. Мне патрэбны быў трохі час на сябе, на бытавыя справы, вось. Таму я нічым такім не займаўся, я проста ебланіў, можна сказаць. Але калабы плануюцца прынамсі. Як і розныя іншыя рубрыкі. Проста пакуль што не было часу арганізаваць. Таму сёння ў нас звычайны класычны стрым. Глядзім відэа, размаўляем з чатам. То бок, любімы занятак праваслаўнага чалавека — размаўляць з тэлебачаннем, з тэлевізарам. Вось вы гуляеце роль тэлевізара для мяне, а я для вас. Гэта абаюдная такая дамова, то бок у чым праблема таго арыгінальнага тэлебачання? Яна заключаецца ў тым, што не існуе сувязі, ведаеце, паміж аўтарамі і гледачамі. Яны кожны выконвае такую аднанакіраваную функцыю, а мы з вами удзельнічаем у гэтым усім разам. То бок я размаўляю з экранам свайго ноутбука, гледзячы зараз на акно ОБС-у, і вы размаўляеце, магчыма, у сябе ў галаве са мной, седзячы перад экранам ці слухаючы проста ў навушніках. Дарэчы, са мной дзеляцца некаторыя падпісанты з нашага тэлеграм-чату прыватнага. Дарэчы, далучайцеся, хто яшчэ не далучыўся. Гэта не так дорага для вас і каштуе. Са мной дзеляцца ўжо інфой аб тым, што мае стрымы некаторыя людзі глядзяць проста на тэлевізары, то бок літаральна мой спіч, ён мае нейкае адлюстраванне ў рэальнасці. Так, да, YouTube не прапускае жарты пра грышарыкаў. Ну, відаць, бан сапраўднай рускай культуры. Добры вечар, прывітанне. Чого в тебе такий негативний чат в Телезі, а не активний чат в Телезі? Ну, там, ти бачив, колькі там людей у Телезі? Там не так шмат людей, гэта андэграундны беларускі чат. Там ніхуя не адбываецца по той простай прычыне, што я ніхуя невядомы стрымер. Плюс я беларускі стрымер. Нават калі б я быў папулярным, людзі не пісалі б нічога, таму што беларусы, яны баяцца пісаць у чатах лішні раз, таму што баяцца, што іх набутэляць. Гэта не Украіна і нават не Рашка. А каму хочацца актыўнага чату сапраўды, у якім сядзіць мала людзей, і пры гэтым там пізда, блядь, кожны дзень нахуй сотні паведамленняў, гэта, калі ласка, у наш прыватны чат. Доступ па падпісцы ў Патрыёне. Хто наракае, блядь, купляйце падпіску і не пиздзіце. Іначай я за ныццё буду вас баніць. Ой. Горача сёння, горача. Я буду перыядычна адбягаць ссаць і піць і ссаць. Таму прывыкайце.
Так, я ваду ад тваіх стрымоў зараджаю. Ты можаш з маімі стрымамі рабіць што заўгодна. Можаш хоць тэлефон, блядь, ад іх зараджаць. Просто праз ноутбук. Там двойны бонус атрымліваецца. Не пізжу. Вось, улічваючы твой удзел, так бы мовіць, у нашай дыскусіі. Вось, дарэчы, чалавек мудра паступіў у сваім жыцці. Вам раю рабіць тое ж самае. Арыентуйцеся на чалавека з нікам піля, не прагадаеце. Я лічу смешным, што хоць Беларусі лічаць праваслаўнай краінай, самыя галоўныя яе культурныя дзейнікі былі каталікамі. Ластовскі, Купала, Пазняк там. А як жа вядомы праваслаўны дзеяч Кшыштаф Канановіч? Хаця не, ён, здаецца, таксама быў каталік. Не ведаю, праваслаўныя яны ў меншай ступені, магчыма, звязаныя былі з польскім рухам, а польскі рух, ён асноўны варушняк-то на Беларусі ствараў заўсёды. То бок, паўстанне Касцюшкі, гэта польская падзея карэнная. Паўстанне 30-х гадоў, польская падзея, якая проста распаўсюдзілася на Беларусь. Там паўстанне 60-х год, тая ж хуйня. Усходнія землі асабліва не прымалі ў ім удзел. Усходнія і самыя такія праваслаўныя, самыя праваслаўныя жыхары нашых гістарычных земляў, яны заўсёды былі неяк збоку прыпёку. Магчыма, з нейкіх культурных прычын, магчыма, з чыста геаграфічных. Ну, сапраўды, у перыяд без інтэрнэту і нават без тэлебачання, без радыё складана было не тое, што весці нейкія актыўныя дзеянні і прасоўваць сваю ідэалогію, нават там перадаваць нейкую інфармацыю. Гэта было складана, гэта было нязручна. Проста літаральна гэтыя самыя нейкія лістоўкі, газеты, тыя носьбіты інфармацыйныя прапаганды умоўнага нацыянальнага беларускага руху, ці там польскага, беларускага, ліцвінскага, які вам больш падабаецца. Гэта было абмежавана. А на сённяшні дзень, дарэчы, я схільны лічыць, што усходнякі, так званыя, усхадэнцы, гэта наадварот самы актыўны актыў беларускага гэтага варушняку. Ну, з пазняком, канешне, гэта так не атрымліваецца. Хаця, па-мойму, Навумчык, ён акурат з усходу. Прынамсі, ён у Віцебску працаваў, наколькі я памятаю. Ну, і зноў ж такі, трэба яшчэ ўлічыць, што шматлікія беларускія каталікі гэта проста уніяты. Не без гэтага. А Пазняк, ён такі каталік, ведаеш. Ён, у прынцыпе, хрысціянін так сабе. То бок чалавек, які лічыць, што трэба адыходзіць ад канфесійнага падыходу і ствараць аб'яднанне беларускіх канфесіяў на аснове таго, што яны беларускія. Гэта, ну, так бы мовіць, не вельмі хрысціянскія арыентыры ў яго атрымліваецца. Таму што для хрысціяніна ў першую чаргу ягоны брат гэта іншы хрысціянін, а не чалавек агульнага з ім паходжання. Так лічыць неправільна, калі ты верыш у Хрыста. Ластовскі, я чытаў, Смоўш вядомы праваслаўны дзеяч Беларусі, не нагаворвайце. Ну ён у нас адзін такі. Вось, то бок, мне нават асабліва не прыходзіць у галаву. Я-то, ў прынцыпе, лічу беларусаў усіх паганцамі. Праваслаўных-то ніякіх няма. Што ў Беларусі, што ў Ражцы, гэта не праваслаўныя ўсё. То бок у Ражцы праваслаўныя гэта проста КДБшнікі,
на вярхах, а на нізах гэта лютыя паганцы, як і ў Беларусі. Толькі уражцы гэтыя традыцыі нізавыя рэлігійныя яны не захаваліся ніхуя. Якое-небудзь купалле, там дзяды, гэта ўсё беларускія тэмы, беларускія, украінскія, а далей на ўсход там ужо ў значнай ступені гэта ўсё было панішчанае яшчэ ў савецкі перыяд, а магчыма і дагэтуль я ніхуя не культуразнаўца. Што можна дакладна сцвердзіць, дык гэта тое, што беларускія праваслаўныя так званыя, яны ніхуя не праваслаўныя. Яны, скажам так, ніхуя не хрысціяне нават па праваслаўных мерках. Так, то бок вось літаральна нядаўна спатыкаліся мы з сябрамі за адной хрысціянскай групкай і гутарылі на тэму тых розных рэчаў, якія мне, як беларускаму, усходняму, праваслаўнаму, распавядалі мае бацькі. То бок, што абавязкова трэба на 40 дзён паставіць там чарку водкі з крынкай хлебушка насупраць партрэта памерлага, што абавязкова трэба прыехаць на могілкі, там прыбрацца і паставіць не то, што знічы, а нанесці цукерак і яек свінцоных, блядь. Дарэчы, наконт свінцонасці яшчэ адна ахуенна праваслаўная думка, якую мне вось, ну не тое, каб убівалі ў галаву, але так бы мовіць, паўжартам казалі, калі дождж пачынаўся, што гэта вось карацей або боженька напісаў, або боженька наплакаў, або анёлы наплакалі. Што, безумоўна, вельмі добра кладзецца на свяшчэннае пісанне, на сола-скрыптуру. Гэта самыя праваслаўныя, блядь, самыя хрысціянскія, глыбінна-народныя былі вераванні, якія я упітаў, уласна кажучы, з малаком маці. І цяпер я таксама праваслаўны. Я таксама магу ніхуя не чытаць Біблію, лічыць сябе хрысціянінам і пакланяцца, блядь, сваім дзедам, блядь, памерлым. Вось гэта сапраўднае хрысціянства. А тое, што вы там пратэстанты напрыдумлялі, чытаць нейкія тэксты, Біблію, у прынцыпе, шанаваць, успрымаць яе як святы тэкст, гэта я лічу кансерватызм, а значыць рабская культура, і вы павінны пакаяцца. Быкаў таксама пад канец ва уніяцтва канвертаваўся. Ну, бачыце. Кухтарой, Васілевіч, з такіх прам вядомых зараз. Я не шару за іх. Праваслаўныя атэісты. Не, яны ніхуя не атэісты. Ты калі спытаеш у іх, ты верыш у Бога, яны скажуць так. Просто для іх Бог гэта нешта такое. Гэта вось людзі, якія глядзяць бітву экстрасэнсаў па ТВ3 і лічаць, што, карацей, быць праваслаўным і верыць у экстрасэнсаў гэта недзе блізка. Бог, карацей, дзейнічае праз самыя неспадзяваныя тропы. Вось, у тым ліку пра шоу экстрасэнсаў, ёпта. То бок не трэба мне, ў прынцыпе, распавядаць пра беларускае хрысціянства. Давайте будзем паважаць адно аднога у нашай дыскусіі. І не будзем успрымаць людзей, якія усімі сваімі павадкамі сведчаць аб іхняй лютай антыхрысціянскасці. Не будзем іх лічыць хрысціянамі проста праз тое, што яны так сябе самаідэнтыфікуюць. Ахуенны квест на свянцоныя яйкі. Так, мне вельмі падабалася ў дзяцінстве. Асабліва мне падабалася біцца гэтымі яйкамі і перамагаць. І трэба было спецыяльна так падабраць яйка. Я ўжо забыў, як гэта робіцца, але ў дзяцінстве я памятаў. Я памятаў, як падабраць спецыяльна яйка і спецыяльны добры бок.
падабраць, каб ім хуярыць. Першае, по-мойму, гэта трэба было, каб гэты бок быў вузкі, а па-другое, каб ён быў такі плотненькі, то бок гэта неяк было бачна, ці то па афарбаванні яйка, ці неяк так. Ну, карацей, трэба было біць вузкай часткай яйка у шырокую, і тады ты звычайна перамагаў. Але таксама не заўсёды, гэта была цэлая навука. Але мы біліся пастаянна яйкамі. Ну і калі ты пабіўся яйкамі, ўжо нельга проста яго пакінуць на стале, правільна? Ты павінен яго з'есці. Таксама вельмі праваслаўны рытуал. Хто не ведаў, літаральна апісаны быў у кнізе у кнізе, гэта як ён называецца? У кнізе роду. І беларусы, як народ, для якога род, уласна кажучы, мышна, народ, для якога слова род мае не апошняе значэнне, заўсёды стараліся выконваць прадпісанню з кнігі роду дасканала, даслоўна. Так, я бачу, людзі збіраюцца паціхоньку, 16 чалавек нас глядзіць. Пішыце што-небудзь, задавайце пытанні, прапануйце тэмы для абмеркавання. У пятніцу будзеш Дарашэнку з ДР віншаваць? Я баюся, што Дарашэнка сядзе хутка. І мы будзем па ім сумаваць. Мы зразумеем, што мы яго не цанілі як творчага дзеяча. У сэнсе не цанілі дастаткова, так-то мы усе вельмі прыхільна на яго, да яго пастаўленыя. Блядь, я буду... Слухай, Питмастер Би, давай я буду баніць за тупые пытанні. Давайте зробім вось такое пашырэнне правіла пра тролінг тупасцю, што тупые пытанні, якія вы задаеце, блядь, просто таму, што вы, блядь, не ведаю. Я не ведаю, навошта вы, блядь, іх задаеце. Вось як апошняе, якое ў чаце з'явілася, підеш в палітыку. Давай тебе зам'ючу. На 30 хвілін. Давайте я буду расцэньваць гэтае тупое пытанне як тролінг тупасцю. І адпаведна гэта там, якое не памятаю па ліку правіла у нас. Так, я нагадваю, у нас ёсць правілы. У апісанні стрыму можете прачытаць. Там спасылка ёсць на іх. Па гэтых правілах нельга троліць тупасцю. Вось гэта таксама будзе ў бан. Але вось гэты чал, які зараз напісаў, я ж яго не ведаю наогул. Ён упершыню з'явіўся на маім канале, і за гэта я яго забаню пермачом. Вось, каб вы не думалі, што я проста вырашыў таксама вас патроліць, што я вас не буду баніць. Я вас буду баніць. Зварот зараз да людзей, якія пішуць хуйню ў чаце. Спрабуйце задаваць якія-небудзь асэнсаваныя пытаннячкі. Паколькі ты згадаў паўстанне 1860-х, мне здаецца, што мужыкая праўда была спробай Каліноўскага дастукацца менавіта да каталік.беларусаў. Да я не памятаю, дарэчы, а што там было пра рэлігійнае пытанне? Даўненька не чытаў мужыцкай праўды. Падазраю, што Каліноўскі ў прынцыпе досыць скептычна ставіўся да духавенства як саслоўя. Цікава, ці можна якія-небудзь пратэстанцкія такія, не тое, каб зусім ужо праявы, але прынамсі пратэстанцкія якія-небудзь пачаткі знайсці ў Каліноўскага. Пачакайце, я адыду, мне трэба вадзічкі наліць.
Каліноўскі гэта ж левак. Я разумею, што ён зрабіўся ўжо часткай беларускага пантэёну, усімі шанаванага. Але адмаўляць тое, што ягоная дамінанта палітычная левая, неяк было б дзіўна, на мой погляд. Я дапускаю, што там было шмат супраціву да духавенства, да ксяндзоў. Хаця я не памятаю, што там было канкрэтна па рэлігійным пытанням. Я нешта яшчэ хацеў пёзнуць, але забыў. Похуй. Мужыцкая праўда, яна галоўным чынам спрабавала проста да сялянаў дагрукацца. Каліноўскі, ён жа, вось што я хацеў сказаць яшчэ. Каліноўскі, ён жа належаў да чырвоных. Прычым гэта быў падзел яшчэ да вядомага падзелу на белых і чырвоных у грамадзянскую вайну ў Расіі. Чырвоныя яны выступалі за мясцовыя нацыянальныя дзяржавы, а белыя за нейкую агульную такую рэч паспалітую у межах да падзелаў. Таму некаторая частка антыпольскага рэсентыменту, думаю, прысутнічала у тэкстах Каліноўскага, адпаведна і антыкаталіцкага. Так, давай топ-5 пераацэненых беларусаў. Ой, блядь. Хутчэй, блядь, прасцей даць топ-5 беларусаў недаацэненых, таму што амаль што ўсе беларусы пераацэненыя. Ладно. Я не сказаў бы, што Каліноўскі, ён менавіта што пераацэнены. Ён трохі ў прынцыпе не ацэнены, вось што я б сказаў. Таму што сярэдні аматар Каліноўскага, ён у прынцыпе не ябе за тое, якія ў яго былі погляды. Не тое, што я там магу памыляцца ў дэталях там пра рэлігійныя погляды, пра погляды на рэч паспалітую. Але ў прынцыпе яны думаюць, напрыклад, што Каліноўскі гэта... Яго ж камуністы не любілі вось у Савецкім Саюзе. Значыць, гэта нейкая правая база. А значыць, ягоныя тэксты мы павінны ўспрыняць як тую самую сола-скрыптуру і даслоўна іх перанесці на сучасныя рэаліі. Што крынж. Вось, то бок тут праблема хутчэй не ў тым, што Каліноўскі гэта адмоўная асоба ў гісторыі. Я не гатовы прызначыць Каліноўскага пераацэненым ці асоба, якая не заслужыла свайго месца ў гісторыі. Хаця з іншага боку, вось мне б хацелася, каб на месцы галоўнага нацыянальнага героя у беларусаў, а гэта Каліноўскі без сумневаў, каб на ягоным месцы была асоба больш кансерватыўных поглядах. Таму што рана ці позна людзі перастаюць успрымаць сваіх нацыянальных герояў як чыста сімвалічных і пачынаюць цікавіцца, што ж, уласна кажучы, за погляды былі ў гэтага дзеяча, чым ён кіраваўся у сваёй палітычнай працы. І апыняецца, што ён кіраваўся нейкім крынжом, які ад крынжу сацыялістычнага асабліва не адрозніваўся. Менавіта таму былі спробы ў Саўку не проста забараніць Каліноўскага, а менавіта што выставіць ягонае паўстанне як паўстанне люду, паўстанне сялянаў супраць паноў, супраць дваранства, супраць прыгнёту вышэйшай клясы. І насамрэч гэта не тое, каб складана зрабіць з такім лёгкім высілкам, з лёгкім такім ментальным сальта рытарычным. Можна, ў прынцыпе, гэта менавіта так і прадставіць пры вялікім жаданні. Сапраўды пераацэненыя беларусы гэта вось канкрэтна Янка Купала, Якуб Колас,
Хто ж яшчэ там пераацэнены? Я не буду зараз узгадваць гісторыю там ВКЛ, ХУКЛ. Давайте чыста 19-20 стагоддзе, 21. Пераацэненыя беларусы. Ціхановская пераацэнены беларус, можна сказаць. Гэта ўжо 3. Так, давайте яшчэ 2. Хто б яшчэ мог уваходзіць у гэты спіс? Пераацэненыя беларусы. Я памятаю, у школе ў дзяцінстве мяне дзіка заёбвалі бясконцыя размовы пра Домрачаву і пра тое, наколькі важна, ведаць, хто там у біятлоне ад Беларусі перамагае. Я б, канешне, мог Домрачаву ўнесці у спіс пераацэненых беларусаў, але гэта неяк мелкавата. То бок на сённяшні дзень, па-мойму, пра Домрачаву ўжо не ўзгадвае ніхто. Хаця, з іншага боку, я не вучуся у беларускай школе. Калі вы беларускі школьнік, то напішыце ў чаце, ці гэта Домрачава ебаная ўсё яшчэ актуальнае. Ну, хто пераацэнены? Шушкевіч. Шушкевіч дакладна пераацэнены беларус. Пераацэненая ягоная гістарычная роля у незалежнасці Беларусі. Рэгулярна можна спаткацца з меркаваннем, што Шушкевіч з'яўляўся кіраўніком незалежнай Беларусі з 91 па 94, калі быў абраны прэзідэнтам Александр Лукашенко. Ну, кіраўніком ніякай Беларусі ён не быў, ён быў кіраўніком парламенту. Гэта досыць сімвалічная соевая роля. Асноўныя паўнамоцтвы ў БССР, ну, у прынцыпе, у Рэспублікі Беларусь таксама была пасада прэм'ера, а пасаду прэм'ера займаў Кебіч свайго часу. І першыя гады незалежнай Беларусі ў значнай ступені фармаваў менавіта ён, а ніякі не Шушкевіч. У Шушкевіча проста былі абмежаваныя паўнамоцтвы, а там, дзе ў яго былі паўнамоцтвы не ілюзорныя, ён сцаўся іх прымяніць, як у 92 годзе, калі трэба было прымаць рэферэндум, прымаць подпісы ад БНФ аб рэферэндуме і правядзенні новых выбараў у парламент. Гэтага зроблена не было, таму што Шушкевіч спадзяваўся на сваіх сяброў-камуністаў, ну і па выніку Лукашенко прыйшоў да ўлады, камуніст, пры камуністычным парламенце. Такім чынам, забяспечыўшы нам 30 год ахуительнага квітнення нашай нацыі. Хто яшчэ пераацэнены апошняга якога-небудзь хуя підараса? Пераацэненыя беларусы. Ну, неяк больш не ўзгадваецца. Магчыма, мне ў чаце падкажуць. Дык частку беларускага пантэону Каліноўскага зрабілі камунякі. Не кажы так. Першы Олег Дабрыдняў. Не, ён акурат недаацэнены. Я лічу. Імхо. Камуністы якраз яго спачатку любілі. Ну, я пра гэта і сказаў. Хто табе казаў, што яго саўкі не любілі? У яго самога для свайго часу былі левыя погляды. Праўда, ніхуя сабе, вось гэта адкрыццё-то. Я разумею, што стрым ідзе з затрымкай, але, бля, ну... неяк няёмка нават. Акурат... Гэта я чытаў? Не чытаў. Акурат камуністы яго любілі. Я ж гэта прачытаў, блядь. Яны ж літаральна яго лічылі змагаром з імперыялізмам. Ну, ён і быў змагаром з імперыялізмам. Ты ж накшталт Балаховіча лічу пераацэненым. Ды не тое, каб Балаховіч пераацэнены. Балаховіч гэта маргінальная фігура у палітычным беларускім дыскурсе. Ну, ён герой за тое, што разваліў СССР, толькі таксама ён фет, які забіў ДЖФК. Што? Я не ведаю, што такое ДЖФК, але СССР разваліў не ён, а ён проста падпісаў паперку, якая
якая СССР ператварала ў СНД. Гэта не развал саўка. Развал у саўку то акурат трэба развал саўку трэба акурат прыпісваць нацыянальныя пазіцыі розных краінаў і Гарбачову. Ну, калі мы шукаем нейкіх такіх уасабёных адказных. Ліза Ветрова больш, чым Ліза Пракопчык. Ну, па памерах то дакладна. Бабарыка не беларус, скажем так. Кеннеді тыпу. Кеннеді пераацэнены беларус? Ну, магчыма. ДЖФК гэта Кеннеді. Так, безумоўна, ён жа сапраўды, ён жа быў куратарам у гэтага хуя, як яго звалі? Карацей, забойцу Кеннеді ён інструктаваў. Хаця пазней казаў, што не ведаў нічога пра ягоныя намеры, калі яго накіравалі яму падапечныя, што ягонай задачай было нібыта распавесці яму пра нейкія там ядзерныя распрацоўкі ў саўку, ці нешта такое, вось менавіта як фізыка яго папрасілі. Ну, наколькі верыць гэтай інфе ад Шушкевіча, гэта ўжо вам рашаць. Шушкевіч, ён, дарэчы, да апошняй хвіліны свайго жыцця прабыў у Беларусе. Ён памёр у 22-м годзе. Я быў на службе у касцёле з гэтай нагоды тады ў Менску. І ён да самай смерці пражыў у Віцебску. У яго была нейкая, атрымліваецца, досыць сур'ёзная крыша. Гэта вось як перыядычна распавядаюць у навінах пра тое, што вось Ніну Багінскую чарговы раз затрымалі, забралі у яе чырвона-белую стужку і не вярнулі, блядь. Пры тым, што любога чалавека, якога спаймалі б на вуліцы з чырвона-белай стужкай, яго проста пасадзілі адразу. Не тое, што на бутэльку, нахуй, а на асінавы кол. І ў Ніны Багінскай ёсць неілюзорная нейкая крыша у вышэйшых колах дзяржаўных, а магчыма і сілавых. Іначай бы яна не дажыла да сваіх дзён, да сваіх год, жывучы ў РБ. Тое ж самае было і з Шушкевічам. Бабарыка не іранічна, не беларус, ці гэта проста жарт. Ну а схуялі Бабарыка беларус. О, я таксама на развітанне ходзіў, памятаю. Магчыма, мы нават бачыліся, не будучы таго свядомымі. Я памятаю, там, дарэчы, на гэтым развітанні былі чырвона-белыя сцягі. Тады Азаронак пісаў вельмі абурана, што вось там за сценкай каля гэтага касцёлу знаходзіцца нейкі пункт КДБ. І вы, бчбесы, калі будзеце занадта гучна бчбесіць у сваім касцёле, атрымаеце па задніцы, блядь, ад нашых хлопцаў. Вось, але бясіўся, так па выніку ніякіх эксцэсаў у той дзень не здарылася. З чаго я зноў ж такі раблю выснову, што Шушкевіч быў пад крышай сур'ёзнай, Багінская пад крышай, ну і значная частка іншых такіх яшчэ з савецкага часу ці постсавецкага часу палітычных дзеячоў, яны ў Беларусі застаюцца і жывуць сабе гора не знаючы фактычна. Лукашенко штучна яму паменшыў пенсію. А там же, па-мойму, не штучна было паменшана, там ён проста не абнаўляў закон па гэтых пенсіях ці нешта такое. Ён як бы атрымліваў пенсію памерам, ну, як бы, а Шушкевіч, гэта ж пра Шушкевіча гаворка ідзе. Шушкевіч атрымліваў пенсію, вылічаную па сітуацыі фінансавай 90-х год.
да, інфляцыйная, так бы мовіць, сітуацыя. То бок ён атрымліваў там нейкую 100 рублёў, тады калі ў Беларусі ўжо яны там ЗПшкі гэтай пенсіі у тым ліку вымяраліся мільёнамі. Хто не памятае, быў такі перыяд у беларускай эканоміцы, калі усе беларусы былі мільянерамі і пра гэта жартавалі ўсе нашыя суседзі. Потым адбылася дэнамінацыя, але я яшчэ памятаю, карыстаўся, калі ў пачатковыя клясы школы хадзіў, карыстаўся гэтымі тысячамі, 50 тысячамі, 100 тысячамі, і ў гэтым ніхто не бачыў ніякай праблемы. І наадварот складана было вярнуцца да 10 рублёў, 100 рублёў. Але хутка, думаю, беларусы яны вернуцца да вытокаў, да крыніцаў сваёй эканамічнай палітыкі, і зноў прыйдзецца рабіцца мільянерамі. Цяжкі лёс. Так. Просто МБ я чагосьці не ведаю. Не, ты просто не ведаеш, хто на гэтым канале лічыцца беларусам. У гэтым твоя праблема. То бок ты лічыш, што беларус гэта любы чалавек з беларускім пашпартам, або беларус гэта любы чалавек, які сябе лічыць беларусам. У мяне іншы погляд на беларускую ідэнтычнасць. Несвядомы олд. Гэта пра каго? Не, Кэнді, ён не олд, ён, па-мойму, нядаўна на стрымах. Добр дан свіма из Сербії. Поздрав из Белограда. Прывітанне. Я зраблю выгляд, што я не памятаю цябе з чату. Я, дарэчы, забыў, я цябе баніў на папярэднім стрыме ці не. Будь упэўнены, што за тупую хуйню ў чаце буду баніць. Сёння ўжо 2 чалавекі адляцела. Так, там вянкі і кветачкі таксама БЧБшныя былі. Я ж кажу, гэта не магло адбыцца без згоды ад сілавых структураў. Магчыма, Лукашенко гэтаму паспрыяў. Не ведаю, магчыма, ён вырашыў праявіць такую павагу былому палітычнаму суперніку. Я памятаю, там былі ўсе проста. Усе нейкія асноўныя ёблы палітычныя. Ажно да Канапацкай, да Грыба, здаецца, Мечыслава, ці некага падобнага. Там было поўна усялякага чыноўніцтва. Просто было бачна. Ну, нават па адзежы. Таму што ў Беларусі, калі ты чыноўнік беларускі, па табе будзе бачна, што ты беларускі чыноўнік. Які злы аўдыторыю разганяць. За гэта я цябе забаню на паўгадзіны. Давай адкісай. Што думаеш пра усташоў у Харватыі? Нічога не думаю, я ніхуя не ведаю пра Харватыю. Прабач. Чаму калі украінцы падсунулі нам Лукашэнку, то ён застаўся, а калі мы падсунулі ім Януковіча, то ён уцёк? Таму што жыццё ніколі не дзейнічала на карысць беларусам. Нам ні з чым не пашанцавала, фактычна, у нашай гісторыі. Камусьці пашанцавала з тэрыторыяй, з прыроднымі ландшафтамі, камусьці пашанцавала з рэсурсамі, камусьці з выгадным геаграфічным палажэннем, камусьці пашанцавала з папуляцыяй, з насельніцтвам. Беларусам не пашанцавала ні з чым, на жаль. Таму як бы так.
Трэба просто прывыкнуць ужо. Пора, родной, пора звыкнуцца да гэтай думкі. Хто у нас будзе пяты пераацэнены беларус? Давайте паспрабуем ацаніць. То бок, ну, чаму не Бабарыка? Не толькі таму, што ён не беларус, а яшчэ і таму, што да яго няма нібыта такога імпэту, як да Ціханаўскай. Ніхто не ходзіць навокал Бабарыкі, не называе яго прэзідэнтам. Ну, то бок, тут же топ не толькі людзей, якія мне асабіста не падабаюцца з тых ці іншых прычынаў, а менавіта, што пераацэненыя. Як хуёвыя пераацэненыя гурты музычныя ці фільмы. Гэта іншая катэгорыя. Якога-небудзь такога культурнага дзеяча, акрамя Купалы і Коласа. Ну, Быкаў, дарэчы, не пераацэнены, я лічу. Прынамсі, не настолькі пераацэнены, як Купала і Колас. Быкаў больш цікавага напісаў у сваім жыцці. Значна больш. Нават ягоныя саўковыя творы нашмат цікавей саўковых твораў Купалы і Коласа. Хто пераацэнены яшчэ-то ў нас? Бандера. Пілсудскі. Пераацэненыя, вось я лічу іх. Карацей. Нам настолькі не пашанцавала, што падчас канцу існавання РІ мы былі адзіным заходнім рэгіёнам, які быў бядней вялікай Расіі. Нават Літва і Украіна былі багацей. Давайте больш прыкладаў таго, як мы можам апраўдаць свой непоспех у будаванні ўласнай дзяржавы. Лішні копіум лишним не бывае. Спадарства. Давайте. Машэраў, ну, в прынцыпе, так, слухай, Машэраў сапраўды ён пераацэнены. Большасць беларусаў, то бок, калі ты размаўляеш не з прыхільнікамі Пазняка там ці з самім Пазняком, то беларусы збольшага будуць перакананыя, таму што яны вучыліся ў савецкай беларускай школе, яны будуць перакананыя, што Машэраў гэта праваднік свабоды, адлігі у савецкай Беларусі. І ніхто не ўзгадае аб тым, што Машэраў гэта фактычна Лукашенка да Лукашэнкі. Гэта чалавек, які паспрыяў дэ-беларусізацыі Беларусі, прычым менавіта што прымусовай дэ-беларусізацыі. У адрозненне ад ягонага папярэдніка нават Мазурава ці Мазурава, я не ведаю, як там яго правільна. А пра гэта мы, дарэчы, на папярэдняй трансляцыі з вамі піздзелі. Машэраў добрая асоба для топу пераацэненых беларусаў. Ну і акрамя дэ-беларусізацыі, як бы палітычныя рэпрэсіі ніхто не касоўваў нават у перыяд перабудовы. Ці не, Машэраў з якога году ён? Ён жа перабудовачнага часу, правільна? Ці адлігі таксама. У якія гады Машэраў кіраваў БССР? Давайте праверым. Сакратар ЦК камуністычнай партыі. Вось 65 па 80. Вось, карацей, таксама яшчэ адзін у нас таварыш, які... Ну, хаця не, ён менш за Лукашэнку кіраваў, канешне. 15 год. Вось акурат перабудовы ён не застаў, гэта я піздануў. Прамахнуўся значна. А хто пасля яго быў? Так, да яго Мазураў, гэта я правільна ўзгадаў, пасля яго Кісялёў. Ну, пра Кісялёва я ніхуя не ведаю, дарэчы.
Потым Слюнькоў. Ну, адразу бачна савецкую залупу. Нават прычоска як на залупе. Так. Машэраў так. Я хіба згаджуся з тым, што Машэраў гэта пізда як пераацэнены беларус. З палітычнага зноў ж такі жыцця. З культурнага я не магу нешта ўзгадаць нічога. Дахуя ёсць сучасных пісьменнікаў пераацэненых, палітыкаў, але гэта ўсё такое дробязнае. А Машэраў гэта была маштабная асоба з сур'ёзным уплывам на жыццё беларусаў. Так, Настя Рагатка. Да похуй, блядь, на Настю Рагатку. Самы пераацэнены беларус Пілсудскі. Так, згодны. Дарашенко на апошнім стрыме шкадаваў, што няма вуліцы Машэрава ў Пінкавічах. Блядь, а ён у курсе, што Машэраў за сваё жыццё не даў аніводнай прамовы па-беларуску. І што пры Машэраве колькасць беларускіх школаў яна скарацілася як пры Лукашэнку. Не кажыце насамрэч, не, я перадумаў, не кажыце Дарашэнку такога. Ён можа засумаваць, упасці ў дэпрэсію, і мы больш не пачуем ягоных хітоў. Я лічу, што гэта было б акурат забойчым чынам з нашага боку. Гэта быў бы проста нож у спіну. Бальшавікі ж спачатку палякам прапаноўвалі ўсю Беларусь, а паколькі там усе дэлегаты былі эндекамі, яны адмовіліся. Бля, рэальна? Ад Беларусі былі дэлегаты эндекі? Гэта цікава. Гэта цікава. Таму што Дмоўскі акурат ніякай Беларусі, ніякай Украіны ніколі не хацеў. Таму што іх прыйшлося падбудоўваць. Бо гэта рэгіёны яшчэ больш адсталыя, чым сама Польшча. Ну, карацей, мне патрэбныя былі б нейкія пацверджанні гэтага. Хацелася б дадатковай інфармацыі наконт эндекаў. Якога хую ў Ютубе нельга рэдактаваць свае паведамленні ў чаце? А таму, каб ты пісаў, абсіраўся, блядь, плакаў, а я ўсё роўна чытаў, нават калі ты выдаліш, таму што я і так пабачу твоё паведамленне на экране, бо бот іх не выдаляе. Яны ў боце застаюцца. І я бачу ўсе крыўдныя словы, якія вы там пра мяне пішаце, перад тым, як выдаліць усю вашу тупую хуйню, якой вы спрабуеце мяне пратроліць. Памятаю, я на Рэддзіце бачыў камуняку, які на чарце, дзе спыталі лепшага гістарычнага беларуса, адказаў Мяснікова, які нават, сука, беларусам не быў. Так, таму што ён мяснікян. Арыгінальна. То бок бярэш, проста нараджаешся армянінам, змяняеш канцоўку прозвішча з Ян на Оў, і ты ўжо беларус. Ужо можаш сысці за свайго. Якая твоя пазіцыя наконт нямецка-савецкай вайны? Нямецка-савецкай вайны? Гэта ты так арыгінальна назваў другую гэтую, як яе Вов, Великую Отечественную. Да я не ведаю, якая можа быць пазіцыя па вайне. Вайна гэта такая своеасаблівая стыхія. Як ты ставішся да землятрусаў, да навадненняў, да паводзяў? Як ты ставішся, блядь, да вывяржэння вулканаў? Якая моя пазіцыя наконт вайны? Ну, хуёва было падчас вайны, якая моя пазіцыя яшчэ можа быць? Большевики предлагали еще дальнейшее продвижение границы Польши на восток, только большевистскому правительству в Польше. Что большевики предлагали еще дальнейшее... А, вы мне кажете, блядь,
Я думаю, вы пра гэтыя дамовы яшчэ з пачатку 20-го стагоддзя, калі дзялілі беларускія і украінскія землі. Ці пра які перыяд вы мне намагаетесь тут довести? Большевики предлагали еще дальнейшее продвижение границы Польши на восток только большевистскому правительству в Польше. Коска. Это как с идеей отдать Карелии Финляндию при условии, что там красный уряд будет. Удакладняйце, калі ласка, пра які перыяд вы пішаце. Потому что гэта не вельмі ясна. Калі гаворка пра падзел тэрыторыі пасля другой сусветнай вайны, то там, вядома, ніякі Дмоўскі ўжо ролі не адыгрываў, ён здох да таго часу, як і Пілсудскі. Дарэчы, гэта сімвалічна, што літаральна перад пачаткам другой сусветнай вайны, перад уварваннем Нямецчыны ў Польшчу, памерлі два асноўныя айцы-заснавальнікі незалежнай Польшчы, што Пілсудскі, што Дмоўскі. Такім чынам пакінуўшы Польшчу фактычна такой сітуацыі без айцоўшчыны. А наступнікі што Пілсудскага, што Дмоўскага, яны не былі вартыя нават аднаго нагця сваіх заснавальнікаў, сваіх айцоў. Во время войны с поляками большевики организовали свое правительство на захваченных польских землях и говорили, что при коме власти у Польши будет больше территорий за счет Белоруссии и Украины. Война 19-21. Ага, окей. А нахуя вы мне пачалі про гэта писать? Яшчэ раз. Я не вельмі разумею, як гэта звязана з тым, што дэлегаты ад усходу Польшчы, вось з Беларусі і Украіны, былі ўсе эндекамі. Эндекі былі супраць уваходжання Беларусі ў склад Польшчы? Ну, так. Ну, ты уяўляеш сабе, як па эндекаўскай сістэме павінны былі гэтыя велізарныя масы насельніцтва інтэгравацца ў польскае грамадства. Гэта ж проста немагчыма. Не, гэта не я прыдумаў гэты тэрмін. Можаш зайсці на нармальную Бел-Вікіпедыю, там будзе выкарыстаны гэты тэрмін. І я пытаўся наконт таго, за каго ты. За каго я? Я за Польшчу. У савецка-нямецкай вайне я за Польшчу. Таму што савецка-нямецкая вайна, блядь, гэта частка другой сусветнай вайны. А ў другой сусветнай вайне былі бакі, акрамя Нямецчыны і Саветаў. Станіслаў Грабскі у сваёй кнізе пісаў, што яму прапаноўвалі Беларусь на рыскай дэлегацыі, але ён адмовіўся якраз з-за таго, каб Польшча не стала меншасцю ва ўласнай краіне. Але як гэта з эндекамі-то звязана? Эндецыя — гэта ж прыхільнікі Дмоўскага. Дмоўскі ён хацеў монаэтнічную Польшчу. Калі што. А на польских выборах в восточных воеводствах доминировали сторонники Пилсудского. Эндеки были популярны только в Галичине. Хз, это элементарно гуглится вроде. Но я и сам здзівіўся. Магчыма, люди не вельмі адрозніваюць эндецыю ад санацыі. Магчыма, яны пераблыталі гэтае паняцце. Эндекі — гэта прыхільнікі Дмоўскага, польскага нацыяналіста, які Украіну і Беларусь ебаў у задніцу, блядь, і ў рот. А вось найбольш хацелі будаваць нейкую імперыю па прыкладзе першай Рэчы Паспалітай акурат
Пілсудскі і ягоныя пілсудчыкі, санацысты, як я іх называю. Ну, я лёгіку Дмоўскага крыху разумею, але ўсё ж ён паскудзе. Я не лічу Дмоўскага паскудзем. Ты будзеш здзіўлены, але мне Дмоўскі ў шэрагу пытаннях нашмат больш імпануе, чым Пілсудскі. Дэкі і пілсудчыкі все равно померли. НН комментатору 26, а за кого ты? Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, донат. Я, шчыра кажучы, не зразумеў гэтае паведамленне. Так, Грабскі быў галоўным індэкам на дэлегацыі. Так, ну, правильно, ты написал, что ён быў супраць далучэння Беларусі і Украіны да Польшчы. Вось тое, што ён... Покажи мне факт аб тым, што Грабскі, ён быў абраны ва ўсходнім рэгіёне нейкім, з тэрыторыі Беларусі ці Украіны. Ці я нечага не ведаю. Белявы. Лодзінскае вояводство. Якім чынам ён да ўсходніх-то тэрыторыяў? Лодзь гэта Польшча. Зноў ж такі, магчыма, вас здзіўлю гэтым. Ты напісаў, што, блядь, секунду, яшчэ раз гэтае паведамленне. Большевики же... Окей, блядь, я неправильно зразумел твое паведамленне. Я думал, ты маеш на увазе, што там гэта у Беларусі. Ты напісаў, бальшавікі ж спачатку палякам прапаноўвалі ўсю Беларусь, а паколькі там усе дэлегаты былі індэкамі, яны адмовіліся. Там ты меў на ўвазе ў Польшчы, а не ў Беларусі. Ну, я так разумею. Блядь, пішыце, калі ласка, свае паведамленні так, каб чалавек, які не сядзіць у вашай галаве, сюрпрыз ніводзін чалавек не бачыць, аб чым вы думаеце, калі пішыце вашыя паведамленні. Пішыце, калі ласка, адназначна. Ой, блядь. Не, ну тады пытанняў не маю. Польшча ці Чэхія? Блядь, серыя ахуительных пытанняў працягваецца. Ну, Польшча, вядома, Польшча. Чэхія гэта просто маленькая занадта краіна. То бок, зноў ж такі, яна мне імпануе, напрыклад, ну, хаця б узброеным пытанне. Суды, здаецца, у Чэхіі працуюць лепей, чым у Польшчы. Але Чэхія гэта просто маленькая такая еўрапейская лабараторыя. То бок, дохуя ёсць і Еўропе, і, ў прынцыпе, на цэлым свеце дохуя ёсць маленькіх краінаў, у якіх спрацавала нейкая унікальная тэхналогія, унікальная палітычная сістэма. І гэтыя краіны, яны акурат і служаць усяму свету гэтымі самымі лабараторыямі. У іх межах можна паспрабаваць нешта цікавае, нешта неардынарнае, не класычнае. І даведацца, ці оно сапраўды спрацуе, ці нашыя разлікі былі правільнымі. Вось такой краінай з'яўляецца Чэхія, такой краінай з'яўляецца там Эстонія якая-небудзь. Маленькія азіяцкія краіны, там, не ведаю, Тайвань, Сінгапур, Ізраіль з'яўляецца такой краінай фактычна.
А, дарэчы, там же донат быў. Секунду, схуялі я не прачытаў донат, я забыў пра яго. Ідон Регул заданаціў $1. Спасылка по другій. Дякуй табе, Ідон Регул, за $1. Паглядзім, паглядзім. Так. $1 гэта 5 хвілінаў. Дзякуй, дзякуй. Занесена. Вось, то бок у гэтых маленькіх краінах можна паспрабаваць усялякае. Без асаблівых рызыкаў. І краіны па тыпу Польшчы, крупныя краіны, маштабныя, яны павінны карыстацца досведам маленькіх і спрабаваць таксама гэты досвед інтэграваць у сваю сістэму. Я лічу, што Польшчы досвед Чэхіі трэба таксама пераймаць. Ну, прынамсі, у дачыненні права на зброю. Наконт наркотыкаў тут яшчэ можна паспрачацца. Наконт абортаў. Хаця, ну, я асабіста то прыхільнік абортаў, чаму б і не. Просто гэтая палітыка, яна будзе ўваходзіць у супярэчнасць з каталіцкім касцёлам. А каталіцкі касцёл гэта клей, які склейвае польскае грамадства. Ну, не тое, каб нават касцёл, а сам па сабе польскі каталіцызм. Вось, таму Чэхія, ў прынцыпе, добрая краіна для жыцця. Магчыма, я хацеў бы там пажыць некаторы час, але агулам у далёкай перспектыве, безумоўна, Польшча. Так, наш прэзідэнт Нарутович. Сука, як же мене постійно роз'йобує, що у Польщі був президент з прізвищем Нарутович. Ну, ён дакладна быў круты, можна ў гэтым быць упэўненым. Ты чуў ахуенны верш Ціханаўскага, як думаеш, ці так павінны гучаць удар па лукашызму? Удар па лукашызму павінен гучаць наступным чынам. Секунду. No quiero escuparse. Вось. Ну, в прынцыпе, так яно і гучала. У беларусаў і украінцаў сваіх прадстаўнікоў не было, проста бальшавікі вырашылі аддаць палякам гэтую тэрыторыю, каб яны з ёй рабілі ўсё, што захацелі. Бальшавікі вырашылі аддаць гэтую тэрыторыю, па-першае, таму што гэтае рашэнне было не цалкам па ініцыятыве бальшавікоў, а па-другое, бальшавікам таксама было карысна, каб Польшча не была монаэтнічнай дзяржавай, каб ёй прыходзілася мець дачыненне з унутранымі нацыянальнымі канфліктамі. Каб польская дзяржава, замест таго, каб змагацца з савецкай і нямецкай агентурай, вымушана была б лавіць па палях і лясах украінскіх нацыяналістаў, якія ім не даюць спакойна жыць. То бок праводзіць антытэрарыстычныя усялякія аперацыі замест таго, каб, ну, то бок супраць украінцаў, замест таго, каб мець магчымасць марнаваць кадры і рэсурсы на змаганне з выведкай савецкай і нямецкай, якая была асноўнай пагрозай на той момант. У беларусаў і украінцаў сваіх а гэта я чытаў, так. Не, ну, у польскім парламенце та потым былі прадстаўнікі свае. Ці ты маеш на ўвазе, што не было на перамовах? Тады так. За якую партію будеш галасувати на наступных выбарах? Я на наступных выбарах магу галасаваць толькі за партыі... Блять, у Hearts of Iron 4. Так. Blue color over here, dear спадар M, you have soft hands.
Ну так, паглядзі-ка. Паглядзі на гэтыя ручкі. Яны ніколі не займаліся фізычнай працай. Но калі не лічыць фізычнай працай і мацанне задніцы тваёй мамы. Вось, а так безумоўна, безумоўна. Я нават ніколі не займаўся гэтым трэнажорам для дручуноў дасведчаных такой хуйнёй, якая далонь табе прамацоўвае. Я просто ціснуў сваю бібу і на гэтым маё практыкаванне скончылася. Ну, Эстонія взагалі то найбагатша краіна постсацыялістычнага табору. Ну так, але маленькім краінам ім прасцей рэфармавацца, ім прасцей зладзіць нейкі паспяховы эксперымент. Або не зладзіць, то бок зноў ж такі рэформа можа адбыцца хутка, але калі гэтая рэформа не карысная, то краіне пізда. Таму што яна таксама адбудзецца хутка. Ну, якія-небудзь постсавецкія азіяцкія рэспублікі, калі ўзяць. Вось так, каб еўрапейскія рэспублікі былі няўдалыя, так прама і не скажаш. То бок Літва і Латвія, нягледзячы на іхнія праблемы, гэта не фейлд стэйты. А вось некаторыя постсавецкія азіяцкія рэспублікі маленькія, так. Ну, Туркменістан які-небудзь. Так. Як думаеш, які тэкст гімну Польшчы быў лепш, арыгінальны ці сучасны? Не ведаю, хай палякі пра гэта думаюць. Я ж не паляк. Мне асабіста не вельмі падабаецца, што гімн Польшчы з нейкага хуя кажа аб тым, што палякаў змагацца навучыў Напалеон. Вось гэта сапраўды дзіўна. А які ты маеш на ўвазе арыгінальны? Я просто не шару, які гімн у Польшчы лічыцца арыгінальным гімнам. Я ведаю гімн «Не бэндзе немец плюў нам в тваш», і гэта яшчэ горш. Хай ужо гэта застаецца сучасны. Блё, я все одно проебався, Чехія богатша, ніж Естонія. Дык Чехія, яна не постсавецкая, яна просто посткамуністычная. Я лічу, што гэта важна падзяляць. Трэба канкрэтна падзяляць краіны, якія знаходзіліся проста ў варшаўскім блоку, якія былі фармальна незалежнымі, ад краінаў, якія літаральна ўваходзілі ў склад саўка. Гэта абсалютна іншы досвед. А Словенія яшчэ богатчая, ніж Чэхія. Словенія, так, Словенія, яна самая заможная славянская краіна. Галоўнае не блытаць са Словаччынай. Але зноў ж такі Словенія гэта краіна міліпіздрычная. Недзе, блядь, на поўдні Еўропы. А Польшча гэта краіна вялікая па насельніцтве. Гэта суп ці суп на душу насельніцтва. Гэта журак. Журак на душу насельніцтва. Це на душу населення, звісно. Так, Мазыч, вітаю, гэта ўсё добра, але калі рольніцтво? Не, у нас там відэа замоўленае, зараз чат дачытаем і пойдзем глядзець. Маргінес, адпіска на Патрыёне за маму, ты дапіздзеўся. Блять! Ну прабач. Ну памацаў я твою маму за задніцу. Ну, мабыць, гэта была... Так, мабыць, я выпадкова гэта зрабіў. Ты ж не ведаеш, навошта адразу адпісвацца-то прэвентыўна?
Мог бы спачатку ў яе спытацца, там, разведаць сітуацыю, абстаноўку. А то вось адразу адпіска. Хто так робіць, у прынцыпе? Не, гэта неправільны падыход. Трэба як Казахстан у Савецкім Саюзе. Да самага канца трымацца за бацьку, які дае табе папіць малака з ягонай ціці. Що гірше, жити у Туркменістані чи у Таджикистані? Я думаю, горш просто жить. Горш жить у Літве. Осуджаем. Яшчэ польска не умарла арыгінальны тэкст. Я не бачу ў гэтым фундаментальную нейкую розніцу. По-мойму, праблемны момант у гэтым тэксце іншы зусім. Не той, які ты узгадаў. У старої Речі Посполитої не було гімну. Правда? Блять, а як же Богородиця? Ти що, ахуєв? Я думав, ти скажеш, що тобі у гімні Польщі не подобається, що він спіждений в України. Ще Польська не згинела. Нічого свого немає. Так. Я настолько хейтер Украины, что я хочу прибрать польский гимн за подобенство с вашим. Пробачив. Добре, дякую. Хвала Аллаху. Це був професійний масаж. Так. Пенісом. Ну подумаєш, ну буває. У нейкай ступені Гамулка выратаваў Польшчу, бо хто ведае, што б там адбылося, калі б Бейрут застаўся ва ўладзе. Выратаваў гэта гучнае слова, але сапраўды гамулкаўская камуністычная Польшча гэта зусім не тое ж самае, што якая-небудзь машэраўская Беларусь, калі ты разумееш, пра што я кажу. То бок, зноў ж такі, важна падзяляць чыста постсавецкія рэспублікі ад посткамуністычных. Ну, вось у посткамуністычнай Польшчы было нейкае сялянства. Не была знішчаная вёска, таму што не адбывалася калектывізацыі такой, як у Саўку. У камуністычнай Польшчы існаваў касцёл як інстытут. І супраць касцёлу баяліся выступаць нават камуністы. Вось чаму сучасная Беларусь, нягледзячы на тое, што гэта ўжо па меркаванню многіх людзей проста звычайная вобласць Расійскай Федэрацыі, чаму нават фармальная незалежнасць карысная для яе. Ну, таму што вось у Беларусь зараз будуць перавозіцца склады Wildberries. У Беларусі працуе інтэрнэт, беларускае насельніцтва не ўдзельнічае ў мясарубцы масавай. Беларусы валодаюць выключным правам на эміграцыю ў тую ж самую Польшчу, дзе яны могуць выжываць, ратаваць свае жыцці у адрозненне ад русні. І так, можна сказаць, што Лукашенко гэта праклён беларускага народа, гэта чалавек, які нішчыць наш народ, нашу нацыю, але было б нашмат горш, калі б Беларусь была літаральна часткай Расійскай Федэрацыі. Для Польшчы было б нашмат горш, калі б яна была літаральна часткай Савецкага Саюзу. І гэтак далей, гэтак далей. У гэтым сэнсе нават фармальная незалежнасць можа калісьці зрабіцца асновай незалежнасці рэальнай. То бок, з апошняга, з таго, што я чытаў, мне адразу прыгадваецца прыклад трэцяга польскага прэзідэнта міжваеннай Польшчы, Масціцкага, якога прэзідэнтам зрабіў свайго часу Пілсудскі, спадзяючыся на тое, што ён будзе проста ягонай марыянеткай. Ну, ён такой марыянеткай і быў. Але пасля смерці Пілсудскага Масціцкі, ён сур'ёзна заняўся палітыкай і фактычна быў дыктатарам Польшчы
на пару з Рыдзам Сміглым. І нібыта здавалася б фармальная пасада прэзідэнта, якая нічога не значыла, якая не давала яму аніякіх рэальных паўнамоцтваў. Так ці іначай, нават гэтая фармальная пасада за кошт ягоных сувязяў у значнай ступені з самім Рыдзам Сміглым дазволіла яму заняць рэальную ўладу ў краіне. Было гэта добра ці дрэнна, гэта ўжо не мне судзіць, але некаторыя чыста фармальныя рэчы яны маюць тэндэнцыю да урэальнення. Трэба быць аб гэтым свядомым. У арыгінальным гімну там яшчэ упамінаецца расейцы і немцы ў негатыўным ключы. Я лічу, што гэта такія дробязі, якія не павінны быць часткай нацыянальнага гімну. У прынцыпе, гістарычныя рэсентыменты гэта рэчы, якія не павінны займаць месца нацыянальных сімваляў. Будь то гімн, герб ці сцяг. Ну, а іначай можна было проста гербам Польшчы зрабіць вось гэтыя перакрэслены серп і молат, якія дароблены да свастону. То бок серп і молат гэта сам па сабе свастон, проста трошкі мадыфікаваны. Але яшчэ дароблены там вось гэтыя ніжнія палачкі, ніжнія канцы палачак дамаляваныя да іх спецыяльныя рысачкі. То бок, з такім жа поспехам рэальна можна было б зрабіць гербам Польшчы антынацысцкую і антыкамуністычную сімволіку. Гэта база, але гэта не павінна быць часткай нацыянальнага міту, нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальных сімваляў, якія сімвалізуюць усе гэтыя рэчы, якія я пералічыў. Звідки у частини поляків дроч на Ярузельського? Частка полякаў гэта саўкі. Встречав таких у Твітері. У Твітері шмат каго можна сустрэць. Большая частка юзераў у Твітері гэта проста боты. Расійскія і украінскія збольшага, таму што ў Польшчы, наколькі я магу судзіць, сваіх уласных ботаў няма. І тупа увесь славянскі і посткамуністычны твітер, постсавецкі твітер гэта расійскія і украінскія боты. Якія паміж сабой змагаюцца за вашу увагу. Перыядычна то адзін бок, то другі перамагае, але соцсетка ад гэтага жывейшай не становіцца. Так. Я асабіста ніколі не сустракаў у Польшчы прыхільнікаў Ярузельскага. Прыхільнік Ярузельскага хіба што найвялікшы ў польскай палітыцы гэта які-небудзь Лешак Міллер, але ён знаходзіцца на палітычнай пенсіі. Ды і Гамулка і Бейрут былі этнанацыяналістамі. Этнанацыстамі, хутчэй. Насамрэч, што адзін, што другі, гэта звычайныя такія польскія сацыялісты. Польскія камуністы, калі хочаце. Рух, па сутнасці, досыць блізкі да нацызму, калі так задумацца. То бок, калі б Гамулка і Бейрут займалі свае пасады не ў марыянетачнай постваеннай Польшчы, а ў Польшчы незалежнай, то гэта былі б менавіта што нацысцкія ўрады. Або якія-небудзь сацысцкія. То бок не нацыянал-сацыялістычныя, а сацыял-нацыяналістычныя.
Я чув, що білоруський уряд долучає росіянських спецов до держслужби. Ну, трэба разумець, трэба любыя навіны аб прызначэнні нейкіх расійскіх спецоў у дзяржаўных структурах у Беларусі трэба памяшчаць у кантэкст унутранай палітычнай барацьбы паміж сілавікамі. Таксама нядаўна абмяркоўвалі ў чаце ў нас у лапідарных у тэлеграме, што пэўная час, што можна, як бы ведаеце, намаляваць такую мапу лаяльнасці для беларускіх сілавых структураў, у якой умоўны полюс Лукашэнкі, ён, карацей, сваю нейкую радыкальную форму мае ў выглядзе аховы прэзідэнта, гэтай службы аховы прэзідэнта, ці як яна там называецца. Вось супрацьлеглы полюс гэта, ну, па маім меркаванні, хутчэй за ўсё КДБ. І вось паміж імі ёсць там які-небудзь МУС, армія, губазік. Вось. У прынцыпе, які ў нас самыя прарасійскія такія структуры. Но я лічу, што КДБ прарасійскі. Магчыма, губазік прарасійскі таксама. І Лукашенко, ён вымушаны часамі рабіць пэўныя перастаноўкі ў сваім апараце. Вось як нядаўна, напрыклад, ён прызначыў камітэту дзяржаўнага кантролю назіраць за працай КДБ. Пры тым, што камітэтам дзяржаўнага кантролю кіруе Вальфовіч. Гэта таксама дзіўнае рашэнне. Не ведаю, як яго можна патлумачыць. Але усе гэтыя перастаноўкі, усе прызначэнні трэба разумець у кантэксце таго, што на Лукашэнку цісне Рашка, каб ён больш і больш людзей уводзіў з расійскіх ФСБшных структураў, вайсковых структураў у Беларусь. Лукашенко гэтым нібыта займаецца для выгляду, але таксама спрабуе некаторы свой уласны кантроль над гэтым чыноўніцтвам, над гэтым сілавым апаратам трымаць. Таму, зноў ж такі, я не ведаю канкрэтна, што ты чуў, але ўсе гэтыя навіны, яны павінны ўспрымацца сістэмна. Нельга проста паглядзець на адно прызначэнне і сцвердзіць, што Лукашенко праводзіць прарасійскую ці антырасійскую палітыку. Лукашенко заўсёды праводзіць палітыку пралукашэнкаўскую. У гэтым, прынамсі, можна быць перакананым. Мазыш, як табе мы выйдзем шчыльнымі радамі? Я ведаю, што ён табе не падабаецца, але наколькі ён хуёвы, нагадвае бульбаскую марсельезу, якую напісалі па замове, бо быў патрэбны гімн. Яно не толькі так нагадвае, яно менавіта з такой мэтай і пісалася. І быў бы добры гімн, калі ён быў бы не занадта эгалітарны. Не зразумейце мяне няправільна. Я лічу, што гімн краіны павінен у першую чаргу натхняць яе эліту. Гімн не павінен быць пра нейкіх абсосаў, блядь, сялянаў, ебацягаў, рабацягаў, чорнарабочых, блядь, якія кінулі плуг і пайшлі, карацей, будаваць сваю мужыцкую рэспубліку. І вось яны выйшлі шчыльнымі радамі. І там радкі такія гаўністыя былі. Мы выйдем шчыльнымі радамі на вольны родны свой прастор. Хай вольнасць вечна будзе з намі, а гвалту мы дамо адпор. Хай жыве магутны, смелы наш беларускі вольны дух. Штандар наш бел, чырвона-белы, пакрый сабой народны рух. На бой, за шчасце і за волю народу слаўнага свайго. І тут пачынаецца кончаная частка. Браты, цярпелі мы даволі, на бой усе да аднаго. І сам гімн, ён пиздец, які эгалітарны у духу вось гэтых
сацыялістычных рэспублік, якія паўставалі на захадзе і не толькі захадзе расійскай імперыі былой. Дык напрыканцы яшчэ гігапакрыўджаная хуйня аб тым, што мы цярпелі і зараз як адпомсцім сваім прыгнятальнікам, як адпомсцім сваім гістарычным ворагам. Гэта мае свае наступствы, таму што па выніку ты замест дзяржаўнага будаўніцтва крыўдзішся проста на ўсіх, крыўдзішся на шляхту, крыўдзішся на маёмых людзей, на набілітэт, такіх як Войніловіч, такіх як Скірмунд, пазбаўляючы іх магчымасцю ўплываць на будаўніцтва гэтай краіны, адпаведна адразаючы сябе ад велізарнай колькасці сувязяў, кантактаў і з замежнікамі, таму што гэта людзі, якія маглі б дамаўляцца з элітамі іншых краінаў, якія на той момант яшчэ былі імперыямі і мыслілі менавіта па-імперску, якія арыентаваліся ў першую чаргу на арыстакратыю. Ім не патрэбныя былі ніякія новыя мужыцкія рэспублікі сацыялістычныя, дзе людзі, усім кагалам выходзяць шчыльнымі радамі будаваць нейкі крынж. Ну, па выніку так і не збудаваўшы у выпадку Беларусі і Украіны. Праўда, я не ведаю, які быў украінскі гімн тых часоў. Гімн, ён павінен натхняць, ён павінен цягнуць нас да высокага, ён павінен арыентавацца на нейкія высокія духоўныя каштоўнасці, на рэлігійныя каштоўнасці, на каштоўнасці высокага мастацтва, высокай палітыкі. То бок, калі мы ўжо палітызуем наш гімн, то ён павінен нас спасылаць хутчэй на нейкія традыцыі беларускай арыстакратыі, літоўскай арыстакратыі. Або на нейкія рэлігійныя матывы, на нейкія агульнаеўрапейскія матывы. То бок, мне, напрыклад, абсалютна не замінае гімн Багародзіцы. Або гімн Магутны Божа. Частка магла б людзей сказаць, Магутны Божа, гэта не палітычны гімн, гэта гімн рэлігійны. Але ў значнай частцы краіны ў свету гімны менавіта што рэлігійныя, і гэта нікому не перашкаджае. Не бойцеся ў сваім гімне замацоўваць уласныя каштоўнасці. А хрысціянства, яно ў значнай ступені сімвалізуе еўрапейскія каштоўнасці. Такім чынам, замацоўваючы хрысціянства на ўзроўні гімну сваёй краіны, ты проста запісваеш сябе ў шэраг еўрапейскіх нацыяў, а не ў шэраг нейкіх ебаных футурыстычных прагрэсівісцкіх новых рэспублік. Я лічу, што было б добра зрабіць сапраўды Магутны Божа ці Багародзіцу гімнам Беларусі. Калі гімн спасылаецца выключна на мужыцкія наратывы, на наратывы эгалітарныя, матывы сялянства, ён працуе на гэтую аўдыторыю, але такая аўдыторыя, яна ніколі не здольная перадаваць свае ідэі, свае практыкі ў наступнае пакаленне. Ну, практыкі там яшчэ Бог з ім, але зноў ж такі навязаць такой велізарнай колькасці людзей нейкую агульную практыку, якую яны павінны перадаваць у наступнае пакаленне, задача не з простых, але окей, практыкі больш-менш яшчэ неяк перадаюцца. Ну, зноў ж такі узгадваем прыклад з беларускімі паганцамі, так званымі праваслаўнымі. Але асноўная частка нацыі, якая здольная на доўгатэрміновае нейкае мысленне, на доўгатэрміновыя інвестыцыі, у тым ліку ідэйныя інвестыцыі. Гэта набілітэт нацыі, гэта яе эліта. А калі эліта бачыць, што ейны гімн уяўляе сабой проста нейкі расповед пра дружбу народаў, як у беларусаў зараз, ці пра нейкія шчыльныя рады мужикоў, якія выходзяць змагацца за сваю крыўду, яны разумеюць, так, у гэтай краіны няма ніякага мінулага,
няма цяперашняга і як бы асабліва няма чаго спадзявацца на будучыню. Адпаведна, няма ніякіх амбіцыяў у гэтай эліты, акрамя таго, каб сядзець на месцы, утрымліваць нейкі статус-кво і вараваць грошы пры нагодзе. Такія рэчы яны павінны ўспрымацца як святыя. А мужицкая ідэалогія, она не можа ўспрымацца як святая, таму што, грубо кажучы, чалавек можа проста паглядзець у акно, пастасавацца з людзьмі. Так бы мовіць, хочаце зрабіцца заядлым праціўнікам дэмакратыі, проста паразмаўляйце з сярэднім выбаршчыкам. Так жа і тут. Хочаце расчаравацца ў сваім нацыянальным гімне, беларусы, паразмаўляйце з сярэднім беларусам пра беларускія нацыянальныя каштоўнасці. Паспрабуйце спачатку ў прынцыпе знайсці беларуса, які разважае ў катэгорыях каштоўнасцяў, тым больш нацыянальных, а потым паразмаўляйце з ім. Спойлер, хутчэй за ўсё вы будзеце размаўляць з прыхільнікам савецкай Беларусі. Калі вам падабаецца савецкая Беларусія, то можаце пакінуць усё так, як ёсць. Зноў ж такі, я не тое, каб навязваю свой пункт гледжання, я ў Беларусі не жыву, у палітычным жыцці Беларусі не ўдзельнічаю, і як бы гэта справа людзей, якія засталіся там, як ім сваё жыццё ўладкоўваць. І іх, з таго, што я бачу, ўсё задавальняе, у тым ліку гімн. Таму мае развагі наконт гэтага можаце ўспрымаць як такі інтэлектуальны спорт, які не ўплывае і не ўплывае і не можа ўплываць і не пазіцыянуе сябе і не імкнецца ўплываць. Так, я да яго стаўлюся дастаткова скептычна, і пагоня Богдановича мне падабаецца болей, хоць ён і рамантычны. Соу-соу, то бок пагоня гэта варыянт, які варта разгледзець. Хаця там хапае таксама свайго гістарычнага рэсентыменту, там пра, напрыклад, вы за кім у пагоню спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды, як там было, мо яны Беларусь панясліся за сынамі, ці як там было, мо яны... Мелодыю трэба, я без мелодыі і спеву не магу згадаць. Мо яны Беларусь панясліся. Ці як там? За тваімі дзяцьмі наўздагон, па-мойму, што забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон. Вось гэта я не разумею. Схуялі пагоня, яна імкнецца, яна ганяе нейкіх сваіх уласных сыноў. Пагоня яна як бы пра іншае, пра тое, што мы сваіх ворагаў будзем гнаць са сваёй зямлі. А не пра тое, што мы будзем нейкіх здраднікаў сыноў сваёй бацькаўшчыны вышукваць і рэпрэсаваць. То бок, зноў ж такі, я гэтыя радкі не разумею, навошта яны там. Я іх і памятаю хуёва, шчыра кажучы. Але нешта такое там было. Reddit па колькасці камуністаў яшчэ мацней. Окей, я ніколі не сядзеў на Reddit. Дарэчы, герб Фінляндыі сімвалізуе перамогу Фінляндыі над Расіяй. А хто сказаў, што мне падабаецца герб Фінляндыі, што ён удалы? Па-мойму, гэта дробязна. То бок, калі ўся ваша гісторыя сімвалізуецца адной вашай перамогай над Рашкай, то... Не ведаю, магчыма, Фінляндыя, яна проста лічыць сябе вельмі маладой краінай, рэспублікай, і якая не хоча праіснаваць вельмі доўга. Зноў ж такі,
Магчыма, яны не лічаць, што іхняя краіна праснуе дастаткова доўга, каб пабачыць развал Расіі, таму і спасылаюцца на гэта. Бо калі Рашка разваліцца, то перамогу над ёй святкаваць будзе неяк дзіўна. На гербе Аўстрыі серб, ну, святкаваць не тое, каб святкаваць, а замацоўваць у сваёй нацыянальнай сімволіцы. На гербе Аўстрыі серб ды молат, дарэчы. Ну, яны ж немцы. Привет, что будешь делать, когда Лукашенко умрет? Лет 10 осталось. Нічога асаблівага. Я думаю, маё жыццё мала зменіцца ад гэтага. Я не чакаю смерці Лукашэнкі. Я думаю, што калі Лукашенко памрэ, пры тым, што Рашка будзе трымаць Беларусь за яйкі, то Беларусь проста ўвойдзе ў склад Расіі. І нічога добрага ў гэтым не будзе. То бок беды беларусаў, яны з Лукашэнкай не знікнуць, яны ўзмоцняцца. Сорі, пытанне не по тэмі. У нас няма сёння тэмы. Знаеш Марчина Наймана, у нього ще конфлікт з Кшыштофом Становскім? Не ведаю. Не ведаю. Я ведаю толькі пра канфлікт Становскага са Шнеп і з Кубай Вояводскім. А пра Марчина Наймана не памятаю. Ці былі метады ЦСК па барацьбе з ПДФ і наркагандлёўцамі эфектыўнымі? А ты памыляешся, калі лічыш, што мэтай ТСК у ягоным шоу «Акупай педафіляй» было менавіта што змаганне з педафіліяй. Мэтай ТСК асноўнай было змаганне з лібералізмам, як ён яго бачыў. Менавіта таму ён кожнага свайго пацыента распытваў па асноўных палітычных і рэлігійных пытаннях, ну і пытаннях там фізычнага здароўя. То бок першае пытанне там паліш ці не, п'еш ці не, ну па некаторых адразу бачна, што яны і п'юць і паляць. Потым ці ты верыш у Бога, атрымлівалася, што ўсе ягоныя педафілы пацыенты былі таксама адданымі праваслаўнымі і галасавалі за Пуціна. Вось, і былі лібераламі. Шматлікія з іх таксама па сваіх палітычных ужо перакананнях. І задачай ТСК было давесці, што вось гэтыя вычварэнскія практыкі ебаць дзяцей і ў асаблівасці малых хлопчыкаў, на якіх у асноўным ТСК і лавіў сваіх падапечных, што зноў ж такі падмацоўвае тэзіс аб тым, што задачай было не змаганне з педафіліяй, бо тады б лагічна было б лавіць не толькі на хлопцаў, але і на жанчын, на дзяўчынак. Лавіў ён выключна на хлопцаў, ну там з некаторымі выключэннямі. І ён лічыў, што вось гэтыя практыкі ебання хлопчыкаў маленькіх, яны з'яўляюцца паслядоўным вынікам ліберальных поглядаў чалавека ў дачыненні да сваіх слабасцяў, у дачыненні да сваіх нейкіх нездаровых схільнасцяў. І гэта было эфектыўна, таму што прапаганда ТСК, яна была пиздец якая эфектыўная. Гэта, ну, фактычна, можна сказаць, самы эфектыўны, масавы, палітычна-медыйны праект на прасторах усяго постсаўку. Нават польскае тэлебачанне свайго часу прыходзіла, хаця гэта былі яшчэ часы адноснай такой слабай папулярнасці ТСК. Окей, гэта не лічыцца, але таксама варта прыгадаць, што нават польскае тэлебачанне ТВП прыязджала ў Расію, каб паказаць ТСК. І ён даваў там такое своеасаблівае інтэрв'ю. Але іх, здаецца, у прынцыпе цікавілі скіны расійскія самі па сабе, як варушняк.
Вось. Можна сказаць, што гэта ў некаторай ступені вігілянтызм. Што такім чынам Тысак ён вырашаў праблемы грамадства, якія сама ўлада расійская не была здольная вырашыць. Але па ўласным жа прызнанні Тысак казаў, што гэтых педафілаў потым адпускалі, таму што затрымаць педафіла ў Рашцы было досыць складана. То бок калі не далучаліся да гэтай акцыі менты, калі ім іх не здавалі, яны абліваліся там мачой, ішлі дадому і на наступны ж дзень пісалі з той же самай анкеты іншым маладым хлопчыкам непаўнагадовым. То бок сам Тысак прызнаваўся у тым, што ягоная барацьба з ПДФ была абсалютна неэфектыўная, але яго гэта і не ебала, таму што задачай была прапаганда нацысцкіх нацыянал-сацыялістычных каштоўнасцяў, як ён іх разумеў, і змаганне з лібералізмам, як ён яго разумеў. Тое ж самае тычыцца наркагандлёўцаў, якія па абсалютна выпадковаму збегу акалічнасцяў аказваліся нейкімі таджыкамі, туркменамі і іншымі нацменамі з Блізкага ўсходу. Губопік горшы за КДБ, я б сказаў. Губопік гэта наўпрост беларуская НКУС. Так, я схільны лічыць Губазік таксама прарасейскай часткай беларускіх сілавікоў. Я не лічу, што ён у поўнай ступені справаздачаецца Лукашэнку. І таксама на гэта паказвае тое, наколькі шчыльна з імі супрацоўнічае Азаронак. То бок Азаронак ён спецыяльна вышуквае ў інтэрнэце якія-небудзь асяроддзі беларускай культурнай дзейнасці, скажам, беларускія этнакрамы, якія пазачынялі нядаўна. Іх зачынілі менавіта у выніку дзейнасці Азаронка ў супрацы з Губазікам. То бок Азаронак спецыяльна шукае такія месцы, потым паказвае іх губазікаўцам, і яны ладзяць рэйд. Азаронак, ён не з'яўляецца... Вось ведаеце, у беларускай медыйцы заўсёды была такая мулька папулярная аб тым, што Азаронак ён робіць перадачу для Лукашэнкі. Што ягоныя перадачы гэта як асобная газета, якая выпускаецца для дыктатара, каб ён не ведаў аб тым, што адбываецца ва ўсім свеце. Вось каб ён атрымліваў нейкую сваю асаблівую інфармацыю, якая фактычна з'яўляецца дэзінфармацыяй, але павінна яму падабацца. Што нібыта перадача Азаронка гэта менавіта такая газета. Але я перакананы, што Азаронак, нават калі і быў калісьці такім медыа для Лукашэнкі, перастаў ім быць. Таму што Азаронак занадта шмат сабе дазваляе культу Сталіна, занадта шмат сабе дазваляе культу Пуціна, нашмат дазваляе сабе рускага, міру і праваслаўя, а гэта як бы не тое, каб вайбы Лукашэнкі. Лукашенко сам праваслаўны атэіст, Лукашенко ненавидзіць Пуціна, і Лукашенко не хацеў бы, каб персонажы по тыпу Сталіна, нягледзячы на тое, што ён не тое, каб са Сталінам шмат у чым не пагаджаецца, так? То бок палітычна гэта людзі у адным лягеры бальшавікоў. Але Лукашенку не патрэбныя ніякія іншыя моцныя культы, асобы, такія як культ Сталіна, акрамя культу самога Лукашэнкі. Ніякага культу Сталіна, ніякага культу Пуціна не павінна быць у Беларусі. Павінен быць толькі культ Лукашэнкі. Выключна. А Азаронак, ён працуе
па маім перакананні, менавіта на расійскую частку, на прарасійскую частку беларускіх сілавікоў, у тым ліку на губазік. І працуе на расійскую аўдыторыю, таму што азаронка глядзяць русакі. То бок для іх гэта такі беларускі Салаўёў. І сваімі перадачамі ён дае сігналу ўражку, што калі Лукашенко адыдзе па той ці іншай прычыне, ці то памрэ, ці то там, не ведаю, памерці таксама можна з розных нагодаў, з розных прычынаў, можна памерці ад старасці, ад хваробы якой-небудзь. Можа быць так, каб табе нехта дапамог памерці як Макею, скажем, таму ж самаму. І азаронак такім чынам ён сігналізуе, што калі што, я гатовы перамятнуцца ў ваш рускі мір. Гэта я ўсё да чаго? Да таго, што так губазік я лічу акурат прарасійскай структурай. Далёка не ўсе беларускія сілавікі знаходзяцца пад поўным кантролем Лукашэнкі. Башні Кремля, але по-беларускі, а якія... Падняліся? Падняліся? Напишите, калі падняліся, таму што толькі што кліент адлучыўся. Кліент УБС. Так, добра, дзякуй. Дзякуй. Я ж не сцвярджаю, што ёсць нейкая ахуйцельная барацьба за ўладу унутры умоўна пралукашэнкаўскай Беларусі, хаця такая барацьба заўсёды ідзе у той ці іншай ступені. Проста ў лукашэнкаўскай Беларусі гэта ніколі не былі выразныя цэнтры, таму што Лукашенко ён заўсёды стараўся выдаляць людзей, якія здольныя вакол сябе збіраць, канцэнтраваць палітычную сілу, як было, скажем, у 19-20 годзе з Румасам, з прэм'ерам Беларусі, які намагаўся праводзіць такую прарыначную палітыку адносна, які сцвярджаў, што галоўнай праблемай беларускай эканомікі з'яўляецца беларускае чыноўніцтва. Ён прэтэндаваў відавочна на нешта большае, чым проста пасада прэм'ера, проста падсос Лукашэнкі. І Лукашенко яго выдаліў. Як ён выдаліў, перад гэтым і пасля гэтага велізарную колькасць людзей, якая намагалася вакол сябе збіраць нейкі палітычны капітал. А то бок усіх былых міністраў ён робіць якімі-небудзь губернатарамі максімум, а то і ссылае кіраваць саўхозамі і калхозамі. Гэта ягоная паслядоўная палітыка. А я так кажу пра змаганне менавіта расійскіх уплываў з лукашэнкаўскімі. Гэта трошкі іншае. Вось, а якое у цябе пытанне было? Якія дзяржаўныя структуры РБ найменш прарасійскія? Я б сказаў, што гэта, па-першае, я ўжо сказаў, галоўны полюс гэта служба бяспекі прэзідэнта. Лукашенко вакол сябе не будзе збіраць людзей, якія адказваюць не перад ім, а перад Пуцінам. Гэта першае. Яны не прабеларускія пры гэтым, відавочна, яны проста антырасійскія, яны пралукашэнкаўскія. Тое ж самае можна сказаць пра Міністэрства ўнутраных справаў і Міністэрства абароны. Калісьці гэта было сапраўды Міністэрства закардонных справаў, як ты пішаш, але Макея ёбнулі. Магчыма, менавіта з гэтай прычыны. Макея ёбнулі, і больш такога антырасійскага цэнтру сілы ў Беларусі няма. А я перакананы ў тым, што Макея ёбнулі менавіта што расейцы. Не беларускія службы.
А нават калі беларускія, то гэта былі якія-небудзь прарасійскія спецслужбісты з КДБ. Вось. То бок, ну, фактычна КДБ у маёй мапе вось гэтай сілавікоў КДБ гэта проста філіял ФСБ, з якім Лукашенко спрабуе неяк абыходзіцца там, танчучы з бубнам вакол яго, прымаючы нейкія дзіўнаватыя пастанаўленні, перастаноўкі здзяйсняючы. Гэта вось тэма Лукашэнкі. Бам-бам-бам. Там все пророссийской, это же силовики, они только силу уважают. Быть пророссийским и поважать только силу, это разные рэчы, блядь. Ай. Нібыта відавочна. Признаешь ли государственность Палестины? Не признаю. А наскік эгалітарный укргімн? Я не ведаю тэкст украінскага гімну, шчыра кажучы. Я ведаю толькі «Ще не вмерла Україні, ні слова, ні воля». «Ще нам, браття українці, усміхнеться доля». Все, я больш не ведаю далей. Але гучыць неяк песімістычна, ведаеце. То бок, ладно, там «Ще не вмерла Україна», гэта хуй з ім, але «Ще нам, браття, усміхнеться». Як я сказаў? Ні слова, ні воля. Усміхнеться. Усміхнеться доля. Карацей, зараз нам ніхуя не усміхаецца доля. Нам толькі дуля усміхаецца. А вось калісьці ў далёкай будучыні мы пабудуем свой украінскі камунізм. Трэба толькі пачакаць. Я супраць такога. Трэба спасылацца на нешта вечнае. На нешта, што жыло, жыве і будзе жыць. Нягледзячы на ніякія перастаноўкі палітычныя, эканамічныя, геапалітычныя. Спасылка павінна быць на асноўныя каштоўнасці. У першую чаргу на каштоўнасць свабоды, на рэлігійныя каштоўнасці. Хто, па-твойму, павінен быць элітай у Беларусі? Элітай павінны быць людзі, якія з'яўляюцца элітай. Эліту нельга проста ўзяць, выбраць. Ну, то бок, перыядычна у краінах дэмакратычных эліта, яна абіраецца на выбарах, сапраўды. Але, так бы мовіць, людзям даюць з чаго выбіраць. Так ці іначай. Людзі заўсёды звяртаюць увагу на нейкіх паспяховых людзей, так ці іначай. То бок, вядома, у посткамуністычных краінах гэта не працуе так, як у Амерыцы, што перамагае, што прэзідэнтам заўсёды робяцца нейкія даляравы мільянер ці мільярдэр, як Трамп. Але сваю нейкую такую прыроду гэта мае таксама і ў той жа польскай выбарчай сістэме. То бок, нягледзячы на тое, што які-небудзь Качынскі ці Наўроцкі не з'яўляюцца дахуя мільянерамі, яны маюць свой нейкі статус, свой аўтарытэт, і гэтым самым аўтарытэтам яны схіляюць масы да сябе. А гэта ў тым ліку і падтрымка вялікіх партыяў, як вось ПіС падтрымаў Наўроцкага. Гэта і падтрымка СМІ, падтрымка нізавых актывістаў. Гэта павінна быць
эліта просто сама по сабе. Просто недарэчнае пытанне. Эліта яна просто ёсць або яе няма. А потым ужо можна да гэтага далучаць сістэму выбараў або адсутнасці выбараў. Ось у Беларусі, напрыклад, эліты сваёй фактычна няма. Нягледзячы на тое, што ёсць свой кіраўнічы апарат, эліта, ведаеце, эліта гэта ўсё ж такі элітай не можа быць адзін чалавек, такі як Лукашенко і ягоныя падсосы. Эліта гэта ўсё ж такі пра нейкую клясу людзей заможных, адукаваных, з палітычнай воляй. А у Беларусі то усе людзі адукаваныя, маёмыя і валявыя або з'язджаюць, або содзяцца ў турму. Няма ніякай сістэмы, па якой людзі маглі б, напрыклад, паступіць у які-небудзь беларускі універсітэт, як гэта вось у Польшчы адбываецца, і пазней, атрымаўшы якую-небудзь якасную гуманітарную адукацыю, зрабіцца, ну, скажем, прэзідэнтам, як Анджэй Дуда той же самы. Вось, але Анджэй Дуда, ён не сам па сабе просто такі прэзідэнт быў. Ён вакол сябе фармаваў нейкія палітычныя колы. А каб гэтыя колы, нейкія групы інтарэсаў палітычных фармаваліся, павінен быць адпаведны клімат у дзяржаве ўсё ж такі. А калі ты жывеш у аўтарытарнай дыктатуры, то эліты ніякай не фармуецца. Калі б атрымалася ў БНФаўцаў заняць уладу, магчыма, мы б мелі эліту ў выглядзе пост нейкай БНФаўскай партыі. Але мы яе не маем, на жаль. І ў УНР, і ў дзяржаві Скоропадского, і у ОУНівців та ВС інших рухів гімн був такий самий, як зараз. Чи є тоді ресентиментом білоруський низовий рух проти лукашенківської еліті? Ну, у Лукашенки нема ніякої еліти, по причинах, які я вже узгадав. У тым ліку гэта азначае, што пасля Лукашэнкі не будзе каму ўзяць уладу у Беларусі, акрамя як Русні. Гэтая самая эліта, яна магла б забяспечыць нейкі адэкватны транзіт, калі б ёсць далей сфармавацца. Ну, на жаль, гэтага не адбылося. А наконт таго, што беларускі нізовы рух супраць Лукашэнкі, гэта ў значнай ступені рух людзей, якія яму зайздросцяць, гэта акурат не сакрэт. Значная частка беларускай так званай апазіцыі хоча проста заняць месца Лукашэнкі, заняць месца пры кармушцы, калі нават не месца про Лукашэнку, і далей смактаць сок гэтага беларускага камавіка. Нават калі яны не зайздросцяць Лукашэнку ў чыста эканамічным сэнсе, ягоным грошам, ягоным рэзідэнцыям ахуіцельным, тым, што ён цёлак ябе, блядь, налева і направа, яны зайздросцяць проста таму, што ў яго ёсць палітычная воля, а яны сойджыкі. Нягледзячы на будь-якія іхнія погляды, яны проста не здольныя іх рэалізоўваць, а Лукашенко здольны. І ў іх ад гэтага гарыць задніца. Багародзіца і магутны Божа база, але іх ніколі не прымуць, бо левакі падпаляцца і лягуць касцьмі. Ну, мы з правым кутом нядаўна абмяркоўвалі на стрыме, што трэба рабіць з левакамі у такой сітуацыі. То бок вам шашачкі або ехаць? Хочацца задаць пытанне. У пагоне беларусы сутэнёры і Беларусь нашая прастытутка.
Поднялись? Поднялись, живем? Напишите, что живем. Калі живем. Я не ведаю, праблемы з інетам працягваюцца, гэта пиздец. Рухнем. Я ведаю, што рухнем, але ці мы падняліся? Напішыце. Живем, добра, добра. Што я казаў? Што не, схуялі пагоня гучыць так, быццам Беларусь павінна быць Літвой. Неясна. Я пра Фінляндыю казаў таксама, што мяне падводзіць тое, што я мала ведаю пра Фінляндыю. Так, ёсць лібарахінская версія пагоні, дзе словы літоўскай пагоні замененыя на крывіцкай пагоні. Тыпу як у гімне СССР замянілі радкі пра Сталіна ў рэдакцыі 1977 года. Так. Я акурат за арыгінальны тэкст. Нельга мяняць словы гімну, блядь. Гэта крынж. Тады ўжо лепей асобны гімн напісаць. А то мы ўзялі, блядь, арыгінальны тэкст, дасталі адтуль тое, што нам не падабаецца, і ўсунулі, блядь, нейкую крывіцкую пагоню просто таму, што мы не здольныя напісаць такі ж ахуенны гімн. І мы просто сваімі крывымі нахуй рукамі рэдагуем тэкст генія. Гэта павінна, блядь, карацца па законе. Такое пасягальніцтва на сапраўдную класычную творчасць. Поздрав с Вима из Сербия, Белоруссия, братья за увек. Давайте вы лепей до Хорватии долучитесь, так и порашаем. Что думаешь про Остроўскага, не Миколая, а с БЦР? Ну, яго бываюць добрыя конфы со скабрэзласцю. Никак не понимаю этого дроча на тесака. Он убийца и опаснейший человек. Пруфы у студыю. Вось про забойцу. Я б сказал, Азаронак и Салаўёў гэта беларуская и расійская версии Алекса Джонса. Не, нихуя. Нихуя подобного. Блять, Алекс Джонс гэта аўтар самага папулярнага падкасту ў свеце. Азаронак гэта просто ебанат нейкі, бесталанны. То бок у Салаўёва ёсць хаця б нейкі багаж, нейкія заслугі на тэлебачанне. Азаронак гэта чал, які выехаў выключна за кошт таго, што не было абсалютна ніякай канкурэнцыі на дзяржаўным тэлебачанні. У Салаўёва-то не так. Салаўёў уже пачынаў яшчэ як ліберальны спікер на ТВ свайго часу. А Азаронак гэты, ну, малодшы, гэта просто малакасос, малакасэс, малакасус. Мы уже не опукнем. Лукашенко хоть и колхозник, но я думаю, у него все-таки есть вкус, чтобы понимать, что Азаронак кринж. Ну, я не лічу, што ў Лукашэнкі ёсць густ. Я ацэньваю ягоны густ як неверагодна нізкі. Азаронка ён хутчэй за ўсё не глядзіць па іншых прычынах. Па прычынах свайго ўласнага нарцысізму. Ён не можа дазволіць сабе глядзець пра нейкага базаванага Пуціна ці Сталіна. Таму што адзіным гігачэдам у Рэспубліцы Беларусь павінен быць Лукашенко. Так, тебе не чуваць, а цяпер чуваць. Так, чуваць.
Насчет Озаренка согласен. Он же зовет Руната Гигина к себе и делал пост, что белорусская кухня это чуть ли не помои перед НГ. У тым ліку. Украинский гимн давно довольно ресентиментарный. Я не ведаю тэксту, прабач. Я не рунат, ведаю, што бок мяне таксама падводзіць тое, што я, як чалавек, які ніколі не фанацеў па Крыме, па Наваросіі, па Бембасе, блядь, па рускай вясне, я ніхуя не ведаю пра Украіну у тым ліку. Пра украінскі гімн, блядь. Я вельмі фрагментарна ведаю пра украінскую гісторыю, пра сучасную украінскую гісторыю. А вось разбіраць, наколькі украінскі гімн рэсентыментарны, заўсёды было цікава выключна расейцам, рунатам усялякім крынжовым, аматарам 14-го году і Бембасу, якія не заўважаюць, што ў іх уласны гімн, блядь, гэта проста гімн Савецкага Саюзу, і вырашылі даебацца да украінцаў. То бок тут не па адрасе, так бы мовіць. Яшчэ не ўмерла Беларусі ні слава, ні воля, яшчэ нам, браткі беларусу, усміхнецца доля. Згінуць ворагі пракляты, як раса на сонцы, запануем мы, братці, у сваёй старонцы. Душу і цела пакладзем мы за сваю свабоду і пакажам, што мы братці крывіцкага роду. Дарэчы, я гатовы паверыць, што гэта быў гімн якіх-небудзь беларускіх калабарантаў з немцамі часоў Другой сусветнай, якія спрабавалі пераймаць досвед украінскіх нацыяналістаў, што крынж. Так, зродились мы великої години, не іранічна вельмі добрая песня, а я не чуў ніколі. Ага, Заренок такой любимый журналист, что его нет даже в пуле. Так, а Лукашенко у цяперашні час по твоим не мільярдэр, у чалавека, у якога сувязі з Путиным чыстага кашалька ніяк быць не можа. Ты забываеш, што я казаў пра дэмакратычныя выбары. Яго-то абралі, калі ён быў звычайным дырэктарам калхоза. Ніякімі мільярдамі ён тады не варочаў. Усю беларускую эліту перагенацыдыл Сталін яшчэ ў 1930-м. Беларуская эліта, зноў ж такі пытанне, наколькі мы вылучаем беларускую эліту як асобную групу. Пра спецыфічную гісторыю 19 і пачатку 20 стагоддзя, калі значная частка беларускіх дзеячоў проста перайшла ў польскі рух. Ну і было некалькі гэтых хваляў беларускай нейкай нараджаючайся эліты. Уся была знішчаная або эмігравала, або была загнаная ў маргінез. Нам трэба мець некалькі гімнаў, так. Пагоня дзяржаўны гімн, ваяцкі гімн, гімн вайсковы, магутны Божа, духоўны гімн, Багародзіца гістарычны гімн, Літува мае два сцягі, мы можам мець некалькі гімнаў. Літува мае два сцягі, ты маеш на ўвазе той сцяг са стыкераў ЛГБТ, такі вясёлкавы? Ну, магчыма. Магчыма, гэта і норма. Бля, нешта так есці захацелася. А ў мяне нічога няма прыгатаванага. Хаця, ў прынцыпе, я магу сабе зрабіць буцеры з сырам. Так, я адлучуся, я зараз дачытаю чат, адлучуся прыгатаваць сабе буцеры і будзем глядзець відосы. Так. Нельга мяняць словы гімну, як Богданович напісаў, так і мае быць. Старадаўняй літоўскай пагоне. Ты хацеў напісаць ліцёўскай і не разбіць
Не спыніць, не стрымаць. Да чаго тут Харватыя, я туды хачу. Так давай да харватаў. Гэта я чытаць не буду. Дарэчы, не карыстайцеся мовамі, якія я не ведаю ў чаце. Тыпу, вось гэта я прынамсі яшчэ магу ўспрыняць, таму што гэта славянская мова, і тут больш-менш бачна, што ніякай крамолы няма. Але лепей не рызыкуйце. Самы папулярны падкаст у Джо Рогана накшталт. Што? Я ж сказаў ужо пра гэта. Схуялі Джонс, аўтар самага папулярнага шоу. Ты яго пераблытаў з кімсьці. Я сказаў самы папулярны падкаст. Джо Роган. Ці я рэальна пераблытаў яго з кімсьці? А у каго тады самы папулярны падкаст? Па-мойму, Джо Роган. Гэта гімн партыі бальшавікоў, з яго зрабілі гімн СССР. Что скажешь про слова Скабра, что Смоленск никогда не был белорусским и белорусский шовинизм не пройдет? БНР тип немецкие коллабы, государство трехдневка, но при этом Смоленск маить другой бэкграунд. Бля, стейки Скабра про Смоленск, ці там про Беларусь. Гэта тое ж самае, што тэйкі маргінала пра Польшчу. Яны існуюць выключна для эпатажу. І я здзіўляюся, што вы не выкупаеце гэтага гумару. Пра што Скабр таксама неаднаразова казаў: не ўспрымайце мяне сур'ёзна, я інтэрнэт-дурачок-клоун. І што яму спрабую стварыць спецыяльна такую рэпутацыю гэтымі хайлайтамі сур'ёзнымі, з сур'ёзнай нейкай страшнай музыкай. Нібыта вось гэта ягоны такі крык душы. Насамрэч Скабру похуй, што на Беларусь, што на Смаленск. Скабру не похуй выключна на ЗША, з таго, што я магу судзіць. А ягоныя выказванні там на гістарычную тэматыку гэта эпатаж. А там, дзе не эпатаж, там крынж. Смоленск наш, Гагарин першы беларус у космосе. Літува... Блядь, я не буду гэта чытаць, похуй. Гагарин по отцу Ой, блядь, як же похуй мне на Гагарина. Ты, блядь, не адрозніваеш Рогана і Джонса? Блядь, походу. Хто гэтыя людзі? Алекс Джонс, гэта жирніш, якога засудзілі на мільярд за пиздёж. Я про Рогана казаў, блядь. Не, Джонс так, гэта той, які... Так. А про каго было паведамленне-то першапачатковае? Дзе гэтая хуйня? Заронка з Джонсом параўналі, тады так. Я пераблытаў, блядь, сапраўды з Джо Роганам. Выбачаюся. Так. Косово не Сербія, ніхуя. Пакуль Сербія не будзе часткай Харватыі. Ён не казаў, што БНР гэтая нямецкая дзяржава, але сказаў, што ў смалянаў з беларусамі нічога агульнага няма. І Беларусь гэта менавіта савецкае стварэнне, і нічы ад Літувы ёй не дасталася. А БНР-то тут пры чым? Беларусь сапраўды гэта нашчадак БССР. А БНР-то пры чым тут? БНР гэта таксама нашчадак Саўка, ці створаны быў Саўком. У Смаленску быў свайго часу найвялікшы, у прынцыпе, нацыянальны беларускі рух на пачатку 20-го стагоддзя, у наш аніўскі перыяд.
Менавіта таму там была першая сталіца БССР. Ты ж муслімаў не любіш, чаму з Косава не Сербія? Ну таму што Сербія гэта нейкая рашкаванская хуйня. Паўтаруся, будзеце часткай Харватыі, прэтэндуйце на што хочаце. Але пакуль у вас, блядь, прэзідэнт Путін, нават не разлічваеце. Хоть ты против Новороссии, но наверняка не против вернуть Чернигову в родную Говень. Якую родную Говень? У Беларусь? Нахуя? Я нічога, я зноў ж таки паўтаруся. Я нихуя не хочу обменьваць, блядь. Нихуя змяняць, прапанаваць. Я не живу у Беларуси, зразумейце, блядь, гэтую простую праўду. Я не живу у Беларуси, я не збіраюся туды вяртацца. І нават калі б збіраўся, гэта было б магчымым хутчэй за ўсё пасля ўжо маёй смерці. Таму вярнуцца я магу туды толькі ў труне. Мяняйце потом, блядь, што хочаце, на што хочаце. Мне абсалютна паебаць. Так. Харватыя і Сербія гэта розныя краіны, гэта як сказаць, што Беларусь павінна стаць часткай Украіны. Дык, мабыць, і павінна. Адзіная праблема, што Украіна ваюе. Але наколькі я ведаю, Харватыя ні з кім не ваюе. Таму у чым праблема далучыцца да Харватыі? Я, напрыклад, лічу, што было б ахуенна Беларусі далучыцца да Польшчы. Вось гэта праўда. А там паміж Украінай і Беларусі можаце мяняць, перамяняць, блядь. Гэта значэння не мае. Беларусаў у Беларусі і так адсоткаў 5 засталося. То бок трэба Беларусь далучыць да Польшчы, пакінуць там 5% беларусаў, а русню выкінуць, блядь, у Расію. Пад руснёй маю на ўвазе хомасаветыкусаў. Не абавязкова грамадзянаў Расіі. Спачуваю палякам, калі Беларусь да іх далучыцца. Так, я лічу, што гэта было б добра для Беларусі. Для палякаў-то гэта будзе нацыянальная катастрофа. Але з іншага боку, калі ўдасца усе 95% русні перакінуць у рашку і пакінуць 5% беларусаў, а потым засяліць гэтую тэрыторыю палякамі, то магчыма, нешта б з гэтай ідэі добрага і вынікла. Харваты і сербы не могуць быць разам, яны ваявалі яшчэ нядаўна, прадстаўнікі абодвух народаў забівалі ажно аднаго, з лютасцю гэта было яшчэ даўно. Ну, не ведаю, Польшча ўвайшла ў еўразвяз, які здамінаваны нэмцамі, і неяк яны ужываюцца разам. То бок, ну, сербы маглі хаця б увайсці ў склад еўразвязу там ці НАТО. Ну, еўразвязу не абавязкова, добра, увайдзіце ў склад НАТО. Вы хочаце быць проста руснёй. Ну, окей, я не супраць. Просто тады я не буду казаць, што Косава гэта Сербія. У палякаў дэмаграфічная коіза іх не хопіць. Магчыма, гэта рассяленне палякаў яно спрычыніцца да падвышэння нараджальнасці. Таму што будзе шмат таннай зямлі, менш. Хаця, з іншага боку, калі застанецца толькі 5% беларусаў, гэта будзе азначаць, што законы будуць дзейнічаць польскія на гэтай тэрыторыі. Пры гэтым дзейнічаць яны там будуць хуёва. Праз тое, што палякаў там будзе нешмат спачатку. То бок гэта будзе менавіта такі дзікі ўсход. З іншага боку, калі рабіць гэта недастаткова паступова,
то Рашка просто, блядь, прыйдзе і забярэ гэтыя тэрыторыі сабе, прыйдзе ўратаваць беларусаў. Не, насамрэч, ну калі сур'ёзна, нельга далучаць Беларусь да Польшчы. Гэта нават у інтарэсах беларусаў. Давайте просто ўсе беларусы пераедуць у Польшчу, паселяцца на Падляшшы і так пераможам, карацей. А там ужо з рэспублікай вось гэтай Беларусь, якая створаная была спецыяльна як загончык, у якім беларусаў знішчаюць на ўсіх узроўнях сістэматычна. Там ужо, блядь, забірайце Чарнігаў, аддавайце Берасце, забірайце, далучайце, адлучайце, што хочаце рабіце. Гэта ўжо не ляжыць у сферы маіх інтарэсаў. Для мяне это адзіная краіна, якая мяне цікавіць, гэта Польшча. Так. Таму Смоленск польскі, запомните. Скабр не говорил, что БНР это БССР. Наоборот, БНР это условно белый белорусский проект, но при этом в красном проекте Смоленск был столицей, колонизатором Беларуси, и при этом Смоленск особо русский. Так я не супраць таго, каб Смоленск был особо русский. И гэта особо русский, гэта спектр поляцтва, спектр польскасці. Потому что Смоленск гэта гістарычна Польшча. Так. А як ты да заходняга развязя другая быць адной дзяржавай? Сербія хоча у ОЗ. Ну, поспеху вам, карацей, Путін вам дапаможа. Трэба было адмовіцца ад Косава, якое ёсць культурным і духоўным цэнтрам гістарычнай сербскай дзяржавы, альбо далучаць Косава ў склад Сербіі, развязваць гэтую праблему. Да НАТО Сербія ніколі не далучыцца, бо НАТО спрычынілася да агрэсіі ў бок Сербіі. Краіны НАТО наносілі ўдары па тэрыторыі Югаславіі, ад якіх адбыўся пукнам. Что такое? Перданули? Обосраліся? Я не бачыў. Чал, мне похуй, мне похуй, мне похуй, мне похуй, мне похуй, плюс похуй, плюс похуй, плюс похуй. Сербія гэта проста праруснявая нейкая краіна на ўзбочшы еўразвязу, якая не з'яўляецца ані часткай еўразвязу, ані часткай НАТО. Схуялі я павінен яе падтрымліваць будь у чым. Мне да пізды, блядь. Не трэба мне даваць лекцыі па гісторыі ў чаце. Сербія гэта Сербія, яна не Расія. Вы рашкаванскія, блядь, усе. Русня ўся едзе з Расіі ў Сербію, каб адтуль падтрымліваць Пуціна. Таму што Сербія, яна гэтаму найбольш спрыяе. У вашых крамах турыстычных прадаецца мерч з Пуціним. Масава. Назови мне хоць одну прычыну, па якой мне павінна быць не похуй на Сербію. Топ-5 недооцененных прычынаў падтрымліваць Сербію. Давай. У расійскім свеце украінцаў ужо замянілі на сербаў. Ну, сербаў малавата для замены украінцаў. Сучасная Беларусь значна больш руснявая за Сербію. То я не спрачаюсь, алло, я не жыву ў сучаснай Беларусі. Я жыву ў Польшчы. Прывітанне, блядь. Віцебскі маргінез, жыву ў Польшчы. У Кракаве. Жыву і радуюся жыццю. Польшча ахуительная краіна. Беларусь хуйня. Украіна хуйня. Рашка хуйня. Сербія хуйня. Гэта мемная краіна.
Я не ведаю ніводнага мему пра Сербію, акрамя таго, што ў іхняй мове адсутнічаюць галосныя гукі. Вось гэта праўда. Добра, давайте. А, яшчэ пра бессмертны пук ведаю. Вось, давайте зробім перапыначак. Я сабе пакушаць зраблю. Я пакушаў перад стрымом, але нешта, блядь, прыспічыла, пиздец. Магчыма, гэта праз парушэнне рытму сну. Давайте зараз. Можете пісаць у чаце, я, безумоўна, прыйду. І будзем таксама пачытваць, але галоўным чынам пяройдзем да прагляду відэа. Там усё ж такі ў другую чаргу замовілі. Давайте.
Так, я зноў з вами. Былі там якія-небудзь яшчэ донаты? Тут не было. Тут таксама, здаецца, не было. Так. Добра, давайте тады поставим видосик з другой чаргі. Что вы тут писали? Геноцид усіх навокал, мемная краіна. Я таксама хачу ў Польшчу, але Польшча нацысцкая краіна, яны мне забаранілі ўезд тупо праз нейкую там паперку. Ну правильно зрабілі паходу. Насамрэч Сербія прадае зброю ўкраіне. Ну я ж не украінец. Мяне больш асабліва не торкае той факт, што тая ці іншая краіна падтрымлівае Украіну. Вялікабрытанія таксама падтрымлівала і падтрымлівае, здаецца, Украіну. Ну і што? Гэта не той крытэрый, які аддзяляе цікавыя краіны, добрыя краіны для жыцця, у тым ліку ад нецікавых, недобрых, нецывілізаваных. Не Украіна сама па сабе, яна не тое, каб частка заходняй цывілізацыі. Цывілізацыі будзе-якой, акрамя як рашкаванскай антыцывілізацыі. Так, а НАТО з Еўрасаўком крывадушны сметнік, які толькі гаворыць пра нейкія там правы чалавека, роўнасць, дэмакратыю. Так, роўнасць, дэмакратыю, магчымасці, але толькі тым і займаецца, што дыскрымінуе людзей за тое, пад якім гаспадаром яны нарадзіліся. Праблема ў развязу ў тым, што ён хуёва дыскрымінуе спадароў, якія нарадзіліся пад нейкім няправільным гаспадаром. Вось. Я не разумею, чаго чарнагорцы туды так пруцца ў той Еўрасавок, ім так і карціць толькі ў вунію, а што яны з таго адзержаць? Не ведаю, я ж не чарнагорац. Я згодны, што найлепшая краіна гэта Польшча. Правильно, правильно. Один ветеран СВО из КФС предлагает съездить в Новосибирский аэропорт, там хорошо принимают, а вы тут про Польшу. А, это жарт про Росова. Так, Росов конторский уебан. Давайте глядеть видео. Так, чаму я нічога не бачу? А, вось чаму. О. Так. Відео называется «Майстер-аматор из Львівщини виготовляє машини часів Другої світової війни» з каналу zaxit.net. Давайте глядим. А, стоп. Лук. Коли тобі за 60 і ти втік зі Львова, життя тільки починається. Ми знайшли майстра-аматора, який самотужки відтворив кілька машин Другої світової війни. Задля цього пан Ігор поміняв навіть місто на хутір. Тепер дивує місцевих. Тішаться. Кажуть, що на Янгелівці появився майстер. Блять. Слухай, ось... А чым вы займаліся, спадар дзедушка украінец, у перыяд
43-45 год. Нават сказаў бы 43-44. Я толькі таго і хачу, каб мне дазволілі пасяліцца ў Польшчы і займацца Беларуссю, але яны мяне не пускаюць і ўсё, бо не там нарадзіўся. Ну ты походу з рашкаванскім пашпартам, улічваючы, што ты жывеш у Сербіі і цябе не пусцілі ў Польшчу. Ну, хуёва быць руснёй, што магу сказаць. Атрымлівай беларускі пашпарт. А як ты лічыш, Штефанаў Фет ці сур'ёзны імперскі ўёбак? Праблема Штефанова не ў тым, што ён імперскі ўёбак, ён проста канторскі. Ён спецыяльна працуе над тым, каб заманьваць усялякіх папулярных блогераў і палітычных медыйшчыкаў у рашку праз нейкі, блядь, новосібірскі аэрапорт. І яму гэта ўдалося зрабіць вось у прыкладзе Маркаряна, але спрабаваў ён гэта і з Кашынам, і з Ларыным. То бок ён літаральна працуе на кантору. І ўсе відавочцы гэта апісваюць аднолькава і сыходзяцца ў меркаванні. Хаця Кашына, здаецца, яшчэ не пыталі на гэты конт. Але Кашыну ён таксама пра гэты аэрапорт распавядаў. Стоп, блядь, пра Штефанова. Блядь, чаму я падумаў пра Росава? Блядь, я реально, на мяне хуёва паўплывала сённяшняе надвор'е. Штефанаў, блядь, пра Штефанова зусім іншае. Штефанаў, ён таксама канторскі, але па іншай прычыне. Штефанаў, ён чалавек, які, жывучы ў Расіі, здымаў дакументалкі на некалькі гадзін пра СВО, і яму нічога не рабілі доўгі час. То бок у яго дакладна была нейкая крыша, ён проста падментаваны. Хутчэй за ўсё, гэта яшчэ і нейкі залаты хлопчык якога-небудзь расійскага чынуша ці ўнук расійскага чынуша якога-небудзь ці сілавіка на гэтым і трымаўся. Звычайная салковая залупа. Толькі маладзейшая. І што, мне цяпер трэба ехаць у Сербію, каб адсюль перабрацца ў Славаччыну, а потым спрабаваць прабіцца ў Польшчу? Чам, ну давай я цябе пашкадую. Блін, як табе не пашанцавала. Блін, як шкада, што цябе не пусцілі ў Польшчу. Блін, якая ганьба для польскага ўраду, што крывіча не пусцілі ў Польшчу. Капец, блін, як жыць-то цяпер, блядь. І табе, як не салодка табе прыйшлося ў жыцці, як несправядліва з табой абышліся, блін, чал. Блін, спачуваю табе, я жадаю табе ўсяго найлепшага, блін. Як жа табе, вось рэальна, проста ад душы. Усіх табе благ, чал, проста упакойся з мірам, Аллаху Акбар, блядь. Як жа мы тут у Польшчы без цябе? Я не ведаю. Трымайся там, трымайся ў гэтай Сербіі. Спадзяюся, калісьці польскі ўрад, польскія дзяржаўныя установы, памежнікі, яны разгледзяць паўторна твою справу і прымуць справядлівае рашэнне. Пашкадуйце таксама чалавека ў чаце, бачна, што зачапілі за жывое. Напішыце якія-небудзь словы падтрымкі. Я ўсё больш схіляюся да таго, што ён Фет, так, найменш пра нямецкі жыхар заходняй Украіны. Ну, вінны такі стары, яму 35 тут. Блядь. Ну, не пейце, дзеці, алкаголь. І не паліце цыгарэты. Расеец у чаце, так, беларусіяна не залагініўся. Пашпарт гэта не тое, што абіраюць. Адзіны пашпарт, які я магу рэалістычна атрымаць
даволі хутка гэта беларускі, але мяне хутчэй КДБ знойдзе, ніж мне той пашпарт дадуць. Увогуле зараз беларускімі пашпартамі зараз праблема. Далі загад іх не выдаваць. Была б моя воля адмовіцца ад гэтага пашпарту, але проста няма такой магчымасці. Проста дайце мне пашпарт любой захалуснай краіны: Молдовы, Армении, Таджикистана, што заўгодна, каб прыехаць у Польшчу. Блин, реально, пашкадуйце яго, калі ласка, хто-небудзь у чаце. Які-небудзь дабрачынны камаадсос яму таксама забяспечце. У чалавека просто нясцерпны боль, які ён не можа трымаць у сабе унутры. Штефанов, как и ФБК, раздианонивали свою подписоту и донатеров вплоть до адресов и номеров телефонов. Кто-то недавно это писал. Я так пильно не сачу. Мне больше подобается Росоугейт. Штефанов даволі брыдкі персонаж. Ён прасоўвае імперскія ідэі у ліберальнай абгорцы. Такім чынам прыцягвае маладых расейцаў прагрэсіўных поглядаў да імперскай павескі. Блядь, ён ніякі не імперас, ніякі не ліберал. Ён саздем шыза, савочак малады. Штефанов, гэта ж Віцебчук, а вы ведаеце, хто яшчэ Віцебчук? Гэты Артём камуніст яшчэ Віцебчук. Штефанов нарадзіўся ў Маскве. Віцебскафобы смактаць. Правільна. Ты чуў, што ён казаў пра беларускую мову? Так. Я нават рабіў пра гэта эдыт на канале, можаш пашукаць. З Дарашэнкай. Реконструктор. Цю німецьку штабну машину Кюбельваген Volkswagen 82 чоловік зробив самотужки. Закреслені. О, осуджаємо. Тут одна машина стоїть, мотоцикл, там ще один. Я де то у Львові мав тримати? Я собі хотів купив. БЧБ. Білоруський націоналіст. Он ту хатку мене так влаштовує. І навіть образ собі... Ну так, до речі, у інтернеті, осуджаємо, виходить, так у інтернеті виглядає середній українець, який пропонує полякам просто забити історію і разом рухатися надалі. Добре продумав. Він вояк дивізії СС Галичина, єфрейтор. Які вуса спеціально запустили? Ну, як вам сказати, яка машина, такий був. Герой України. Давно так бавитесь? З 82-го року. Це залізяча, каже пан Ігор, любив з дитинства. Тож з часом реставрував старожитності. Їх режисери орендували як реквізити для художніх фільмів. І добре платили. Форма, тікай! Тяжкий, зараза! Таку років 20 скинути ж. Ще більше натхнення з'явилося після цього воєнного... Бля, прикиньте, наколькі ён тупы, блядь, ён побудаваў гэты сарай, як гараж, і побудаваў яго на месцы глыбокім, то бок там спецыяльна нейкая выемка, каб мотоцикл гэты прыходзілася выцягваць адтуль. Мотоцикла. Руками. Чоловік вирішив самотужки виточувати, вирізати і зварювати всі деталі. ЗР-71 тут рама, крила, бак, фара. Оті всі приспособи я вже сам робив. Хаця, магчыма, гэта не ягоная хата, ён яе спіздзіў у якога-небудзь мясцовага паляка. Під кулемет, під ленточки, ця. Я його... Хаця мне вось у чаце пішуць, што я не стары, то бок гэта проста нейкі молоденькі скуф, які угарае по НС-символіцы Він в мішку і СС Галичині. У одного діда. Знімали кіно «Гітлер капут». Їм треба було під взрив мотоцикла, а я там був як спеціаліст по старій техніці. Ну, і мені люди сказали, бо там у Львові в сарайчику такий мотоцикл. А потім, як я його вже купив, мені хлопці кажуть, ти знаєш, що ти купив?
То каже, німець настоящий. Відтак за 5 років зібрав Кюбельвагена. Навіть знайшов оригінальні деталі для нього. Оця фара оригінальна, сигнал оригінальний, диски оригінальні, каністра оригінальна. На руки пана Ігоря Та відкриває багажник, каже, ось гэта труп Габрея оригінальний. чекає Москвич 400, один з перших. Чоловік каже, зробить з нього Опеля. На тій машині в дощ не поїдеш. А в тій все-таки дах є. І виглядає. Ще якусь кубіту збоку. На кубіту я на Мерседес буду шукати. А ще Мерседес є. Ну да, в мене в хаті стоїть. Йдемо до хати. Дійсно, посеред вітальні Мерседес Бенц 1000. Хто з вас? Чия хата? 902 Признавайтеся. року випуску. Бачите, вже дещо вилишовується. Так, це той самий трактор Білорус. Перша версія. для такої машини в наших магазинах, як каже Прототип. майстер, ніц не купиш. Тож з запчастинами допомагають колеги зі столиці та Запоріжжя. А чому тримає її в хаті, легко пояснює. А я її зимою роблю. В літі я не маю дуже часу на неї. У мене вон там город, я картопельку посадив, цибульку. Але ви не розумієте, гэта ўсё пяціслойнае, гэта спецыяльна, каб у гэтых палякаў, зэтнікаў згарэла задніца. Ех ви, масляти. Гості в пана Ігоря незвичні, щоправда, не з Гэта Влад Панішер. Худший дед Панішера. минулого, а з майбутнього. Взагалі я назвав Вальтер. Вальтер МТ. GT. Це для туризму поїздити вон по Підлизьких горах. 16 передач вперед, 4 назад. З металолому у Львові трошки в майстерні працював. І так вони, дорослі чоловіки, разом порушують тишу на місцевому хуторі, заїжджаючи часом на автофестивалі. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, Західнет новини. Бабкі, якія ў гэтых вёсках засталіся яшчэ з часоў другой сусветнай вайны, перажываюць тупо, блядь, флешбекі. Не ведаю, якая вёска ёсць такая, якая-нибудь популярная ва Ўкраіне спаленая. Флешбекі хатыні якой-небудзь украінскай. Так, ну мы паглядзелі. Дзякуй за відэа. Чарговая цэгла у гэтай сцяне украінскай антынацысцкай гістарычнай візіі. То бок яшчэ адзін крок быў сёння намі пройдзены для таго, каб зразумець, што нацызм не з'яўляецца папулярнай ідэалогіяй сярод украінскага насельніцтва. Не. Так. Самый ярый камуніст во Львове. А прикиньте, апынецца, што гэта адзіны паляк, які жыве ў той вёсцы. Слава нації, смерть ворогам. Я уважно перегортаю сторінки Mein Kampf та з насолодою котрий раз слухаю чарівну мелодію Хорст Весель. Гэта пяціслойнае, хлопцы. Не звяртайце ўвагі. Коммент от поляка. Где он, Мешка? Бля. Яшчэ один. Ну, поляки гэтыя не выкупаюць, конечно. Нашага народнага гумару. Сярэднестатыстычны хахол у Варшаве. Так.
Так яны і виглядають. Я по Рофту написав, що йому 35 хз, скільки йому. Я тим більше. Ён мне чымсьці Дерлівангера нагадвае. Не ведаю чым. Распавядзі, калі ласка. Бля, уявіў такі сюжэт по СТВ. Там кожны дзень такія сюжэты. Укранацысты звычайныя. Я сказаў пра беларускі язык здох да эпох. Я уже сказаў, я ведаю пра гэта. Ну ён камуніст. Што паробіш? Ён выступае супраць існавання асобных нацыяў, асобных народаў. Усе павінны быць рускімі. То бок гэта такі своеасаблівы імперыялізм. У тым жа сэнсе, у якім камуністы, якія выступалі за сусветную рэвалюцыю, гэта імперцы. Па-мойму, ўсё ж такі трэба размяжоўваць гэтае паняцце. Дык ты сам паляк ці ліцвін? Я крывіч. Я нарадзіўся ў азёрным краі. У азёрным і рэчным краі Віцебшчыны. Таму не хачу сябе асацыяваць з палешукамі, з ліцвінамі і жыву ў Польшчы. Як і ўсе сапраўдныя крывічы. Замаўляйце відосікі па другой чарзе. Або пойдзем у першую, таму што ў другой чарзе больш няма відэа. Можам, дарэчы, даглядзець вось гэты відосік. Тут засталося літаральна пару хвілін. 23:32. Это у нас Путин принял закон о вторжении в Европу «Быть или», с каналу «Быть или». Давайте, можно фоном поставить, покуль я буду есть. Заявляет о подготовке к использованию дальнобойных баллистических ракет по Москве, а это уже угроза стабильности в столице. А ведь вы, как Путин, всю войну делали все, чтобы москвичи ее почти не ощущали. Однако параллельно с этим на внешнем контуре складывается благоприятная для вас конфигурация. США все сильнее втягиваются в войну с Ираном, а альянс НАТО, который вы, как Путин, обозначили главным врагом, разваливается изнутри, потому что президент сильнейшей армии в мире внезапно решил, что союзники ему больше не нужны. Просто подарок специально для вас. Ну и главное, вы сегодня посмотрели вот этот ролик и выяснили, что, оказывается, в некоторых странах этого самого НАТО создано политическое подспорье, которое за ваши деньги разделяет ваше мировоззрение. И вот, что бы вы сделали в такой ситуации, будучи им, явно не очень здоровым пожилым человеком, точнее, нелюдям, который верит в свою миссию? Вспомните, что Путин своим ртом говорил с 2007 года, начиная с Мюнхенской речи. Если всерьез воспринимать то, что он говорит о многополярном мире и о распаде СССР как главной геополитической трагедии, может показаться, что все-таки Путин ставит перед собой куда более масштабные цели. И если так, то вот скажите, какой шаг мог бы предпринять Владимир Путин, чтобы добиться своих целей раз и навсегда? Если годами он последовательно выстраивал сеть агентов влияния в странах Европы, а теперь фактически подготавливает страну к изоляции, блокируя интернет. Мы не собираемся воевать с Европой, я уже столько сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно. 19 марта этого года в Госдуму был внесен законопроект, в котором прописана возможность экстерриториального использования по решению президента РФ формирований вооруженных сил России для защиты россиян. То есть использование армии для... Блин, до речі, я не ведаў, што
што саліст Дэсым Жун вядзе свой палітычны канал на Ютубе і пиздзіць па-расейску. Што толькі не сустрэнеш на гэтым вашым відэахостынгу. Защиты граждан РФ, проживающих за пределами Родины. 14 апреля, в день записи этого ролика, законопроект рассматривается в первом чтении, и что-то мне подсказывает, что голоса в его поддержку найдутся. Но, что еще важно, в заключении Комитета по обороне, подписанным Картополовым, указывается на новые поводы для применения интервенции. В отзыве отмечается, что закон поддерживается еще и потому, что будет служить противодействию кампании русофобии, развязанной недружественными государствами. Что именно считать проявлением русофобии и кто будет принимать решение о применении вооруженных сил против страны, где она якобы будет зафиксирована, думаю, пояснять не нужно. Выводы из всего сказанного выше я попрошу сделать вам самим, ведь в конечном итоге каждый сам решает, быть или... Блин, якая крутая у гэтага каналу назва. Я б сам ніколі не дадумаўся. Так, ну шо? Будзем што-небудзь па-другой глядзець? Ці вам похуй на відэа? І вы гатовыя сёння глядзець першую? У прынцыпе, гэта... Ой, блядь. У прынцыпе, гэта таксама варыянт. Чаму б і не? Тым больш, што тут відосы, якія можна проста глядзець моўчкі. Кушаць або чытаць чат. Так, гэта нам замовілі цалкам. Так. Самае вар'яцкае шоу у Беларусі і... самае вар'яцкае шоу у Беларусі. Нячысцікі, пачвары і сярэднявечны метал Ірдорат. Добрая назва. З каналу Міністэрства сепультуры. Замоўлена цалкам па першай. Давай жа. Вы неаднаразова бачылі такое ў кіно. Злыя ўлады кідаюць у турму мужа і жонку, вольных артыстаў. Умовы папросту нечалавечыя. Адлегласць паміж галоўнымі героямі каласальная, а адзіны спосаб сувязі паміж імі папяровыя лісты. Яны жывуць і працуюць у зняволенні. А чаго вы нічога не бачыце? Таму што я выключыў. Давайте зноў. Вы неаднаразова бачылі такое ў кіно. Злыя ўлады кідаюць у турму мужа і жонку, вольных артыстаў. Умовы папросту нечалавечыя. Адлегласць паміж галоўнымі героямі каласальная, а адзіны спосаб сувязі паміж імі папяровыя лісты. Яны жывуць і працуюць у зняволенні. Гэта, дарэчы, вось так выглядае... Умовы папросту нечалавечыя. Адлегласць... Вось так выглядае насамрэч любое харчовае прадпрыемства ў Беларусі. Літаральна. То бок, там, па-першае, працуюць адны жанчыны, па-другое, агульны антураж, ён менавіта такі. Хаця гэта, мабыць, ёсць нейкае харчовае прадпрыемства, таму што наўрад ці... Не, з іншага боку, не, наўрад ці... Проста, з аднаго боку, мне складана паверыць, што ў турме выдаюць курткі заключаным там асобам. А з іншага боку, мне складана паверыць у тое, што гэтыя жанчыны, яны купілі сабе ўсе аднолькавыя сінія курткі. Магчыма, гэта працоўныя якія-небудзь, хуй ведае.
галоўнымі героямі каласальная, а адзіны спосаб сувязі паміж імі папяровыя лісты. Яны жывуць і працуюць у зняволенні, пішуць песні, распавядаюць пра іх адзін аднаму ў лістах і мараць пра свабоду. Яны баяцца, што пра іх забудуцца, але музыканты з іншых краін змагаюцца за сваіх паплечнікаў, спяваюць песню ў падтрымку і патрабуюць для іх свабоды. Сябар галоўнага героя ў зняволенні патаемна робіць для яго флейту з пластыкавых трубак, і музыкант па начах грае для іншых зняволеных знакамітую песню свабоды. І вось, нарэшце, ён і яна на волі. Ён сустракае яе з дудой у руках. Яны разам ідуць на возера і там спяваюць адзін аднаму свае песні. Прыгожы фінал фантастычнай гісторыі. З адным толькі нюансам. Гэта не фінал. З адным нюансам. Дуда быў польскім прэзідэнтам. Ахуець. Гэта не фантастыка. Усё, што я вам зараз распавёў, адбывалася на самой справе ў сучаснай Беларусі. Галоўныя героі — рэальныя музыканты з гародні, якіх ведае ўся Еўропа. Блін, я іх, здаецца, бачыў калісьці на Белсаце, на нейкай музыкальнай праграме, мабыць, на Новы год. Але я не вельмі люблю валынку. Сёння вас чакае неверагодная гісторыя пра Ці як яна называецца правільна? сапраўднае каханне, чароўнае беларускае фэнтэзі, А яшчэ я не люблю дрэды. Просто я хейтер, блядь. якое перамагае жорсткую рэчаіснасць. Дрэды гэта нейкая нігерская хуйня. Шматтысячныя культавыя фестывалі, магію, чарадзейства і міфічных істот, сапраўдных і несапраўдных. Гэта Міністэрства культуры і выпуск пра гурт Ірдарат. Усё пачалося ў гародні шмат гадоў таму. Галоўны герой нашай гісторыі Владзімір удзельнічае У чаце пишут, это белорусский или украинский? Секундочку. Язык, на котором говорили в Великом княжестве Литовском, был русский язык. Курнигас. Конечно же нет. Potem sobie po rusku panowie... Язык Не очень. ў вулічных перформансах і шукае сябе ў гэтым віруючым свеце. Яму нешта каля 17 гадоў. Ён вучыцца ў каледжы мастацтваў і марыць толькі пра адно — займацца творчасцю. Вову цікавіць сярэднявечча і фэнтэзі. Ён грае на дудзе і сам шые сабе сцэнічныя касцюмы, у якіх пасля выступае наўпрост на гарадзенскіх вуліцах. Я хотел бы собрать площадной театр. Труппу комедиантов, которая будет включать в себя жонглирование и клоунаду в какой-то мере, и фаер-шоу, и пантомиму, естественно, музыку. Это может быть что угодно. Аднойчы ён прыходзіць да свайго брата, каб паказаць яму боты, якія пашыў сам. А яшчэ прыносіць валынку, якую спецыяльна мадыфікаваў для сваіх перформансаў. У брату ў гасцях у гэты час нейкая шалапутная дзяўчына. Яна жорстка крытыкуе Валодзевы боты, а пра валынку ўвогуле кажа, што гэта нейкая фігня. Ну вы разумееце. Валынка. Значит, правильно сказал. Магчымая траўма на ўсё жыццё, але ўсё закруцілася па-іншаму. Вова спачатку моцна раззлаваўся, але і зацікавіўся. І так атрымалася, што пазней ён зноў сустрэў тую самую дзяўчыну на занятках па акцёрскім майстэрстве. Высветлілася, што дзяўчыну завуць Надзея. Яна вучыцца на юрфаку гарадзенскага універсітэта і сама піша песні. А яшчэ ў яе цудоўнае адчуванне рытму. Вова прапанаваў ёй выступаць разам у якасці бубначкі, але Надзея адмовілася, баялася, што яе ўбачыць знаёмыя з універсітэта. Очень часто ты видишь безразличие, злость, ненужность. Но Він виглядає літерально як ельф нейкі татарський. тем не менее ты продолжаешь работать, ты продолжаешь двигаться к тому, чтобы человек улыбнулся. Спрацавала прапанова, ад якой немагчыма было адмовіцца. Вова сказаў, што пашые дзяўчыне афігенны касцюм, а яшчэ сваю ролю адыграў вось гэты гурт. Гэта нямецкі гурт Corvus Corax, які пачаў сваю кар'еру аж ў 1989 годзе. Для людзей, якія цікавяцца сярэднявечнай музыкай, абсалютна культавая
смелая з'ява. Гэты гурт адыграе вельмі важную ролю ў біяграфіі Ірдарат, але пра гэта крыху пазней. Спачатку пра сапраўды вызначальны момант. Аднойчы Уладзімір паказаў Надзеі DVD з выступам Корвукс Коракс у нямецкай царкве. Бля, ну гэта нямецкі, канешне, гэтае ваше лютэранство не перастае здзіўляць. Гэта быў 100% матч і канчаткова прынятае рашэнне. Хер з імі, са студэнтамі юрфака. Я бяру ў рукі бубны. Дакладней, не бубны, а давул. Вось так выглядае. І ад гэтага часу гарадзенцы пачалі выступаць разам. Часам да іх далучаліся вулічныя танцоры. Блін, я бачыў такі барабан, ведаеце, у мультфільме «Роботы». Калі хтосьці глядзеў, там быў робот, карацей, там быў нейкі марш на самым пачатку мультфільму, на якім ішлі спецыяльна роботы, у якіх быў жывот у выглядзе барабана. Не, нават не жывот у выглядзе барабана. Там быў спецыяльна асобны робот-барабан, якога піздзалі па баках спецыяльнай палкай. І ён пасля кожнага удару крычаў: «Ай! Ой! Эх!» Скажите мне, что не я один гэта памятаю. Ці артысты фаер-шоу і атрымліваліся магутныя шматгадзінныя канцэрты наўпрост у цэнтры горада, без гастролек і цётачак з начосамі з тэлефонамі. Можаце зацаніць іх перформанс на вулічным фестывалі ў Гародні, каб зразумець, з чаго ўсё пачыналася. Бля, такі ахуянны відос мне ў прапаноўку закінула. Вы павінны яго замовіць, мне здаецца. Называецца «Тэоріі змовы Украіны». Айсберг. Айсберг конспірологіі. Блядь. З каналу Бламбл. Вось гэта контент. Менавіта так нарадзіўся Паўгадзіны відос. Ірдарат. Хаця не так. Нарадзіўся ён крыху па-іншаму. Гэта гісторыя пра драконаў, готыку, страшную залеву і бязмежную салідарнасць. Але пра гэта я вам распавяду крыху пазней. Спачатку будзе іншая гісторыя. І з Нямецчыны мы з вамі перанясемся ў астрашыцкі гарадок, у сапраўдную рыцарскую рэзідэнцыю. Адзіную нармальную рэзідэнцыю, якая там калі-небудзь існавала. Усё пачалося з таго, што Вова і Надзя вырашылі ўсур'ёз заняцца сваім музычным праектам і пераехалі ў Мінск. Там яны пазнаёміліся з бубначом Антонам Шніпам і разам з ім пасяліліся на сапраўднай сярэднявечнай будоўлі. Як гэта? А вось так. Уся справа ў тым, што ў астрашыцкім гарадку ў 2011 годзе будаваўся Рытэнбург, ці рыцарскі замак. Адбывалася гэта на тэрыторыі закінутага пансіяната пад Мінскам. І ў перспектыве праект мусіў стаць цэнтрам для рэканструктараў, аматараў фэнтэзі і іншых прыхільнікаў гістарычных перформансаў. Музыканты папросту жылі на гэтай будоўлі, ладзілі там крутыя фестывалі, зрабілі цэлым. Першая канспіралогія — гэта валынская разаніна. А ты смешон. Музычны спектакль «Легенда пра Паладзіна», а яшчэ пабудавалі там сабе студыю і пачалі запісваць свой першы альбом «Ад Астра». Недасканалы, максімалісткі, але вельмі яскравы, бо музыканты кожны свой выступ пераўтваралі ў магутны перформанс. Першая канспіралагічная тэорыя. Украінцы не бандераўцы. Мы пераехалі ў Менск без усялякіх сувязяў, матэрыяльнай падтрымкі і знаёмых людзей. Мы пачалі займацца музыкай, знайшлі для гэтага адпаведную пляцоўку, зрабілі сабе рэпетыцыйную базу, самі яе сабралі і самі разабралі, самі выдалі за свае ўласныя заробкі першы дыск. Год паядання макарон і кружэлка ад Астра гатова. Акурат прэзентацыя ад Астры год. Рэпабліку, хіба першы вялікі сольны канцэрт Ірдарат. Зацаніце, колькі шчаслівых людзей і якая атмасфера. А цяпер у мяне ёсць для вас прапанова. Каб зразумець, які складаны, пакручасты і цікавы шлях прайшоў гурт Ірдарат ад 2012 году, далучайцеся да вось гэтай онлайн-трансляцыі. Гэта не проста канцэрт. Гэта эксклюзіўнае шоу гурта для беларусаў па ўсім свеце. Музыканты пакажуць зусім новую праграму са свайго новага альбома «Бестіяріум», які вось толькі-толькі выйшаў. А яшчэ Ірдарат. Відос у 3 месяцы.
Доходзіць у дэкрэт ажно да 2027 году, таму сёлета будзе толькі 7 жывых выступаў. І вось гэтае шоу на Сепультуры Live. Абавязкова далучайцеся да нашай трансляцыі, размаўляйце з музыкантамі праз чат, танчыце і спявайце, бо Беларусь там, дзе мы, і ніхто не зможа забраць у нас магчымасць хадзіць на канцэрты любімых артыстаў. Спасылку на трансляцыю Ну, як сказаць. шукайце ў апісанні да гэтага відэа. А цяпер давайте вернемся ў 2013 год. Канцэртнае жыццё Мінска ў тыя часы віруе, а новыя гурты з'яўляюцца і знікаюць так імкліва, што часам за гэтым працэсам папросту немагчыма паспець. Але Эрдарат якасна вылучаецца на агульным фоне. Чым? Бо хаця б падыходам да справы. Кожны выступ гурта паўнавартаснае шоу, фантастычныя касцюмы, фаер-перформансы, магутны саунд. Напэўна, вось так і гучаў бы сярэднявечны метал. Ну і, канешне ж, цалкам лагічна, што Эрдарат заўважылі ў Еўропе і пачаліся вандроўкі па бясконцых фестывалях. Беларусь, Украіна, Расія, Польшча, Літва, Нямецчына, Францыя, Чэхія, Італія, Славенія, Нідерланды. Вандроўкі маладога, але амбітнага гурта Украіну не пачуў, значыць не Еўропа. папросту няспынныя. І на кожным фестывале публіка сапраўды кайфуе ад музыкантаў з Беларусі. А самае галоўнае, што музыканты таксама кайфуюць на сцэне. Настолькі, што Вова і Надзя жэняцца проста на сцэне Рэпабліку ў 2014 годзе падчас свайго сольніка. Выглядае настолькі кранальна, што ажно да слёз. Вось што робіць сіла мастацтва. Блядь, яны расейскамоўныя. Натуральны Эрдарат разумее, што трэба рабіць новы матэрыял, больш аўтэнтычны і Добра, што ў іх музыка, прынамсі, інструментальная, наколькі я разумею. аўтарскі. Тое, што будзе вылучаць іх на фоне шматлікіх То бок іхняя расейскамоўнасць, яна не ўплывае на творчасць. калектываў прыкладна ў такой жа стылістыцы. Так, у 2015 годзе з'яўляецца песня «Азбас», дзіцячая лічылачка, якую пераўтварылі ў Ну, я не ведаю, но нягледзячы на тое, што мне ў прынцыпе падабаецца музыка метал, некаторыя гурты, якія граюць сярэднявечную музыку, мне ніколі не падабалася эстэтыка, якая круціцца вакол гэтых музычных жанраў. Максімум якія-небудзь вокладкі альбомаў бываюць эстэтычныя. Але тое, як апранаюцца гэтыя людзі, гэта проста пиздец. У мяне абсалютны дысананс паміж тым, як іхняя музыка гучыць, і тым, блядь, як яны уродуюць сваю знешнасць. Праўдны хорар. Паколькі песня зробленая на аснове дзіцячай То бок лічылкі, я разумею, круто наляпіць на сваю лоб калу, блядь, каб Лукашенко прайшоў міма і сказаў бы, да, на ім ужо ўсё закарэла, як бы. Але, ну... Мне гэта падаецца нейкім акурат нізкім густам. Вось гэтыя дрэды, кал на ілбе. творылі сапраўдны Не мой вайб. хорар. Паколькі песня... Давайте почитаем, дарэчы, што вы там у чаце пісалі, пакуль я ел. Калі ў Беларусі вяртацца не хочаш, а цікавіць цябе толькі Польшча, то ты поляк. Гэта не так працуе, на жаль. Я этнічны украінец, які нарадзіўся ў Берасці. Я страчаны рэшту УНР. Што? Я не зразумеў. У чаце ёсць хоць адзін бульбек? Не. Радыёперадача, слухаймо, дзецюкі, слухаймо так. Што się dzieje? Твоя матка. Ой, бля, я ненавіджу гэты гурт. Я пра яго амаль нічога не ведаю. Это беларускі или украінскі? Это русский язык.
Бан ці кувалда гэта бан, да я яго не баніў, ён сам сыдзе. Ён не агрэсіўна зайшоў, так спытаўся. Я думаю, ён сам зразумее, што гэта не ягоны контент. Гэта бан, гэта бочка з 500-мі. Першая канспіраль, гэта я чытаў. А ты ведаеш, што ёсць тэорыя, што ў Януковіча бацька бел калабарантам быў. Алесь Гарун сабакам быў. У чаце я постпанк абажаю, але не хуйня накшталт маўчаць дома. Яшчэ Noise Rock люблю, ну і там прох накшталт Фрэнк Запа. Мне падабаецца неіранічна, дарэчы, гурт Нюрнберг. Але пад настрой вельмі. Эстэтыка мне таксама не пасуе. Ну, хаця ў некаторых момантах пасуе. У некаторых так, але зноў ж такі гэта вельмі пад настрой. Noise Rock гэта нармальная была тэма для мяне 16-17гадовага. Але я больш Noise Rock ніякі не слухаю. Мне хапіла прослухоўвання якога-небудзь V versus The Shark, гражданской обороны, хаця там хутчэй не Noise, а просто гаражны рок сыры. Альбом быў, дарэчы, цікавы па гучанні у гурту The Jesus and the Mary Chain, неяк так. Неяк так ён называўся. Там цэлы альбом быў такога поп-нойзу. Што яшчэ такога з нойзу было? Я слухаў гурт Show Me the Body. Там хапала нойзу. Ну і так па дробязях нешта таксама. Прох я асабліва не аматар, акрамя асобных кампазіцыяў. Неяк так. Ура, привет, ура, привет. А что сегодня в программе? Першая чарга и чат. Мне падабаецца песня Франка Запы, дзе ён пяе пра абмазыванне вазелінам. Ты пераблытаў з гуртам Неўрадзюбель. Ты сегодня в новой майке плюс вайбек. Дзякуй. Я думаў, ніхто не заўважыць. Вось, я для вас стараўся, і толькі Ківува 8329 заўважыў новую майку, якая насамрэч ніхуя не новая, блядь. Я ў ёй ужо з'яўляўся. Па-мойму, я, дарэчы, у гэтай цішотцы рабіў стрым з Батуліным свайго часу. Я памятаю таму, што пераглядаў пару разоў. Зробленая гэта ўсё ж такі адзін з самых папулярных відосаў на канале. На дзіцячай лічылкі, то нам якраз і хацелася перадаць усю нястрымнасць і весялосць дзіцячых гульняў. І яшчэ адвечны страх перад і такой істотай, як чорт, якім дзеткі любяць папужаць адзін аднаго. Зараз у гэтага відэа 340 000 праглядаў на Ютубе. І гэта адзін з самых атмасферных беларускіх кліпаў, якія мне даводзілася бачыць. Упэўнены, вы таксама бачылі гэты топ і засталіся пад уражаннем. Музыка Эльдарат мянялася разам з візуалам. Яна Топ-10 песняў пра бамбас. Надзілася больш складанай і шматслойнай. З'яўляліся новыя інструменты. Колавая ліра хурдзі-гурдзі, акустычная гітара бузукі, нават аўстралійскі дыджырыду, які музыканты А пра бурзум, што думаеш, шчыра кажучы, ты падобны на чалавека, які б ад яго цягнуўся. Я не слухаў. Не, я слухаў нешта. Гэта ж бурзум, гэта ж гурт гэтага французскага ебаната.
якога быў канал Tulian Perspective. Я забыў, як яго імя. Гэта ж ён, правільна? Я слухаў пару кампазіцый, мне не зайшло. Я не настолькі прыхільнік нейкіх супер жорсткіх жанраў металу, дзе проста ў вушы нейкая какафонія ліецца, абсалютна не музычная. Барабаны ў перамешку з крыкам і рандомнай басухай, гэта вось не мой жанр, карацей. А менавіта такім я бурзумы запомніў. Не факт, што яны ўвогуле прыязныя да беларушчыны сярод рэканструктараў дахуя клімсанучаў руснявых, наколькі я ведаю. Ну, відос пра іх на канале Міністэрства сепультуры. З іншага боку, на гэтым жа канале выходзіў відос пра Макса Каржа, таму сапраўды я б не давяраўся музыкальным арыентырам вядучага. Самі зрабілі з каналізацыйнай трубы. Атрымаўся сярэднявечны аркестр, яскравы і аўтэнтычны адначасова. То бок, ну, я пусечка, я норміс. Мае любімыя, гурты, яны або з жанру індзюшаціны якой-небудзь, або там хард-рока, ці вось як Motorhead, максімум, тыпу такія спід-метал, рок-н-рол метал, ну ці там трэш-метал, тыпу гуртоў там Slayer, Металлика. Мегадэс які-небудзь, Максы, хаця Мегадэс у меншай ступені. Вось гэтых трох, які я назваў трэш-метал гуртоў, мне Slayer больш падабаецца. Нават не так скажу. Скажу, што ёсць адзін альбом Slayer, які падабаецца мне больш за ўсё, што я чуў у Металліке. Але у Металлікі я чуў проста больш, скажем так. У Slayer быў добры альбом, па-мойму, ён называўся Live Undead. Такой трошкі больш павольны трэш-метал, чым усе іншыя альбомы, якія больш такім спід фармаце. І вось ён адзін мне падабаецца. А іншыя я так шмат і не слухаў. Вось у мяне доўгі час любімым гуртом быў гурт Pixies. Таму як бы не чакайце ад мяне нейкіх маргінальных музыкальных густоў у гэтым сэнсе. Зараз я перастаў слухаць, таму што заебала, але не веду, з гадоў з 16 да 20 ці нават 22 я перыядычна ўключаў Pixies. Варг Вікернес, так, вось я пра яго казаў. Но ён не анацык, які ў свой час царквы спальваў, а King Crimson слухаў, і адна з найлепшых прог-груп. Нібыта нешта знаёмае, але не. Я, у прынцыпе, нейкія больш-менш складаныя і цяжкія жанры року пачаў слухаць адносна нядаўна, гады 3 таму. Pixies ахеренныя, пах, андэграунд, не андэграунд. Ну, пах там нармальны такі так, але пах сярэдняга слухача Pixies, ён, канешне, уражвае. Першыя 2 альбомы клясыка. А мне больш падабаецца Басанова. Басанова гэта, у прынцыпе, першы альбом Pixies, які я пачуў. І да гэтай пары лічу яго, ну, прынамсі, у топ-3 іхніх альбомаў. Мне неіранічна падабаецца іхні позні альбом перад тым, як яны распаліся на доўгі перыяд і потым перасабраліся. Вось мне падабаецца альбом, як жа называўся? Тромп-Лемор. Там, карацей, нейкая такая гішпанская назва. Таму што ў іх некаторыя песні на гішпанскай мове. Або фрагменты, прынамсі.
Тромплемо, не памятаю, караці, у 96-м, здаецца, годзе ён выйшаў, там такая белая вокладка з вачыма. Мне падабаецца. Першыя два альбомы, калі ты маеш на ўвазе гэты... Як называўся альбом, на которым выйшаў Where is my mind? Калі яго лічыць першым, як жа называўся? Бля, не памятаю, як ён называўся. Калі яго лічыць першым, а другім лічыць альбом Doolittle, то Doolittle так добры. А першы, ну ён добры, але заёбвае. Ну, чыста мяне, там па гучанні асабліва цікавага нічога няма. Surfer Rosa, вось, так. То бок у іх Surfer Rosa выйшаў. Перад гэтым была эпішка яшчэ нейкая з дэмкамі. А потым выйшаў Doolittle, Doolittle добры, мне падабаецца. Потым што было? Па-мойму, Басанова, і потым вось гэты белы альбом, назовем яго так. А далей там ужо як бы былі некаторыя добрыя песні пасля іхняга перазбору. Там у іх, здаецца, альбомы 3 выйшла, ці 4 ўжо. Але там... Ну, рэальна, асобныя кампазіцыі заслугоўваюць увагі, і гучанне змянілася, на мой погляд, не ў лепшы бок. То бок, нашмат цікавей было слухаць іхнія песні з 90-х год. Мне з яго Gigantic і Bone Machine вельмі падабаюцца. Лепшы іх альбом, я б сказаў. Стыў Альбіні ахуенны прадюсер. Ну, Gigantic і Bone Machine добрыя кампазіцыі. Мне Gigantic больш падабаецца. І песня «Кактус». Просто я уже не могу цвяроза ацэньваць гурт Pixies праз тое, што я паслухаў занадта шмат іхніх кампазіцыяў і занадта, ну не тое, па колькасці шмат, а па колькасці разоў, якія я кожную кампазіцыю праслухаў. Таму я уже не могу, у мяне вока замылілася, я уже не могу сказаць, які альбом лепей, якая песня лепей. Усё злілося нахуй. Але, ну, Басанова гэта быў першы альбом, які я пачуў, і ён мне больш ніяк запаў у душу. А гэта пры тым, што Нірвану я ніколі не слухаў. Вось. То бок Нірвана, яна выйшла з таго, што спрабавала капіяваць Pixies свайго часу. Але саму Нірвану я, ну, мабыць, слухаў пару песен у зусім падлеткавым узросце. Ну, чыста там які-небудзь гэты Teen Spirit. Просто калі меў такі досыць неразвіты музыкальны густ. То бок я, акрамя гэтай песні, нічога асабліва не ўзгадаю. Адзіная прычына, па якой я магу памятаць нейкія фрагменты песен Нірваны, гэта што я іх чуў у рылсах у Інстаграме. Выразкі. Типу там якога-небудзь ту-ду-ду-тун, ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-дун, ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-дун. Я нават не магу скапіяваць гэта адпаведна таму, што я не памятаю канкрэтна, як там, як яно гуляецца. А Фугазі ведаеш? Не ведаю. Соло. Слухайце, а вось гэта нешта прыемнае. Але самае галоўнае... Валынка не так дамінуе. Я не люблю валынку, таму што, блядь, яна так давіць на вушы. Ну, немагчыма слухаць. То бок ёсць нейкія іншыя інструменты, якія цішэй за валынку. І калі ты хочаш пачуць гэтыя інструменты, ты павінен зрабіць грамчэй. Але ты робіш грамчэй, чуеш інструменты, але валынка просто ўсё перабівае нахуй. Яна неверагодна моцная. Я не ведаю, магчыма, гэтай музыцы патрэбнае нейкае звядзенне асаблівае. Вось для яе пасуючае. Мне гэты музон з валынкамі абсалютна не заходзіць.
Главное, Дык а з прогу што чуў? А я не ведаю, што канкрэтна можна прогам лічыць. Якія там ёсць самыя вядомыя гурты прогавыя? Рад рабілі песні па-беларуску. Вось вам прыгажу. Я просто ніколі асабліва не фанаціў па прогу, каб пералічыць канкрэтна кампазітараў, якія мне даспадобы. Жосць. Песня «Был, ёсць, буду» на верш Владимира Караткевича. Ну, типу, багемская рапсодыя гэта прог? Ці не? Ну, калі прог, то я чуў гэтую песню. Прыгожа, правда? Не дзіва, што ўжо праз год Ірдэрат выступалі вось тут, Вейв-Готік Трэфен у Лейпцыгу, найбуйнейшым гатычным фестывалі Еўропы, які праводзіцца ажно з 1992 году. І калі вы думаеце, што фестывальная траса гурта абмяжоўвалася толькі тэматычнымі фестывалямі, то я вас расчарую. Ці наадварот. Але спачатку раскажу гісторыю, якую даўно абяцаў. Калі вы аматар камп'ютарных гульняў у адрозненне ад мяне, то напэўна ж ведаеце пра Готыку 2, а калі ведаеце, то чулі пра Ірдэрат, востраў драконаў з гэтай гульні. Уся справа ў тым, што Вова і Надзя сапраўды вырашылі назваць свой праект па гульні, бо нават не ўяўлялі, наколькі далёка ўсё гэта зойдзе, а зайшло ўсё вельмі далёка. Аднойчы рабяты выступалі ў Кёльне на Play Roll Convention, здаравеннай і... Бля, пайду акно шырэй адчыню. Гэта немагчыма трываць. Я не ведаю, якая там зараз тэмпература на вуліцы, я проста сяджу, абцякаю, блядь. Ебануться можно, нахуй. Ой, блядь. Ну, King Crimson, Pink Floyd, Genesis. З гэтых трох слухаў толькі Pink Floyd. І скажу шчыра, у Pink Floyd ёсць толькі адзін добры альбом, гэта, уласна кажучы, The Wall. Всё, і нават там толькі пара кампазіцый. То бок, што там? Трэба ўзгадаць назву. I have become comfortable numb. Вось, Comfortable Numb, добрая песня. Блядь, на мяне нейкая хуйня заляцела, камары ебаная. Пайшоў нахуй. Пидарас, блядь. Ведаеце такіх камароў, якія не кусаюцца? У іх яшчэ такія пухнатыя антэны. І вось гэта ён, блядь, походу. Хаця вось пухнатых антэнаў не бачу, нібыта. Але і вось гэтага апарату іхняга, колючага таксама. Ладно, жыві. Жыві. У мяне тут кожны вечар просто адбываецца, блядь, парад ебаны гэтых ставаногаў. Просто уся хуйня залятае да мяне на госці. Потым падыхае, таму што ім тут няма чаго есці і піць. І валяецца па ўсёй падлозе, блядь, засохлая. Вось, мае вайбы. Вось, у The Wall што яшчэ было добрае? Ну, карацей, Comfortable Numb першы прыйшоў у галаву. А ў прынцыпе, у іх яшчэ была добрая песня Echoes. На альбоме таксама, па-мойму, аднайменным. Але ўсе песні, акрамя Echoes, там поўная хуйня. Але Echoes, ён ідзе там 20 хвілінаў, па-мойму. Гэта была, па-мойму, таксама першая песня, якую я, ў прынцыпе, у іх пачуў. І, магчыма, у мяне такі сіндром качаняткі у дачыненні да яе. Ну, прынамсі, мне падавалася раней, што яна гучыць цікава. Яшчэ была песня на альбоме The Wall, толькі назву не памятаю. Там пачыналася Hello, is there anybody in here? Назву забыў. А, ці гэта і ёсць Comfortable Numb? Блядь, я ўжо не памятаю. Я даўно не слухаў. Pink Floyd ваш.
Флойд, так, Джордж Флойд. Флойд, Yes King, Crimson, Genesis, Mars Volta. Нічого з гэтага не слухаў. Эмерсон, Лейк, Палмер. Не чуў. Мазаш купі сабе вентылятор, ён добра абдзюмавае. Я кайфую пад вентылятарам, як шляхцюк. Ён 50-100 злотых каштуе. У мяне, на жаль, няма 50-100 злотых, прабач. У мяне фінансавы пиздец зараз. Калі табе металь падабаецца, то калі будзе магчымасць, паслухай Red KK, вельмі добры альбом. Окей. Ну, самае цікавае, што я чуў... Ну, як цікавае, самае блізкае мне, што я чуў сярод металу, гэта позняя творчасць Motorhead. Бля, мне цяжка без плейлісту адкрытага, я не меломан, я не памятаю ўсю хуйню, якую я слухаю, я просто дадаю яе ў плейліст і забываю тут жа. То бок я хутчэй па гучанні магу згадаць нейкую кампазіцыю, чым па яе назве, ці на якім альбоме яна была. Ці ў прынцыпе гурты якія-небудзь, якія перыядычна слухаю. Ну, Black Sabbath, дарэчы, так, па клясіцы. Апошні альбом Black Sabbath круты, на мой погляд. Не ведаю, якое стаўленне да яго ў кам'юніці, магчыма, наадварот, усе лічаць гэта нейкім крынжом. Мне спадабалася. Is this the end of the beginning? Or the beginning of the end? Так, ладно, блять, давайте слухаць далей. Слухаць і глядзець. Вельмі дарагой гульнявой выставе. Нагадваю, дарэчы, што мы глядзім першую чаргу, а гэта значыць, што любое відэа па другой чарзе, якое вы замовіце, мы пусцім адразу. Вы разумелі маштабы? Там Савут у нейкай ступені таксама прох. Окей. было арыгінальнае аўто з Back to the Future, а сярод гасцей акцёры гульні тронаў. Ну і вось. Канцэрт Ірдэрат адбываецца на даху будынку, дзе праходзіла канвенцыя. Пачынаецца страшны дождж, літаральна залева, і ўсе гледачы сыходзяць з пляцоўкі. Ірдэрат граюць у самоце пад А мы за права. неверагоднай залевай, ажно пакуль перад сцэнай не А мы за неверагоднай за правай. з'яўляецца адзін са стваральнікаў готыкі Бьорн Панкрац. Дарэчы, усе беларусы зараз за правай, таму што у Рашцы не засталося заправачных станцыяў. Разам са сваёй камандай са стэнда і натоўпам фанатаў. Яны танчаць пад дажджом, кайфуюць ад музыкі беларусаў. А пасля Панкрац, які прыдумаў слова Ірдэрат, бласлаўляе гурт. Хіба гэта не цуд? Цічкі. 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 Гэта я спрабую дакрычацца сам, каб яны звярнулі на мяне ўвагу. Але сапраўдны цуд здарыўся ў 2000. Альбом Wish You Were Here. Блять, по-моему, там таксама адзіная кампазіцыя добрая. Гэта Wish You Were Here. І то так па прашэсці год. Я так даўно яе не адчуў, што хутчэй за ўсё я згубіў да яе ўвесь інтарэс. Я не сказаў бы, што Pink Floyd мне неяк жорстка падабаецца як гурт агулам. Асобныя кампазіцыі так, але занадта шмат прэтэнцыёзнасці і пераацэнены на мой погляд, у прынцыпе, гурт. У 2017 годзе Ірдэрат атрымалі настолькі магутнае запрашэнне, што заўсёды ўвайшлі ў гісторыю сучаснай беларускай музыкі. Упершыню ў гісторыі гурт з Беларусі выступіў на Вакіне, прычым з аніводнай электрагітары. Але абставіны былі настолькі спартанскімі, што ўсё пераўтварылася ў нейкую псіхадрычную мрою. Справа вось у чым. Перад самым Вакінам гурт мусіў ехаць на аўстрыйскі сярэднявечны фестываль. Вось тут. Ну, вось уявіце сабе. Даліна ў Альпах, музыка, публіка з усёй Еўропы. Гучыць як нешта фантастычнае. І яно б так сапраўды было, калі б не адзін нюанс. Па ўмовах гурт мусіць граць
па 5 канцэртаў Дарэчы, Guns N' Roses можна лічыць прогам ці не? на дзень, 4 па 45 хвілін і 1 на паўтора. Таму што калі так, то мне таксама заходзіць. 3 гадзіны. І так 3 дні запар. У выніку не адбыўся толькі 1 з 15 канцэртаў, але праз моцны шторм, які абрубіў электрычнасць на ўсім фестывале. Досвед быў настолькі унікальны, што музыканты па чарзе засыналі на сцэне, вось проста падчас выступу ў паўзах паміж партыямі. А адразу пасля гэтага марафону яны селі ў бус і паехалі на паўночнае мора, у знакаміты Вакен. 10 000 чалавек пад сцэнай, магутная энергетыка. Уся стома некуды адразу знікла, і музыканты раскачалі публіку без аніводнай электрагітары на метал-фестывале. Затрымацца на Вакене, на жаль, не атрымалася. Бо адразу пасля гэтага трэба было ехаць у Мсціслаў на гарадскі фестываль. Калі вы нешта хацелі даведацца пра кантрасты, то вось вам ідэальная для гэтага гісторыя. Новая На якой мове гэта было? альбом «Ірдарат» пад назвай «Wild» выйшаў акурат у тым жа 2017 годзе. На ім шмат класных песень, а кожны кліп сапраўдны візуальны кайф. Вось вам урывачак з містычнага відэа на песню «Варажэя». Зноў ж такі, дарэчы, я не люблю гурты, у якіх ёсць вакал, але пры гэтым ніхуя не зразумела словаў. Нават чыста тэарэтычна іх немагчыма зразумець. Тыпу, ты калі не адкрыеш спецыяльны тэкст у гугле, ты нават асобныя словы не зможаш выхопліваць з таго, што там прадстаўлена. Я таксама хейтер такога. Я з гэтай прычыны не люблю значную частку дэс-металу і значную частку блэк-металу таксама. У прынцыпе, ўсіх гэтых формаў экстрэмальнага спявання. Там жа Роджер Ватэрс нядаўна з Такерам сустрэўся, нягледзячы на тое, што ён левак, які называе вайну ва ўкраіне віной НАТО. Рады за яго. За іх абодвух. На якой мове яны спяваюць? А вось я так і не зразумеў. А гэта кліп на кампазіцыю «Сэрца расколата», сапраўдная беларуская фэнтэзі. О, не, вось тут можна разабраць, так, сапраўды, вось гэта па-беларуску. Ой, слухайце, а гэта не той чал, які робіць праграму «Сармат» на «Будзьма беларусамі». Па-мойму, гэта ён. Жывыя выступы «Ірдарат» станавіліся ўсё больш дасканалымі. І аднойчы адбыўся яшчэ адзін сапраўдны цуд. О, паглядзіце, гэта ж Базілевіч. Не, гэта больш падобна на віруса. Гэта ж вірус, блядь. Ніхуя сабе. Ну, сапраўды, ягоная ранейшая дзейнасць мне падабаецца больш. Нават пры тым, што я не слухаю гэты гурт. Это ўрывачак з канцэрту ў нямецкай царкве Пасенкірхе на сцэне «Ірдарат» і іх куміры. Той самы гурт «Корвус Коракс». Менавіта ў гэтай царкве яны запісвалі DVD, які Вова з Надзяй глядзелі ў гародні і вырашылі стварыць свой гурт. Але самы атмасферны, містычны і незвычайны канцэрт беларускага гурта адбыўся наўпрост у лесе. Гэта вам не дурнаваты рэйф у Белавежскай пушчы, а сапраўдны сеанс магіі. Усё здарылася ў 2020 годзе, калі на нас абрынуўся ковід і ўвесь цывілізаваны свет спыніў канцэртную дзейнасць, а нашае жыццё перайшло ў онлайн. «Ірдарат» вырашылі зрабіць падарунак фанатам і арганізавалі для іх онлайн-канцэрт, але незвычайны, у лесе. Вынік атрымаўся настолькі круты, што музыканты нават выдалі канцэртны альбом з гэтым выступам. Абавязкова зацаніце яго, каб падрыхтавацца як след да трансляцыі на Сепультуры Alive. Там таксама будзе атмасферна і крута. Паўтараю, 23 красавіка на канале Сепультура Alive адбудзецца онлайн-шоу гурта «Ірдарат» «Бестіярыум». І мы з музыкантамі вас там дужа чакаем. Шукайце спасылку ў апісанні да гэтага відэа і далучайцеся.
Уже не актуальна. Менавіта таму трэба відосы замаўляць па другой чарзе. Бо гэты відос замовілі яшчэ, здаецца, паўгады таму. І толькі зараз мы да яго дайшлі. Тое, што адбывалася з музыкантамі. Сёння мне проста не ўдалося знайсці нагоду для таго, каб не глядзець першую чаргу. Я, канешне, мог бы канфу подрубіць, але ў нас ужо была канфа ў мінулы раз. Таму не. Сёння без канфы. Сёння толькі відосы. Таму чалавек, які за гэта заплаціў, можа быць задаволены. Пасля палохае і натхняе адначасова. Вы, напэўна ж, памятаеце гэтыя відэа і гэтых людзей. Ірдарат выйшлі на вуліцы з інструментамі ў руках, каб зайграць песні свабоды і адкрыта выказаць сваё меркаванне. Тое, што адбылося пасля, сведчанне эпохі, у якой нам з вамі выпала жыць. Спачатку Уладзіміра і Надзею звольнілі з мінскага цэнтра для дзяцей і моладзі Вікторыя, дзе яны выкладалі традыцыйную сярэднявечную музыку, а таксама абсталявалі рэпетыцыйную пляцоўку для гурта. А пасля на лецішча, дзе кампанія музыкантаў і іх сяброў святкавала народзіны Надзеі, уварваўся АМАП. Затрыманне было брутальнае. Музыканты гурта Ірдарат атрымалі рэальныя Ладно, гэта ўсё перабольшанне, блядь. Вы адарваліся ад рэальнасці. Беларусь гэта не паўночная Карэя Еўропы. Вы трызніце спадарства. Тэрміны, а іх інструменты суд разглядаў амаль. Ідзе паступовая беларусізацыя, моладзь цікавіцца беларускай мовай, рэпрэсіі спыняюцца паціхонечку, збаўляюць тэмп, калі ласка, вось. Адарваныя ад рэальнасці спадары, не перашкаджайце. Малек зброю. Далей пачынаецца не перашкаджайце добра жыць. Той самы фільм, які на самой справе рэчаіснасць. Удзельнікі Ірдарат, Уладзімір і Надзея Калач, Антон Шніп, Пятро і Юлія Марченка, Дзмітр Шыманскі атрымалі рэальныя тэрміны. Вы, напэўна ж, шмат ведаеце пра ўсе жахі Акрэсціна ці Вуладаркі. А калі не ведаеце, то вось вам расповед пра сапраўднае сярэднявечча ад першай асобы. Это нечеловеческие. Это нечеловеческие условия, нечеловеческая мука. Людей выдергивают из собственной жизни. Ну, паглядзіце, як яна адарвалася ад рэальнасці. Пиздец. Да чаго толькі людзей не даводзіць гэты ваш змагарызм. Скажыце яшчэ, што людзі ў турме паміраюць. Это ад на земле. Володарка, ты... у тебя нет воздуха, нету солнца больше, чем полгода там. Ты просто дитя подземелья после этого. Уладзімір адбываў пакаранне ў ПК-3 Відзьба у Віцебскай вобласці, а Надзея ў жаночай папраўчай калоніі ў Гомелі. Адзіная сувязь – папяровыя лісты, у якіх забаранялі пісаць нават ноты. Болдзілы баяліся, што гэта нейкі шыфр, цяжкая праца, адсутнасць надзеі і страх. Але нават у такіх абставінах музыканты працягвалі... Ладно, неважно, пройдзе 50 год, з'явяцца маладыя камуністы, якія скажуць, што гэтага ўсяго не было, таму можаце не старацца. Да які 50 год, я думаю, ўжо наступнае пакаленне будзе лічыць гэта ўсё выдумкамі БЧБСаў. Пісаць песні. А сябар Вова ў зняволенні знайшоў рэшткі пластыкавых трубак у калоніі і зрабіў з іх для музыканта флейту. І той па начах граў для сокамернікаў Бэла Чау. На волі за Ірдарат гарой усталі калегі, нават тыя, пра каго Вова і Надзя ніколі б не падумалі. Корвукс Коракс гралі на валынках перамен перад беларускай амбасадай ў Нямецчыне. Барыс Грабеншчыкоў прадаваў сваю канцэртную камізэльку на аўкцыёне, каб падтрымаць сем'і Ірдарат. Нямецкія дэпутаты публічна заклікалі вызваліць артыстаў. На жаль, не спрацавала. Музыканты цалкам адседзелі свае тэрміны і выйшлі на волю праз 2 гады нечалавечых умоваў. Проста паглядзіце на вольных артыстаў у дрэмнай робе, якую яны вынеслі з сабой са зняволення. Знямоглыя, стомленыя, разбітыя, але першай справай яны паехалі на возера і там спявалі адзін аднаму новыя песні. Сярод іх была тая самая «Зорамі». Песня
якую Надзя напісала ў калоніі. Праз некаторы час музыканты і рэдэрат выехалі з Беларусі. Ужо ў Польшчы яны скончылі працу над самай эпічнай і самай рэалістычнай сваёй песняй, якую спяваюць ад імя шматлікіх палітвязняў. Песня, ад якой сапраўды ідуць дрыжыкі па скуры, за якой стаіць вельмі складаная гісторыя. Каму стралой лететь, каму хавацца норамі, а мы станем зорамі, мы станем зорамі, і над чужымі, і над роднымі прасторамі, мы станем зорамі. Але яшчэ я вельмі хачу вам паказаць кліп на песню «Вулкалак», які музыканты здымалі ўжо ў Польшчы. У гэтага відэа вельмі цікавая гісторыя. Працавалі... А ў гэтым кліпе здымаўся вядомы ўсім такі, ведаеце, парыкмахерскі тэсціроўшчык Лахвіч. Над ім ірдарат у заходняй Польшчы, але ў кадры мясцовая бабуля Паляшушка, якая нарадзілася яшчэ ў Беларусі. Адкуль яна там? Вось у чым... Бля, гэта вялікая песня, насамрэч пиздец не ведаў, што гэта яны. Ну, так, больш-менш. Справа. Па вайне саветы заняліся... Мне здаецца, блядь, беларускай музыцы не хапае нейкага добрага звядзення. То бок, вось, ну, паслухайце. Станем зорамі, і над чужымі, і над роднымі прасторамі. Каша нейкая проста. Я гэта чую, прынамсі так. То бок, не хапае нейкай добрай працы з гукам на этапе постпрадакшану. Таму што гэта гучыць як сыры матэрыял. Магчыма, гэта вырваны нейкі з кантэксту фрагмент. Каму стралой лететь, каму хавацца норамі, а мы станем зорамі, мы станем зорамі, і над чужымі. Окей, зараз я пачуў бас, і нібыта сапраўды лепей стала. Над роднымі прасторамі, мы станем зорамі. Окей, добра, напиздзеў, нормально гучыць. Я просто не даціснуў навушнікі і басу не пачуў. Але яшчэ я вельмі хачу вам паказаць кліп на песню «Вулкалак», які музыканты здымалі ўжо ў Польшчы. У гэтага відэа вельмі цікавая гісторыя. Працавалі над ім ірдарат у заходняй Польшчы, але ў кадры мясцовая бабуля Паляшушка, якая нарадзілася яшчэ ў Беларусі. Адкуль яна там? Вось у чым справа. Па вайне... Яна там просто вырасла з зямлі. Саветы заняліся перасяленнем палескіх вёсак у Нямецчыну. Які ўсе палешукі нараджаюцца на гэты свет. Размнажаючыся вегетатыўным спосабам. Іх цалкам, з усім скарбам і нават хатнімі жывёламі. Ну вось, жыхароў палескіх вёсак Рагачы, Пятэлева і Сехнавічы, што каля Бярозы, пасадзілі ў цягнік і павезлі ў іншую краіну. Па дарозе яны падкупілі сваіх канваіраў, каб цягнік спынілі яшчэ да нямецкай мяжы і пасяліліся разам. Вось, калі ласка, вёска Бялков у Любушскім ваяводстве. Баба Стася – адзіная з жыхарак Бялкова, якая нарадзілася яшчэ ў Беларусі. На ёй аўтэнтычная вопратка яе продкаў. Бялков гучыць як проста звычайная польская вёска. У кліпе яна чытае сапраўдныя палескія замовы. Цяпер будзеце глядзець кліп на песню «Вулкалак» з усім іншымі эмоцыямі, праўда? Не буду. У выніку Вова і Надзя самі пераехалі з Польшы ў Берлін. Трэба было нанова пачынаць жыццё, шукаць кватэру і студыю, вучыцца граць на інструментах пасля вымушанага 2-гадовага перапынку. Шэйкер Бялков. Крэатынов. І збіраць гурт па скепках. Адразу і кватэру і студыю музыканты дазволіць сабе не змаглі. Таму 1,5 гады жылі на канапе ў свайго сябра,
каб мець магчымасць рэпетаваць новым складам. Дарэчы, Гэта пра я. яго. Цяпер Эрдэрат інтэрнацыянальны гурт. Разам з беларусамі тут грае бубнач Алекс з Канады. Ён 14 гадоў таму прыехаў у Берлін са сваім гуртом і так і вырашыў тут застацца. Цяпер жартуе, што хлопцы забыліся на яго ў аэрапорце. А гэта Кевін, ён з Нямецчыны. Што праўда, жыве ў 5 гадзінах ад Берліна. Таленавіты гітарыст з цудоўным вакалам. Ну і Александра Грахоўская, колішняя ўдзельніца гурта «Байкрай». Ці памятаеце вы такі? Вось такім складам Эрдэрат гатовая паказаць вам свой новы альбом «Бестіярыум», амаль цалкам беларускамоўны і прысвечаны ён міфічным істотам. Тут можна сустрэць вадзяніка, Закахаўся вадзянік у дзяўчыну маладую. ці лойку. Песня про Дорошенко и Скаймеры. Якія рукі ды плечы, прыгожы сын чалавечы, я бы цябе полюбіла, абняла, не адпусціла. Зладзіць сапраўдны сярэднявечны рэйф разам з балотнікам. Ці прайсціся па беларускім лесе разам з лесавіком. Гэты альбом быў часткова напісаны яшчэ ў няволі, а ў песнях шматслойныя эсэнцыі і вобразы. Музыканты спрабуюць адшукаць чалавечнасць у істотах, якія традыцыйна лічацца бесчалавечнымі монстрамі. Міфічныя стварэнні паўстаюць не злыбнымі нейкімі, а складанымі героямі цёмных, трагічных, а часам іранічных гісторый. Усе гэтыя песні Эрдэрат заіграюць на онлайн-канцэрце на Сепультуры Live. Абавязкова далучайцеся да трансляцыі, бо гэта будзе вельмі важны тур для музыкантаў. Яны сёлета адыграюць усяго толькі 8 канцэртаў, прычым Надзя будзе выступаць на 8-м месяцы цяжарнасці. Цяпер вы ведаеце гэтую гісторыю. Гэта маглі быць мы з табой, але ты не шарыш за мемы пра камавікі. Легенду пра тое, як нават у самых змрочных месцах прарастаюць кветкі, як творцы, нягледзячы на абставіны, робяць сваю справу і нясуць у гэты свет чароўную музыку. Як выжывае за каменнымі Супрацоўнік Губазік у чаце. Прывітанне самаму андэграунднаму кам'юніці ў інтэрнэце. Хто ў Менску го бухаць. Блядь, гэта рэальна Губазік. Ідзі нахуй. Забанен. мурамі сапраўднае каханне і як у гэты свет прыходзіць новае жыццё. Калі вы ў Менску жывяце, пішаце на экстрэмісцкім рэсурсе го бухаць, то вы КДБшнік проста. Это гісторыя пра чароўнае беларускае фэнтэзі, часам змрочнае, жорсткае і сапраўды сярэднявечнае, але яшчэ і неверагодна прыгожае, і мы ўсе з вамі з'яўляемся яго часткай. Гэта канал Міністэрства Сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую... У нас сёння нейкі дзень банаў. Гісторыю. Трэба ўвесці афіцыйны дзень банаў, ён у нас будзе 5 жніўня. Гэта будзе дзень, калі я абавязкова павінен кагосьці забаніць. Нават калі ён нічога дрэннага не зрабіў і не парушыў ніякіх правілаў. Музыку. До сустрэчы ў міністэрстве. Гэтае відэа мы таксама паглядзелі. Нешта мяне хуёвіць, хлопцы. Бля, тут яшчэ відос просто ебануцца. Першая чарга гэта нешта. Сегодня мы поговорим о Блять. Мабыць, ну яго нахуй, хлопцы, давайте, мабыць, я просто гляджу онлайн, ну хуй да ніхуя. Усім насраць, усе пайшлі адкісаць, напэўна, хавацца ад спякоты, не да струмоў. Просто у нас тут відос, блять,
Называется «Голая правда. Почему в сети ненавидят женщин?» О хейте, осуждении и публичности. Лина Цапова с каналу «Женщины тяжелого поведения». Ой, блядь. Нешта мне зусім не хочацца яго зараз глядзець. Мне нешта і башка пачала балець ад гэтай спякоты. І пад вечар яна узмацнілася. Я не магу двух словаў звязаць. У мяне баліць башка, я ўвесь мокры. І яшчэ контент просто духаніна. Няма чаго каментаваць. На экране нейкі крынж, просто замовілі, каб мяне патроліць гэтай хуйнёй. Мабыць, скончым на сёння. Што думаеце? Я не хачу гэта сёння глядзець. Я буду просто АФК до конца стрыму, потому что гэты відос ідзе цэлую гадзіну. Так, яны цэлую гадзіну будуць размаўляць пра тое, чаму в сети ненавидят женщин. І нам прыйдзецца слухаць 4 жанчыны на гэтую тэму. Можа нехта задоніць. Ну, ніхто не доніць. Адыходзіў, што гэта і якая чарга. Гэта першая. Я хачу лівануць са стрыму, разумееш? Таму што я хуёва сябе адчуваю сёння. Яшчэ, блядь, прыходзіцца глядзець першую чаргу. Плюс контент, як бы сам бачыш. Антибаза. Сегодня мы поговорим о женской красоте. Онлифанщице дали слово, она будет вести подкаст. И вы за это еще и заплатите. Ты ездишь в Португалию, фотографируешься на море. Типа, в чем твоя проблема, женщина? Вдова, это я. Какие есть плюсы у Господи, как уже синоним не матерно придумать слово «переб***». Нет никакого правильно. Мне стало все равно. Можно честно? Красота — это проклятие. Люблю больших, люблю бомбастых. Что мне обосраться теперь? А я ничего не делала, потому что я идеальна. Короче, girls, кайфуйте. Столько денег у нас нет. И комментарии пишите, это поддерживает И лайк нас. ставьте. И лайкайте. И но вообще хейт не пишите. Ну, можете писать, нам пофиг. Адразу бачна жанчын з нізкай самаацэнкай, якія спрабуюць максімальна зрабіць выгляд, што яны такія чуловыя, вайбовыя, смешненькія. Што ім похуй на хейт. Таму што, ну, калі чалавек... Ладно, я не хачу гэта нават тлумачыць, нахуя гэта першая чарга, блядь. Давайте просто глядзець і драчыць, не ведаю. Всем привет!
привет! Вы смотрите шоу «Женщины тяжелого поведения». Сегодня мы поговорим о женской красоте и как она меняется в эпоху соцсетей и интернета, и о женской публичности. Что она дает, что забирает, и с Она ничего не дает, только берет. каким хейтом женщины сталкиваются сегодня в соцсетях. Спойлер с большим. Наша сегодняшняя гость Елена Цапова, фотограф, ведущая, полчаса кардио, модель. Линочка, дорогая, привет. Hello. У нас много к тебе вопросов, точнее не у нас, а у подписчиц женщин тяжелого поведения, наших личных аккаунтов. Такого аншлага не было Это никогда. правда. Да, В это этот первая раз. передача, Серьезно? на которой нам столько вопросов прислали. Хорошо, что я не видела эти вопросы до того, как вы их цензурировали. Я, напевно, уже спать пойду. Доброй ночи. Я вас так само разважаю, блядь. Я ж не вытрымаю. Это Я думаю, я не пришла Добраніч, добраніч. бы. Это правда. Некоторые вопросы, дорогие дамы, спасибо, что написали. Нам пришлось объединять по темам, потому что прям очень много разнообразия. Начнем мы, конечно, с актуала. Я просто вижу уже первый вопрос. Ну, будем так вот прям по горячему. Как есть. Да? Интересует образ вдовы людей, цитирую. Лина продолжает Актуалочка. жить активной жизнью. Нет ли сомнений или опасений, что люди не поймут, что прошло слишком мало времени с момента потери любимого человека? Кажется, это будет первый раз, когда ты будешь обсуждать это в шоу. Да, я пришла к вам, потому что для меня это safe space. Я нигде еще это не говорила, никогда и ни с кем, кроме своего психолога, мне кажется, не обсуждала. Не знаю, у меня был вопрос такой. Первый раз меня это начало тревожить в феврале, когда я полетела к своей лучшей подруге в Италию. Прошло на тот момент чуть меньше 2 месяцев с момента смерти Никиты. И я это обсуждала, когда вернулась из поездки со своим психологом, потому что у меня был огромный вопрос на тот момент, как мне вообще себя позиционировать. Вот я была на виду, очень много контента, очень много фотографий, очень много нашего общего контента. И в какой-то момент занавес, и через 2 месяца условно нужно вернуться, как ни в чем не бывало. Я поняла, что эта история не про меня, что я буду писать о смерти, я буду говорить о смерти, из песни слов не выкинешь, да, вдова, это я, и я понимаю, что для общества, назовите тот факт, который не мэчится с моей внешностью, к сожалению, это он. Не мэчится, вот так. Слишком мало времени? Слишком мало времени, и я так понимаю, про активную жизнь это про то, что условно, 2 месяца прошло, ты поехала в какую-то поездку, Да. там пару месяцев прошло, ты начала ходить в гости, еще Знаешь, у через меня есть пару месяцев. ощущение, что у людей, которые задают такие вопросы, никогда недостаточно времени для окончания траура. Что бы ты ни делала в своей жизни после трагического события, для этих людей будет всегда преждевременно. Да, мы обсуждали, кстати, то, что у наших людей просто, в принципе, да, в культуре они не умеют, они не знают, как правильно скорбить, горевать. То есть вот это вот не проработано. Давайте еще зададим вопрос, что такое правильно ритарически. Гэтая дзяўчына злева, гэта Мэнтусава забыкновенное утро. Я ведаю. Просто нет никакого, правильно. Мне хочется просто Стыдно биться и головой больно. от стену. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Бублік заданаціў $3 і 3 відосы по другой, ніхуя сабе. Дзякуй за $3. Дзякуй за $3. Я сёння, блядь, ніводнага сказу не магу выдавіць сябе, не пачаўшы заікацца, нахуй. Яшчэ відосы такія, што можна абасрацца.
Так. Дзякуй, ты блять. Дзякуй, ты неверагодная. Давай, копируйся, блять, курва ебаная. Сука проклятая, блять. Наши люди не умеют правильно скорбеть, блять. Суки, блять. Опущенные нахуй слыяне. Яких земля, блять, носить нахуй. Так. Скажем, об'єднаємо эту одну. $3. Будем спадзявацца, што гэта цалкам замоўлена, таму што гэта грышарыкі. Дзякуй, ты просто выратаваў мой вечар. И мой стрым под конец. Так, тут у нас тайм-код 4.24. Я вымушаны гэта запісаць, каб не глядзець гэтай хуйні ні хвіліны, ні секунды даўжэй, чым вымушаны. Так. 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 Першае відэа гэта ў нас грішарікі. Темна сторона Ромашкової долини. Так, глядім. Мабыць, гэтае відэа нас аздаровіць і абудзіць ад гэтага, блядь, вечнага сну беларускага ютубу. Вось кажуць, блядь, адмаўляйцеся ад расійскай культуры. Нахуй, чытайце беларускае, слухайце беларускае, глядзіце беларускае. Вось мы паглядзелі беларускае, блядь, пізду. Лепей будзем глядзець пра грышарыкаў, якія пабудаваныя цалкам на мульце, блядь, з РФ. І мне паебаць. Я изгоняю плохие мысли. Ходят изыди. Что видишь на картиночке? Жертва Карыча. Бля. А ну это черный инквизитор. Какой инквизитор? Здесь даже нет черного цвета, только серый. Ладно. Кара небесная. Ну вот, за который... Не, сапраўды гэты контент нашмат лепей кладзецца на мою душу сёння. Хаця башка не перастала балець. Магчыма, гэта ад кафеіну, хуй ведае. Але прынамсі контент радуе вока. Открывается. Нам трэба яшчэ 1,5 гадзіны пратрымацца, хлопцы. Давайте цягнем лямку. Я разом з вами. Инквизитор. Мы все повинны чеботов wszystko obejrzeć, Harry. Дорогуша, ты уже 3-й сеанс за неделю. Давай дадим тебе успокоительного. Цианид? Цианид? Блять. Блять, Аник пропустил спочатку мимо вуха. Дорогуша, ты уже... Гэты контент ратуе душу, сапраўды. За неделю. Пасля відосу, блядь, з каналу женщины, якога там шкурнага поведения, нам трэба адмальваць наши грахи. Давай дадим тебе успокоительного. Цианид? Это вот транквилизаторы.
Мне падабаецца думаць, што данатар спецыяльна адбіраў сярод усіх серый грышарыкаў самыя лепшыя, самыя ахуенныя па вось проста прадакшане. Какая прекрасная ночь, не правда ли? Блять, убер-маргинал гуляя на гитаре. А вы кто? Вы черный инквизитор? Для тебя я могу быть кем угодно. Вы пришли за моей грешной душой, и я поплачусь за свои грехи, да? Было бы очень глупо с нашей стороны забирать душу столь красивой дамы. Тогда она покинет это место безвозвратно. А мы хотим, чтобы дама была вместе с нами вечно. А вы это о чем? Сколько раз мы приходили к тебе? Сколько раз мы открывали тебе наши чувства? И сколько раз ты нас отвергала? Наконец-то мы исправим это. Недоразумение. Мы станем... Ебать. с тобой. Ну пиздец, что это такое? На целую вечность. Сбудутся мечты десятков. Это так званый народ. Сильно не бойся. Больно не будет. Охуенно. Так, першае відэа мы глянулі. Дзякуй за відэа, ахуенна, падабайка. Про цыянід было гіперсмешна. Так. Так. Другі відос. Файл нумар 11. Втрачений сигнал. Грошарики. Секретний епізод. Так, ну давайте. Зачем же мы пошли в срез? Сейчас бы добрались спокойно и... Сдохли! Лось, мы ведь доверились тебе. Ты сам нас убеждаешь своим способом благословления. Поддался греху. Я думал, вам время не столь важно, и мы вместе встретим конец света в крайнем случае. А не попытаемся добраться как можно скорее. Время – самый главный враг. Особенно для покойных. Сделал дело, бродишь смело. Мы так долго бродили, что мы все на грани. Ничего, буря стихнет, и мы продолжим путь. Смотрите, кажется, мы пришли. Сколько ж здесь наследовано? Блять, хто не памятае, у арыгінальным мульце Ласяш ён бачыў лётаючы бутэрброд. Гэта просто адзін з самых шизофренічных эпізодаў смешарыкаў. Отойди, загорай. Бо у некаторым сэнсе Ласяш гэта сучасны Навальны. Або наадварот, хуй ведае. Можа, по легендам Прыдумайце якую-небудзь гістарычную паралель самі. библейским.
А? У нас совсем нет ествы. Ты забыл волшебное слово. Помилуй. Рацион. Да вы спятили. Чем, по-вашему, мы будем питаться? Там кто-то Крым ступает. Там кто-то обитает. Богом клянусь. Да. Походу у него злодеи бредни пошли. Может, помочь бедолаге? Думаешь, пора? А тут карацей будзе сцэна з фільму Сайкл. Ну, то бок адаптацыя. Так ты еще и грешишь в пост. Здесь есть чем поживиться? В этом месте точно должно хоть что-нибудь остаться. Блять, ён вуснамі агучваў крокі ласяша. Ахуйцельна. Гука прадакшн гэтай творчасці уражвае. У добрым сэнсе гэтага слова. Тебя предали. Ты ловушь. Либо ты, либо они. Выбирай. Согласно псу. С изъяснителем мне все известно. Чё? Какой изъяснитель? Божий. Просто отдайте пищу, и мы в миловании. Может, нам тебя на мясо пустить? Довольно ереси! Где еда? Бля. Ну, тухловато неяк, тухловато. Тут 4,5 хвіліни. Не сказаць, што было на што паглядзець, ці што паслухаць. Акрамя крокаў ласяша, агучаных вуснамі, якія перыядычна зрываюцца на пярдзёж вуснамі. Так. Гэта мы паглядзелі. Наступнае відэа. Грышарык, серія 12. Опівнічний годинник з каналу Гришарики. Глядім. Так, свадьба все на месте. Так, вот сюда вот, а потом... Ага, вот сюда нужно. Так, потом... А, нет, нужно вот так. А, нет, подождите. О, друг мой жестокий, я уже все подготовил. Вы ведь готовы проиграть свою душу? По вечерам мне вы так говорите про бильярд, поэтому вы будете играть в бильярд. Ну а если проиграете, то вы умрете.
Что скажете? Я так понял, друг мой рогатый, тот, кто выиграет, тот получает вечную жизнь. Ну, конечно. Но перед началом я покажу, на что я способен. Это так, для разогрева. Вот так и... Бья! 6-0 в мою пользу. Так что стоите, друг мой? Или не хотите потерять свое тело навсегда? Ладно, бог здесь не поможет. Ладно, давай ты. А то я что-то устал, видишь ли. Поздравляю. А у тебя прям руки мастера. Блять, это нібито агучана Базилевичем особисто. Слушай, а давай еще. Ну, а я... как же... ой, ёбаный. И напоследок... Отлично. Осталось мне тут только... Палец соскользнул. Как говорится, с кем не бывает. Чё? Ты мяч отбил? Отбил. Другие шары не задело. Так что очко. Дружище, такие правила у нас. Бля, чым гэта адрозніваецца ад арыгінальнага эпізоду? По-моему, тут просто чорна-белы фильтр накладзены. Теперь ты. Посторонись. И сколько это длиться будет? Не я эту игру организовывал. Поиграем и узнаем. Хи-хи-ха-ха. Хи-хи-ха-ха. Отлично, ты выиграл, но игра почему-то не закончилась. Послушай меня. Тихо, тихо. Мне Бог говорит, что я буду жить. Что нужно сделать, чтобы игра закончилась? У меня есть план. Я не зразумеў, што там быў засхаваны кадр, але выхопліваць яго не хочацца. Б. План Б? План Б. Что сделать, чтобы игра закончилась? У меня есть план Б. План Б? Гэта вось тая самая ахвяра Карыча. Рейвен. ВТФ. О, Аліза, прывітанне. Прывітанне. Глядзім клясыку. Сучасную, фактычна. Грышарыкі. Вельмі раю. Я раю табе правесці стрым, карацей, які будзе прысвечаны цалкам грышарыкам. Таму што табе ж грошы не данацяць за тое, каб ты глядзела відэа. Ты можаш іх і бясплатна глянуць. Просто запускаеш стрым, тыпу глядзім усе серыі грышарыкаў. І па чарзе, я думаю, ты зможаш. І гэта набрало б прагляды. І онлайн. Я б цябе сам зарэпосціў, калі б ты гэта застрыміла, і прыйшоў бы і наганяў пастаянна трафік, каб усе мае гледачы аселі ў цябе. Табе, ў прынцыпе, трэба зразумець, што жаночы стрымінг — гэта база. Што той факт, што ў беларускім ютубе няма, ну, ці там твічы, няма
беларускіх стрымерак гэта вялікая параза нашага інтэрнэту. Таму што у нас усе стрымеры мужыкі, і яны набіраюць нейкі ніштожны онлайн, а вось жанчыны яны маглі б набіраць разоў у 10 больш, калі б яны рабілі такія мілыя кавайныя стрымы па грышарыках. Колькі гадзін? Я не ведаю, колькі там гадзін, мабыць, на 1 гадзіну набярэцца паглядзець. Тут быў відос з усімі серыямі, вось ён паўгадзіны, потым яшчэ новыя выходзілі. Карацей, пад гадзіну, я думаю, будзе. Табе трэба звярнуць увагу. Ой, вось, а мы даглядзелі другую чаргу. Давайте, калі будзеце нешта замаўляць, замаўляйце. Калі не будзеце, то будзем разыходзіцца, таму што ў мяне і спіна, блядь, баліць. І, ў прынцыпе, хуёвіць сёння. А грышарыкі гэта, канешне, топ-тэма, але не сёння. То бок, ну, я калі заданаціце, я яшчэ пагляджу, але толькі па другой. У першую я не пайду глядзець жанчын строгого павядзення. Реально, я сёння не вывезу такі контент. Давайте як-небудзь потым. Сёння толькі другая. Калі будзе, калі не будзе, то ліваем. Так. Так, гэта мы паглядзелі. Можна прыбраць пакуль што. Выбачайце, сёння нешта няма настрою стрыміць. Ну і ў донатараў таксама гляджу, няма настрою данаціць. А гэта значыць, што стрым тухляк і трэба яго неяк скончваць хутчэй. Ну што, будзеце? О, так. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, давайте поглядим, што у нас там. Ідон Рігол, 4 доляры на відео по другі, яке хош. Окей, дзякуй табе вялікі за 4 доляры, ты неверагодны. Ну, давайте тады што-небудзь знойдзем на 20 хвілінак. Так. Открываем плейлист. Глядзець пазней. Я сабе тут, дарэчы, назахоўваў відосаў Анджэя Новака з каналу Zero пра Пілсудскага, пра Берута, пра Рыдза, Шмігуэго. Але гэта ўсё занадта доўга ідзе. Дарэчы, відос пра украінскіх герояў
Ось, професор Новак. Украина ма бухатерów, з których може бути думна также польска. Але гэты ўсе відосы яны па гадзіне ідуць. Гэта мы па другой цалкам не паглядзім. А кавалак глядзець неяк не хочацца. Пра Хойку відос таксама занадта даўгі. Так. Нядаўна пабачыў канал, называецца «Обыкновенный татизм». Падумаў, мабыць, чал нейкі крытыкуе лібертарыянства, крытыкуе Светава. Тыпу відос быў пра лібертарыянства. Апынулася, што гэта проста нейкі звычайны лібертарыянец Норміс. Стыдно и нічога больно. новага я не пачуў. Стыдно и больно. Опа. Стыдно и больно. Так. Ми ж сьогодні дивилися відос про українського героя. По третій клясику. Давай, по третій. Давай, по третій. Давай. Дякую за $1. Гэта у нас атрымліваецца 3 хвіліны 20 секунд. Дякую. Зараз паглядзім, што гэта такое. Пахом пра міксеры. Што ж ён там такое пра міксеры сказаў? Важнага. Пахом пра міксеры з каналу Влад Чиженков. Погнали. Вставляю слово Сергею Пахомову, художнику. Я что хочу сказать? Я хочу сказать одну вещь, очень важную. Сейчас начинается... Это митинг внука Елькина? В людях 100 идет. Многие люди сейчас берут, вместо того, чтобы резать, например, морковь, картофель, или сейчас продается баклажаны, ножами они скупают, начинают скупать миксеры. Идет это, потому что очень много увлечений идет насчет миксеров. Миксеры появляются сейчас, и молодые сорванцы, которые легкими стайками тут бегают по дворам, и там бегают сорванцы, и там, они тоже хотят миксер этот приобрести, чтобы перемешать все, как говорится, потому что нет, уже уходит эта традиция, тонкая традиция, когда ты берешь спокойно морковь, картофель берешь, баклажаны берешь, или берешь, например, еще это, и от морковки и берется, и зеленые там берет, и собираются дети, и старые люди собираются где-то на кухне, или если угодно вам, в кухонном, если угодно вам, в кухонном притворе, собираются люди и спокойно. Відео ніби неправильно захоплено. Бля. Да, похуй. Я ж тут нічого не спалю такого. Просто у відео нестандартний размер, памер. Потому что гэта на нейкі калькулятор было знято. Руками делаю все. От этого миксера пошла и микс-культура. Микс-культура нарезается в подпольных клубах, куда сейчас молодежь сходится. Посмотрите вокруг себя. У них лица уже от пива стали круглые, как луна. Потому что это пиво, это не только вода идет. Это пиво, оно с помощью миксера делается. И миксером этим все перемешивается. Перемешивают сейчас миксером такие вещи, любые. И в клубах подпольных перемешивается все. Идет перемешивание. Нет, мы сейчас спокойно. Ножик маленький. Вот поглядите Пахом, ён супраць перамешвання і за сегрегацию. Или есть сейчас ножи в продаже, побольше ножи есть, их надо и порезать как следует эти все дела, потому что сейчас идет замиксование миксеров. Порезать, потому что ломать не отрымается. Подпольно идет, да посмотрите вокруг на людей, у них уже в башке все перемешалось, у них в голове начинается шурумуру, у них в башке это все переехало, надо сказать всем, и медведю сказать, чтобы он, медведь отдал сало нам и дал лошадям, а сказать надо. Мне падабаецца, што як бы культура
свободы слова у Российской Федерации и высокая культура мітингу, яна як бы з толерантнасцю поставілася да пахома, ніхто не перабівае, хтосьці нават там апладысменты дае. Вось гэта я разумею. Сапраўды свабодны мікрафон. Отдали кости, из костей мы дом сделаем. Ну, насамрэч вайбы, вось як сядзіш гуляеш у ферму і Олег заходзіць у канфу. Прыкладна так я сябе і адчуваю. Обмажем дом перед миксером. Этот миксер, как только мне на картинке, я сразу убежал. Спасибо. Ну вот примерно то же самое было на каждом судебном заседании в Таганском суде в зале. Круто, дзякуй, дзякуй. Поглядели. Так. Давайте у другую. А, мне трэба было абраць відэа. Гэта занадта доўга. Што-небудзь яшчэ не на польскай мове знайсці тут. Бля, можем поглядеть видос про экономику Турции. Хочете? С каналу Fury Drops. Экономика Турции, чудо которого не было. И экономическая вера Эрдогана. Можем это глянуть. Яно там акурат трохи больш, чым 20 хвілінаў. Можна ўвесь відос паглядзець фактычна. Так, про эволюцию крабаў глядзелі ўжо. Ёсць нейкі відос з каналу Сэма Хайда про Індыю. Ёсць відос, які ідзе 17 хвілінаў з каналу Ігор Тышкевіч. А, дарэчы, у нас жа там былі грошы яшчэ ў фондзе, таму я магу якое-небудзь вялікшае відэа нават паставіць па другой. То бок, колькі там было? 0,83 яшчэ дадаткова. 4,83 по другой, колькі гэта у нас? Это 20 плюс 83 гэта колькі? Это 8 и 0,3 гэта колькі? Трэба зрабіць сабе калькулятор які-небудзь у Excel спецыяльна на такія выпадкі. Ладно, я зараз гэта не палічу, у мяне каша ў башке. Хай будзе просто 25 хвілінаў. Як быццам бы там цэлы даляр ляжаў. Так. Давайте закинем сюда.
Так. А чаго не польскую? Ну, я подозраю, што большасць карыстальнікаў у чаце і, ў прынцыпе, сярод гледашоў польскай мовы не ведаю. Яшчэ відос пра Турцыю, але ён занадта вялікі. О, яшчэ відос пра Турцыю. Блять, у мяне дохуя відосаў пра Турцыю, які я сабе закінуў. Але яны ўсе на польскай мове. Не, ну калі хочаце, я магу і на польскай паставіць што-небудзь. О, яшчэ ёсць відос пра Беларусь. Belarus Modern USSR Minsk Soviet Tour. Опа. Пра Менск не хочаце глянуць? Турцыя топ, Польша отстой. Гэта нейкі ангельскамоўны канал. Відос пра Менск. Так. Помнікі УПА ў Польшчы, таксама на польскай мове відос. Так, тут аўдыокніжкі, не хачу аўдыокніжкі ставіць. Так. Пішыце ў чаце, што паставіць. Я сам нават не ведаю. Ошибки Клима Жукова в обзоре Нового Завета. Ну, видос каналу Зера, это не цікаво, думаю. Хотя, ну, ракеты для Украины, вауы в Могильне, заробки лякажи и бандеровцы. Кунігаса. Не, я ставлю толькі відосы, якія ўжо знаходзяцца ў маім спісе, глядзець пазней. Кунігаса глядзець не будзем. Кунігаса я б ніколі не стаў глядзець у свой вольны час. Прабач. О, ёсць відос, які маргінал глядзеў на стрыме. Я, оказывается, яго таксама сюды дадаў. Але там 20 хвілінаў толькі. На ангельскай мове. Ладно, вы молчите нахуй, вам похуй, давайте я поставлю просто першае, што будзе адпавядаць часу і ўсё. Вось, будзе відос з каналу Кур'ер гістарычны. Называется «Як масонерія жунджіла Польску». Пагнали. Гэта не 25 хвілінаў, але 5 хвілінаў, калі што паглядзім яшчэ чагосьці. Так, трэба яго зноў абразаць правільна. О. Погнали. By pokonać algorytmy YouTube'a, polecamy podbicie tego materiału, łapki w górę i udostępnienia. Jeżeli nie chcą Państwo naszej zguby, to zachęcamy też do wpłat na Patronite, Buy Coffee czy zakupów w sklepie Wokulskiego. A tam nie tylko obrazy, mapy czy kubki, ale od niedawna również książki. Serdecznie polecamy.
W londyńskiej Oberży pod Gęsią i Rusztem 24 czerwca 1717 roku kilku mężczyzn zawiązało Wielką Lożę Anglii. Dała ona początek strukturze, która przez następne stulecia będzie pasjonować historyków, przerażać monarchów i kościół, a teorii spiskowych dostarczać aż do dziś. Masoneria odcisnęła swoje piętno na losach świata, w tym także Polski. Wolnomularstwo, od angielskiego free mason, czyli wolny mularz, wywodzi swą symbolikę ze średniowiecznych cechów budowniczych, murarzy i kamieniarzy, którzy wznosili gotyckie katedry. Kielnia, węgielnica, cyrkiel, świątynia Salomona. To rekwizyty i Wstydno i больно. Wstydno i больно. Так. Блять, чему яна не открывается? Мяне не адчыняецца. О, адчынілася. Так, Бублік заданаціў яшчэ 3 даляры. Спасылка па трэцяй ці па другой, галоўнае каб адразу. Так, што гэта такое, што? Колькі яно ідзе? Ой, блядь. А гэта з тайм-кодам? Ты спецыяльна з тайм-кодам даслаў, ці... Гледачы могуць звярнуць увагу, што... Так, ціха. Ты спецыяльна з тайм-кодам даслаў, ці... Мне трэба... Ад пачатку паставіць. З тайм-кодам, окей. Ну, па трэцяй гэта будзе 10 хвілінаў. Так. Добра. То бок глядзім мы гэта з 22:35. По 32:35. Дзякуй за донат. Ты неверагодны. Давайте. Відэо называется так, вы уже его бачите. Відэо называется «Беларусь. Проект цара Миколая 1. Гісторык Алесь Белы про красавцаў і будучыню Беларусі». З каналу Нехта Плюс. Бля, ну ты ж разумееш, што я зараз не змагу гэта неяк толкова адкаментаваць. Я ў задніцы, блядь, ментальна і фізычна. Ну ладно, паглядзім. Просто чаму б не паслухаць разумнага чалавека? Гледачы могуць звярнуць увагу, што я звяртаюся да вас, пан. Так звяртаюцца ў Польшчы, ва Ўкраіне. Так, і ў Літве. Я так само понос. І ў Літве так само. Во всех державах былой Речи Посполитой за выключением Белой Руси, Беларуси. А вось адкуль узнік гэты спадар і чаму пан яго так не любіць? Не люблю тому, что штучный, не люблю тому, что нетрадыцыйны, не люблю тому, что ён не звязаны з усімі гэтымі
неадчужальнымі правамі чалавека і грамадзяніна, якія караняцца ў слове пан. Так вось, ну, у нас же в Беларусі такая інтэрпрэтацыя слова пан, што гэта некі злы тоўсты дзядзька з бізуном, які ходзіць всіх лупіць. Так, вось накшталт таго, што мы зараз бачым на экране. Лупцуе, так? Размова спадара з панам, карацей. Клясыка. Вось. Ага, па гэты бок экрану яшчэ адзін спадар. Якому паны донатить. Это же такая, ну, карикатура, пародия. Якраз таки, у якой краіне ходят вот гэтые красавцы, там, ті, там, антилопы, як сказал бы Данелі в фильме Кінзадза, так? Які мають право безпакарана всіх лупіць, бо яны не паны, але якраз яны всіх лупцують. Якраз у Беларусі, де панов нема, да? Якраз там можна безпакарана, без всякого, что называется, закона. Аргумент. И там, иногда не до закона, а на самом справе там не до закона весь час лупцевать ни в чем не повинных и беззбройных людей. Это там, где панов нема. А в Украине там люди гибнуть за... Вось калі б панамі назваліся, то адразу ўсё памянялася. Не было ніякіх бы амапаўцаў, унутраных войскаў. За то, каб мець такі правы, ось, или два Польша, там якраз называюць грамадзяне адзін аднаго, так, называюць панамі. Яны все паны, так? Не то, что там есть паны, якія кагось там прывіляваны з бізунамі, там, ці з тым яшчэ. Там буржуазна-дэмакратычныя рэвалюцыі зрабілі магчымым то, што панамі сталі ўсе. Усе набылі грамадзянскія правы. Это ў Польшчы была нейкая буржуазна-дэмакратычная рэвалюцыя, ці я нешта згубіў? Это тое, што на Беларусі... У якія гады хацелася б пачуць? Не адбылося, і тое, да чаго большасць беларусаў на сённяшні дзень і не імкнецца. Вот што такое... Хаця можна сказаць, што пэўнай буржуазна-дэмакратычнай рэвалюцыі было паўстанне міжваеннай Польшчы, але гэта хутчэй сецесія, чым рэвалюцыя. Паны і вот што такое не паны. Як пан думае, чым тады свядомае адраджэнне падыгрывае лукашызм? Разумееце, беларускае адраджэнне пабудавала... Это такі утапічны сялянскі сацыялізм. Ён пабудаваны на тым, што можна вось такую ідылічную вёску архаічную, там яшчэ там не ведаю якога часу, ну сама меней 14 стагоддзя ці глыбей, што вось можна все грамадскае сімвалічнае жыццё грамадства пабудаваць вось на гэтых там, скажем, на гартанных спевах шчырых маці, вось на нейкіх там не ведаю заломах у жыцці, на нейкіх там вось архаічных аграрных рытуалах. Да, по-мойму, калі гаворка ідзе пра адраджэнне ў 90-е гады, гэта не кейс. У мяне тут, дарэчы, відос вылез справа пра антыкамуністычную левіцу з каналу Інстытуту народнай памяці, по-мойму, гэта канал. Я яго таксама сабе захаваю. І чаму не адбылася, не атрымалася у нас рэвалюцыя гэтая 20-го года, потому что яна фактычна не ставіла сабе мэты быць буржуазна-дэмакратычнай. Так? Тое, што, яе менавіта так тады і называлі асноўныя прыхільнікі Ціханаўскай, вось, напрыклад, Сяргей Чалы. Так і казаў, 20-й год гэта наша такая буржуазна-дэмакратычная рэвалюцыя. Таму чаму б і не. То бок, рабілі яе умоўныя айцішнікі, такія сярэдняя кляса, і яны менавіта так сябе і пазіцыянавалі. Так што ў нас вось карацей адбываецца барацьба за эканамічныя і дэмакратычныя свабоды. Буржуазна-дэмакратычная рэвалюцыя, чаму не? І лідары, паглядзіце, хто асноўныя. Банкіры, бізнесмены, айцішнікі, як я ўжо і сказаў, сярэдняя кляса. Людзі маёмыя, якія зарабляюць досыць добра і жывуць добра, але ім хочацца свабодаў дадатковых, каб людзьмі звацца. 2020 наш кастрычнік, 1917, так. This is our 1917.
у 19 стагоддзя. All pants must die. Гэта літаральна, дарэчы, лозунг 20-го года, хто не ведаў. Людзі выходзілі з плакатамі аб тым, што паны павінны знікнуць з нашай зямлі. Антыпанізм. Асноўная ідэя беларускіх мітынгаў, пратэстаў 20-го года. А у нас фактычна беларускае адраджэнне ідэалізуе 14 стагоддзе, там і такое ну, тым ліку. Беларускае адраджэнне фактычна, ну, як і польскае адраджэнне, фіксуе у нас феадалізм. І да чаго б не звярталася ці вось да гэтай як і польскае. сялянскіх. Ну, феадалізм гэта ў прынцыпе марксісцкая тэрміналогія. То бок тут, канешне, Алесь Белы выдае ў сабе саўка, старую савецкую залупу. Таму што карыстацца тэрмінам феадалізм у 26-м годзе не іранічна, гэта крынж. Не было ніякага феадалізму, у прынцыпе. Феадалізмам называўся спецыфічны строй у Францыі вось самім Марксам. Акрамя як у Францыі нідзе больш ніякага феадалізму не было. Таму што сістэма палітычная Францыі і сістэма палітычная ВКЛ і Польшчы, кароны польскай, гэта абсалютна не звязаныя рэчы, яны фундаментальна па-рознаму былі пабудаваныя. То бок, ну, Францыя гэта... Ну, дарэчы, я канкрэтна не ведаю, што назваў феадалізмам Маркс. Тут я магу памыляцца зараз. Не буду спекуляваць, я не настолькі шару за канкрэтна марксісцкае тлумачэнне слова феадалізм. Наколькі я магу судзіць, пад феадалізмам разумеецца, у прынцыпе, уся сукупнасць арыстакратычных рэжымаў, у якіх улада пераходзіць у спадчыну. Проста, ну, праблема ў тым, што яна па-рознаму можа ў спадчыну перадавацца. У некаторай ступені можна сказаць, што нават сучасныя дэмакратычныя сістэмы гэта таксама сістэмы з перадачай улады ў спадчыну, таму што грамадзянін нараджае дзіцяці, і гэтаму дзіцяці не патрабуецца ніякіх дадатковых тэстаў для таго, каб зрабіцца грамадзянінам. Гэта проста грамадзянін ад нараджэння. А што такое грамадзянін? Грамадзянін гэта чалавек, які валодае выключнымі грамадзянскімі правамі. У тым ліку правам голасу на дэмакратычных выбарах. То бок, такім чынам ён валодае такім маленечкім, але кавалкам улады. Чаму б і не? Вядома, гэты кавалачак значна меншы, чым у шляхты якой шляхцюка з 16-15 стагоддзя. Але тым не менш, гэта такая ўлада эгалітарызаваная, рассеяная, але яна таксама перадаецца ў спадчыну. Таму з гэтага пункту гледжання дэмакратычныя рэжымы таксама можна разглядаць як феадальныя, калі мы менавіта прынцып перадачы ўлады робім крытэрыем асноўным. Так. Агулам сістэма стасункаў паміж так званымі панамі і сялянамі яна была непадобная. Яна была значна лепей зафіксаваная правам, і хлоп быў суб'ектам гэтага права. Чаго, наколькі мне вядома, у Францыі не існавала. Да якога-небудзь рыцарскага руху... Хаця, з іншага боку, не той, каб я шмат ведаю пра Францыю. Так ці іначай, феадалізм тэрмін занадта абагульняючы і выкарыстоўваецца выключна марксістамі. Можна ўжо дайсці. Ну, як, выкарыстоўваецца ён не выключна марксістамі, але прыдуманы быў у марксісцкай школе, і калі хтосьці ім карыстаецца не будучы марксістам, то, безумоўна, ён выдае проста сваю неадукаванасць. Так, 2020 гэта я чытаў.
2020 сыход паноў на нябёсы. Так. Гэта стабільна феадальныя адносіны ў грамадстве, так? Нават калі ёсць паны, то гэта прывілеяваная каста красавцаў, спадчынная каста. Ну, гэта просто крынж. То бок перакладаць умоўную феадальную, назовем яе так, арыстакратычную сістэму з сярэднявечча на сучасныя умовы, казаць, што постсавецкая дыктатура гэта тое ж самае, што монархія, якая будавалася на абсалютна іншых каштоўнасцях, дзейнічала па абсалютна іншых механізмах, асабліва калі мы кажам пра такую монархію, як у Рэчы Паспалітай. Ну, я нават не ведаю, ці варта гэта тлумачыць. Ну, Лукашэнку, па-першае, яго абралі дэмакратычна ў 94-м. Там не разумею, у чым прэтэнзія, як бы. Гэта цалкам сабе дэмакратычна абраны прэзідэнт, які потым сабе просто даў сам сабе выключныя паўнамоцтвы, зноў ж такі, праз плебісцыт. Тое, што гэты плебісцыт быў нелегітымны, што ён быў падроблены, што вынікі былі несапраўдныя, гэта вы ўжо самі можаце плакацца. Плебісцыты, яны заўсёды так працуюць у руках дыктатара. Таму што найлепшы, найэфектыўнейшы інструмент дыктатара гэта плебісцыт. Заўсёды можна абаперціся на нейкую масу людзей, якая не мае магчымасці масава выказацца, і сказаць, што ты з'яўляешся правадніком іхняй волі. Паказаць нейкія лічбы, якія не маюць ніякага дачынення да рэальнасці, і такім чынам зрабіцца легітымным у вачах зноў ж такі той же самай большасці, таму што кожны будзе думаць, што грамадства вырашыла, я ж не стасуюся з кожным чалавекам у гэтай краіне. Так, ніхто сярод з маіх знаёмых не галасаваў, але мае знаёмыя гэта не ўся краіна. Заўсёды можна просто ўвесці людзей у зман, распавёўшы ім, што насамрэч народ прагаласаваў так. Адной з асноўных каштоўнасцяў монархіі у Рэчы Паспалітай была свабода, шляхецкія вольнасці. Людзі за гэтую свабоду ваявалі і паміралі. Часта сяляне з маскоўскага княства беглі у Рэч Паспалітую, таму што умовы працы былі лепей, стасунак да сялянаў лепей, ты з'яўляешся суб'ектам права, а не звычайным рабом. Ёсць адпаведныя суды, законы, якія дазваляюць табе бараніць свае правы. Ёсць пэўная культура стасункаў паміж панамі і халопамі, таму што пан, нягледзячы на тое, што ён тэарэтычна мае права забіць сваю прыватную уласнасць у двухкоссе, ён гэтага не зробіць, таму што яму гэта не карысна, таму што ён літаральна вымушаны плаціць за гэта штраф, і таму што гэта лічыцца непрыстойным у шляхецкім коле, і ты, калі будзеш забіваць сваіх сялянаў, зробішся ізгоем, зробішся аўтсайдерам у коле шляхты, а гэта азначае, што твая шляхецкая, твая палітычная і вайсковая кар'ера хутчэй за ўсё пойдуць на дно. Параўнайце гэтую сістэму стасункаў з сучаснай Беларусю, дзе любы мент, любы сілавік можа забіць чалавека і не панесці за гэта абсалютна ніякага пакарання, пры тым, што яны абодва валодаюць адным і тым жа статусам па законе, яны ўсе грамадзяне Беларусі. Закон не дзейнічае, як сказаў сам Белы. У Рэчы Паспалітай закон дзейнічаў. Былі інстытуты, якія намагаліся гэты самы закон, выкананне гэтага самага закону забяспечыць. Вядома, сярэднявечная дзяржава, яна не магла забяспечыць выкананне гэтых законаў па ўсёй сваёй тэрыторыі, проста
ну, што вынікала з самой арганізацыі грамадства. Яно было дэцэнтралізаваным і у якую-небудзь перць суддзя Рэчы Паспалітай ці там ВКЛ, не ведаю, ці там быў нейкі суддзя агульны на Рэч Паспалітую, але былі лякальныя суддзі дакладна. Не ў кожную задніцу свету суддзя мог залезці са сваім правам. Я ўжо не кажу пра адсутнасць паліцыі. Фактычна гэта такое грамадства, якое кіруецца сваім жа войскам, шляхтай, якое і жнец, і хуец, і на дудзе смалец, якое кіруе краінай, ваюе і галасуе. Танная маніпуляцыя. Гэта вось як да мяне ў чаце прыходзяць і кажуць: блядь, Маргінэс, ты ж монархіст, чаму ты не падтрымліваеш Лукашэнку тады? Ён жа літаральна монарх. Ну, праблема ў тым, што Лукашенко не монарх. І монархісты, яны акурат і баяцца, яны акурат і выступаюць за монархію, таму што яны баяцца такіх людзей, як Лукашенко. Просто нейкіх ебанутых салковых дыктатараў, якіх народ абярэ на агульным плебісцыце, і з гэтым ніхуя нельга будзе зрабіць. Таму што ў дэмакратыі воля народа ўспрымаецца вышэйшай, ну чыста на ўзроўні пафасу, на ўзроўні таго, як гэта працуе на практыцы, успрымаецца вышэйшым за закон. Так жа, як гэта было ў выпадку. Вось Беларусь гэта класычны прыклад заняпаду дэмакратыі. Просто у нас заняпад дэмакратыі адбыўся досыць хутка, з паскоранымі тэмпамі, ну, ў прынцыпе, як і ўсё адбываецца ва ўсходняй Еўропе. Таму што літаральна быў праведзены плебісцыт, вось калі гаворка заходзіць пра дзяржаўныя сімвалы па законе беларускім, не па канстытуцыі, а там па крымінальным кодексе, здаецца. Нельга было праводзіць выбары, якія тычацца нацыянальнай сімволікі і пытанняў вышэйшай дзяржаўнай важнасці. Тым не менш, выбары былі праведзеныя, на закон усім было похуй, галоўнае правесці выбары, і калі ты маеш вынік выбараў, які цябе падтрымлівае, ты можаш сказаць: народ выказаўся так, а ў Канстытуцыі напісана, што асноўнай крыніцай улады з'яўляецца народ. З літарай Т на канцы. У нашым выпадку. Адпаведна, неважна, што там напісана ў якім кодексе, мы павінны прыслухоўвацца да волі народа. Гэта тое, як Лукашенко прыйшоў да ўлады. Гэта тое, як ён сваю ўладу ўвесь час утрымліваў да 2020 году. Нічога падобнага вы не сустрэнеце ў рамках Рэчы Паспалітай, таму што агульных выбараў не праводзілася. Не было агульнага выбарчага права. Выбарчым правам валодала досыць невялікая колькасць насельніцтва. Калі Коля прыйме ў спадчыну РБ і ўсе выбары будуць скасаваныя, тады Коля будзе монархам па маянезу? Дык гэтага ж не будзе. Просто. Ну окей, ну калі б гэта было, то можна было б падумаць. Але Лукашенко ўсімі сваімі дзеяннямі паказвае, што гэтага не будзе. Таму што ён спецыяльна вывозіць ўсю сваю уласнасць, якую ён напіздзіў, усе свае грошы у якія-небудзь арабскія эміраты і іншыя залупы свету. Таму што ён не верыць у тое, што яму ўдасца здзейсніць транзіт улады. І ён хоча, каб у ягоных нашчадкаў былі грошы. Адпаведна, ён іх захоўвае не ў Беларусі, таму што ён не верыць у тое, што Беларусь у прынцыпе застанецца нейкім суб'ектам палітычным. А монарх у класычным разуменні гэта чалавек, у которага ў ягоным жыцці няма нічога, акрамя яго уласнай краіны. Гэта ягоная як бы прыватная уласнасць, і калі ён апыняецца па-за ёй, ён губляе ўсю сваю суб'ектнасць. То бок ён можа не згубіць гэтую суб'ектнасць, калі ён з'яўляецца
дыпламатам на нейкіх перамовах, але калі ён выедзе як бы адмовіцца ад сваёй краіны, вось як Мікола Лукашенко ў гэтым прыкладзе, ён адмовіцца ад сваёй краіны, ён страціць усё, яго можа забіць любы у любой іншай краіне свету. Таму што адзінае, што надавала яму высокі статус, была ягоная ўласная краіна. І колькі б грошай у яго не было, гэтыя грошы спіздзілі б і яго б накуканілі. І ебалі потым у задніцу. А тое, да чаго рыхтуе сваіх дзяцей Лукашенка, гэта да таго, што яны не будуць жыць у Беларусе. Вось. То бок, зноў ж такі, адным з асноўных матываў монархіі з'яўляецца падрыхтоўка менавіта што наступнага пакалення да ўлады ў краіне. То бок, праходзіцца добрая адукацыя, прызначаюцца добрыя настаўнікі, чалавека вучаць асновам эканомікі, вучаць асновам ваеннай справы, чалавека вучаць нейкай сельскагаспадарчай арганізацыі працы, вучаць катацца на кані, навучаюць мовам, навучаюць літаратуры, ну, такім высокім шляхетным рэчам. Музыку выкладаюць, тэатр паказваюць. У Лукашэнкі нібыта ўсё гэта ёсць, так, у малодшага, у Міколы. Але, як мы бачым, адукацыю едзе атрымліваць у Кітай або ў Рашку. Грошы вывозяцца за мяжу, не ў Беларусе. Палітычная адукацыя, яна як бы не была абраная з мэтай, каб зрабіць яго потым палітыкам. Ён там нейкі біёлях ебаны. То бок, хутчэй за ўсё, сам Мікола Лукашенко, ён ніхуя не хоча быць прэзідэнтам. Ён хоча здрыснуць з гэтай краіны і жыць потым на бацькіны грошы недзе за мяжой. Да чаго яго і рыхтуе ягоны баця. Усімі гэтымі адукацыямі, вывучэннем моваў, спансаваннем ягоных замежных паездак і гэтак далей. У прынцыпе, калі глядзець на класычныя монархіі, то адказ на твоё пытанне будзе не. Нават калі ён перадасць уладу ў спадчыну, які б такі прыклад з гісторыі прывесці. Бля, я прывёў бы ў прыклад Сінгапур, але ў Сінгапуры, блядь, хтосьці мог бы сказаць, што там сапраўды дзейнічае монархія. Чаму б і не? Таму што там таксама сын Лі Куан Ю, нягледзячы на тое, што яго фармальна абралі, ну просто фактычна можна сказаць, што Лі Куан Ю перадаў свайму сыну ўладу ў гэтай краіне. Ці з'яўляецца гэта монархіяй у такім выпадку? Ну, Лі Куан Ю. Ну так, Лі Куан Ю абралі дэмакратычна, калі так падумаць. Ну, то бок не, я б гэта не назваў монархіяй. Цябе абіраюць дэмакратычна, потым ты проста ствараеш сістэму перадачы ўлады, гэта вось як ёсць практыка ў ЗША, калі там цэлыя сем'і засядаюць у Сенаце. Ці гэта монархія? Не. Просто чалавечая прырода такова, што мы схільныя давяраць сваім дзецям у большай ступені, і дзеці яны схільныя давяраць сваім бацькам, у тым ліку у выбары іх, ну, часамі, прынамсі, досыць часта гэта бывае, што давяраем сваім бацькам у выбары нашай прафесіі ўласнай, таму што мы проста глядзім на бацькоў, і калі яны ў сваёй прафесіі паспяховыя, мы хочам быць на іх падобнымі. Вось, то бок у Сенаце засядаюць цэлыя сем'і гэтых самых палітыкаў, нягледзячы на тое, што фармальна нібыта монархія не дзейнічае, але мы такія выпадкі сустракаем. І ў рэспубліканскіх Падняліся? Паляныця? Падняліся? Паляныця? Паднялыця? Полындвыця? Падняліся?
Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Падняліся? Добра, падняліся, здаецца. Так, на чым я скончыў? То бок мы маглі б усё гэта назваць манархіямі. Просто тады тэрміналогія згубіла б сэнс. Гэта, дарэчы, тое, пра што я казаў з самага пачатку. Сам факт перадачы ўлады яшчэ не сведчыць аб манархічным ладзе. Таму што элементы гэтай самай перадачы ўлады ў спадчыну яны застаюцца у іншых палітычных сістэмах, такіх як дэмакратыя, рэспубліканізм, любыя. Проста таму, што гэта частка чалавечай прыроды. Але манархія, яна палягае не толькі на перадачы ўлады ў спадчыну. Гэта яшчэ і пэўная культура стасункаў, якая носіць саслоўны характар. То бок, што такое манархісцкае грамадства? Гэта грамадства з падзелам на саслоўе, у якім перадаецца ў спадчыну не толькі ўлада, але і іншыя цікавыя статусы. Ты вось селянін, ты перадаеш у спадчыну свой статус селяніна сваім дзецям. Ты мешчанін, ты перадаеш сваім дзецям статус мешчаніна. Пры гэтым не тое, каб забараняецца асабліва пакідаць сваю касту, калі ты проста маеш дастаткова грошай і ўплыву. Ну, прынамсі, так гэта дзейнічала ў Рэчы Паспалітай. Калі заможны селянін мог, у прынцыпе, прэтэндаваць на тое, каб звацца мешчанінам. Там духавенства таксама перадавала свой статус у спадчыну. Ці нешта падобнае мы назіраем у Беларусі, у КНДР, у Сірыі, у Злучаных Штатах. Не, ніхуя. Там усе роўныя грамадзяне. Там няма кастаў. Думаю, зараз якія можна яшчэ крытэрыі манархіі дадатковыя прыдумаць. Ці варта яшчэ дадаваць нешта, акрамя як саслоўнай структуры? Ну, можна дадаць, што саслоўная структура гэтая павінна ўзнікаць сама сабой, а не ўсталёўвацца зверху нейкім загадам чарговага ебаната-дыктатара. То бок, любое саслоўнае грамадства гэта такая своеасаблівая сацыяльная дамова. Калі частка грамадства, напрыклад, абірае сабе рамесніцтвам вайну, іншая частка робіць зброю для гэтай вайны, другая частка робіць для гэтай вайны нейкае вырабніцтва харчоў, працуе на поле, там трэцяя частка служыць у такім прапагандысцкім міністэрстве, так яго назовем, працуючы духавенствам. То бок, гэта ведаеце, такі гарманічны механізм,
у якім кожны займаецца тым, што ў яго найлепш атрымліваецца, а найлепш у яго гэта атрымліваецца, таму што ён нарадзіўся ў сям'і людзей, якія гэтым займаліся пакаленнямі. Нічога падобнага мы не назіраем ані ў Беларусі, ані ў Кітаі, ані ў Паўночнай Карэі. Плюс да ўсяго эгалітарныя сістэмы па тыпу тых, што дзейнічаюць у Беларусі і КНДР, яны вымушаюць пастаянна, нягледзячы на тое, што фактычна гэта дыктатура, яны вымушаюць пастаянна спасылацца на волю народа і гэтаму самому народу патакаць розным чынам. Ну, мабыць, вот, окей, добра, Беларусь і КНДР, гэта, мабыць, не найлепшыя прыклады гэтага. Не ведаю, адразу ў галаву прыходзіць прыклад з Цэзарам, але гэта старажытная гісторыя, гэта не цікава. У рамках наших развагаў. Да, Лукашенко той же самый, насамрэч, добры прыклад. Менавіта ў 90-е гады, калі ён вёў сваю палітыку па вяртанні да СССР. З аднаго боку, гэта быў вынік таго, што ён сам савецкая залупа, а з іншага боку гэта тое, чаго хацела грамадства. І нават калі б гэта рабіў не Лукашенко, а Кебіш які-небудзь, ці Шушкевіч, яны былі вымушаныя пайсці на паваду у плебса, тым самым праводзячы сваю аўтарытарную палітыку з апраўданнем воляй народа. Тое ж самае робіцца неаднаразова ва ўсялякіх таксама дэмакратычных краінах Еўропы, у которых для таго, каб знаходзіцца ва ўладзе, трэба перыядычна людзям даваць халяву, каб яны цябе падтрымлівалі. У той час, калі б у цябе не было фармальнага інстытуту дэмакратыі, ты мог бы проста не займацца лішнім папулізмам і будаваць паспяховую эканоміку, паспяховую палітычную сістэму, не аглядаючыся пастаянна на меркаванне людзей некампетэнтных. Вось як у Польшчы, напрыклад, з усялякага роду сацыяльнымі праграмамі. Калі людзям можна проста раздаць грошы, і яны на нейкі час забудуць пра іншыя палітычныя абяцанні, на якія іх наябалі. Гэтым усім не характарызуюцца монархіі. Толькі хіба што познія монархіі, калі сапраўды пачаліся росты нацыянальных усялякіх рухаў і зрабілася модным абапірацца на так званы народ. Нават у расійскай імперыі такое было, што цар абавязкова павінен быць любімчыкам насельніцтва. У незалежнасці ад таго, праводзіць ён слушную палітыку ці неслушную. І Лукашенко гэтым хварэе ў тым ліку, таму што яму важна, каб прынамсі у тых медыя, якія ён яшчэ не пазачыняў, ён выглядаў бацькай нацыі і ратаўніком дзяржавы. Я думаю, ён так сябе і бачыць. І ягоны нарцысізм, ён яшчэ яго прымушае пастаянна гэтую ранку кавыряць. Каб людзі, якія крычалі яму «Уходзі» на МЗКТ ў 20-м годзе, яны яго рэальна полюбілі. Ёсць кнут, але ёсць і прянік у лукашэнкаўскай сістэме. І людзі, якія абралі застацца ў краіне, будаваць там сваё жыццё на гэты самы пранік, на гэты пернік, і купіліся. Ну, я сумняюся, што на гэтым свеце існуюць людзі, якія любяць
жраць выключна гаўно, калі мы не кажам пра Індыю. Усё ж таки трэба прапанаваць грамадству нейкую сістэму, нейкую сацыяльную дамову. І гэтая самая дамова, яна дзейнічае ў Беларусі. І народ, у прынцыпе, задаволены. Вось, не трэба думаць, што Лукашенко кіруе ў Беларусі пасля 20-го году выключна на рэпрэсіях. Гэта не зусім так. Значная частка людзей проста змірылася. У гэтым, дарэчы, асноўная памылка Лукашэнкі, але, магчыма, яго да гэтага вымушае Пуцін. Таму што ў гісторыі Беларусі яшчэ не было такога моманту, каб цэлых, у сучаснай Беларусі, каб цэлых 6 год пасля масавых пратэстаў праходзілі затрымкі, людзей саджалі за ўсялякую хуйню, якую яны зрабілі проста па дурасці, часта нават не маючы на ўвазе нечага дрэннага для Лукашэнкі, не жадаючы яму палітычнай смерці. Гэтыя людзі працягваюць затрымлівацца. І я раблю выснову, што гэта робіцца менавіта тымі самымі прарасейскімі сілавымі структурамі, якія мы сёння ўжо абмяркоўвалі. Губазік, КДБ, якія Лукашенко кантралюе не ў поўнай ступені. Таму што калі б рэпрэсіі спыніліся, то насельніцтва таксама змірылася б з гэтым, як яно змірылася і ў 17-м годзе, і ў 20-м годзе, і раней. Таму што немагчыма бясконца быць незадаволеным, гэта таксама частка чалавечай прыроды. Мы звыкаемся да любой хуйні. Так нас адпіздзілі, але пры гэтым, калі нам абяцаюць у будучыні нас асабліва не затрымліваць, мы пабачылі, што можа быць у выніку асаблівай актыўнасці палітычнай, мы бачылі, што сталася з нашымі палітычнымі лідарамі, мы так не хочам, калі ласка нас прабачце, і мы больш так не будзем. Вось так мысліць большасць насельніцтва. Вось, я ўжо не памятаю, да чаго я гэта ўсё казаў. Давайте лепей відэа паглядзім. Не ведаю, чат пусты, мне ніхто не апануе, навошта я працягваю гэтую тэму мусоліць. Ранней шляхты, якая мае все правы, а іншыя іх не маюць. Вось я думаю, што... Зноў ж такі, звярніце ўвагу пра перадачу ўлады ў спадчыну. У Рэчы Паспалітай ўлада перадавалася менавіта па такім прынцыпе, які я заўважыў для дэмакратыі. То бок улада, яна перадаецца не ад монарха да свайго сына монарха, яна перадаецца ад шляхціча, які валодае выключнымі правамі, свайму сыну, не ведаю, ці жанчыны маглі галасаваць, або дачцы. Па-мойму, жанчыны нейкім чынам маглі паўплываць на палітычнае жыццё, але прынамсі сын дакладна. Сын дакладна. І гэта таксама сістэма, у якой улада перадаецца ў спадчыну. Проста гэта не эгалітарная сістэма. Гэта сістэма элітарная, сістэма іерархічная, саслоўная. Гэта таксама важна падкрэсліць. Іначай у нас усе сістэмы улады у свеце будуць арыстакратычнымі. Зноў ж такі, гэта не тая арыстакратыя, за якую выступаюць монархісты. Важна разумець. То бок, вось гэтая самая арыстакратычная сістэма ў Рэчы Паспалітай, яна хутчэй нагадвае такую абмежаваную дэмакратыю. Раджэнне, ідэалізуючы вось гэты сялянскі менталітэт. Але важна таксама адзначыць, што ніякага агульнага монархізму няма, так жа як няма ніякага агульнага феадалізму. Кожны лакальны монархізм, ён своеасаблівы. А ёсць грамадства, якім у прынцыпе не характэрны монархізм і ніколі не быў. Ну, скажем, Злучаныя Штаты. Можна іх такімі назваць. Хаця там былі свайго часу пэўныя ідэі, каб зрабіць пасаду караля ў Злучаных Штатах, але ад гэтай ідэі адмовіліся. Ось, ну, чаму б і не.
У іх такая вось свая традыцыйная сістэма. Монархізмам гэта назваць складана, то бок монархізм акурат, выбачаюсь, мне трэба вадзічкі наліць. Монархізм-то акурат, ён быў бы для Злучаных Штатаў такой, ведаеце, прагрэсівісцкай мулькай. Таму што дзіўна было паводзіць нейкую пасаду монарха у грамадстве, у которым гэтай пасады ніколі не існавала. Ну і больш за тое, монархісты сучасныя, яны як бы не тое, каб выступаюць за тое, каб знайсці нашчадка якога-небудзь караля, шляхты і даць яму ўладу. Таму што зноў ж такі гэты інстытут быў знішчаны ў значнай колькасці краінаў, і мы не можам проста ўзяць і усталяваць яго, таму што гэта будзе не традыцыйным рухам з нашага боку, гэта будзе проста зноў ж такі нейкі мадэрнізм. Гэта бы не адрознівалася нічым ад гуйцельных ідэяў сацыялізму, нацызму, якія таксама прадугледжвалі нейкія мадэлі абмежаванай дэмакратыі. Гэта быў бы крынж, гэта была б нейкая фашысцкая дыктатура сапраўды. Вось, таму монархісты, яны хутчэй спрабуюць кіравацца каштоўнасцямі, якія былі характэрныя для гэтых грамадстваў, таму што яны лічаць, што гэтыя каштоўнасці найлепей, скажам так, даюць выраз той ці іншай папуляцыі, яны яе лепей раскрываюць. То бок у рамках Рэчы Паспалітай гэта традыцыя там гонару, вольнасці, незалежнасці. У Расійскай Федэрацыі гэта, ну, это у Расійскай імперыі там раней княстве, царстве, хуярстве. Гэта каштоўнасць самадзяржаўя, каштоўнасць там бацькі, блядь, цара нахуй, імператара, які ходзіць пад Богам і гэтак далей. То бок маліцца на нейкага федараса, блядь, які сядзіць у Крамлі. Вось гэта каштоўнасці такія монархісцкія, якія найлепей раскрывалі расійскую папуляцыю. Там у заходняй Еўропы свае фішкі ёсць. Там вальнейшыя былі сістэмы, чым у Рашцы, але аўтарытарней, чым у той жа Польшчы і ў нас. Не гэтак далей. Там у азіятаў свае монархісцкія сістэмы, якія іхнія папуляцыі раскрывалі найлепей. То бок, монархізм у сучасным сэнсе гэтага слова, ён не пра тое, што трэба вярнуць монарха, знайсці нашчадка ці абраць новага караля. Гэта хутчэй пра каштоўнасці, якія кіравалі сярэднявечнымі грамадствамі, якія фармаваліся добраахвотна і натуральным чынам як бы на кантрасце з сучаснымі дэмакратычнымі дзяржавамі, якія часта фармуюцца імгненна на аснове нейкай ебанай рэвалюцыі ці сецэсіі, і у которых усталёўваюцца палітычныя сістэмы, якія былі проста ўзятыя з галавы, проста таму, што камусьці так падабалася. Прымаецца там канстытуцыя, ахуюцца, правы надаюцца ўсім грамадзянам, у незалежнасці ад таго, што ў гісторыі як бы у нас няма асабліва прыкладаў, калі такія сістэмы праіснавалі б больш за 300 год. У адрозненне ад сістэмаў монархічных. А ёсць вёскі Дугіна, о так, у нататках федэралістаў Вашыка хацелі каралём бахнуць, бо прэзідэнт гэта новае і было стромна троху. Вось, бачыце, то бок, айцы-заснавальнікі былі мудрымі людзьмі, яны апасаліся занадта радыкальных рэформаў. Ну і ў значнай ступені ЗША яны такія ахуіцельныя не дзякуючы іхнім дэмакратычным інстытутам, а насуперак ім, таму што рэформы, якія пачалі прымацца пад уплывам сацыялізму і там проста звычайных дэмакратычных рухаў, ці назовем іх мадэрністкімі, таму што так, з аднаго боку гэта нейкая там буржуазная дэмакратыя, з іншага боку гэта сацыялізм, з трэцяга боку гэта фашызм, камунізм, рознага кшталту такія мадэрнісцкія ідэалогіі.
А Злучаныя Штаты яны абапіраліся доўгі час на традыцыі манархісцкія і рэспубліканскія. Зноў ж такі рэспубліка яна з'явілася не ў Францыі ніякай абосранай, а рэспубліканскія традыцыі жылі яшчэ ў перыяд Рымскай рэспублікі. І гэта тыя традыцыі, якія паўплывалі на традыцыю еўрапейскага права і ў тым ліку вось на традыцыі права амерыканскага права і ў прынцыпе палітычнай сістэмы. І таму, скажам, у ЗША па сённяшні дзень захоўваюцца усялякія старыя меры, якія былі скасаваныя, ну, імперскія меры, якія былі скасаваныя, я маю на ўвазе меры фізычныя, тыпу там гэтыя мілі, блядь, фунты і гэтак далей, якія былі скасаваныя ўжо ў самой Брытаніі, але ўсё яшчэ дзейнічаюць у Злучаных Штатах. І, як я і кажу, дэмакратычныя рэформы яны пачаліся толькі ў 20 стагоддзі і праводзіліся яны пад уплывам камуністычных рэжымаў, і гэта людзі, якія праводзілі гэты так званыя New Deal, New Big Deal, гэта былі людзі, вось як Рузвельт, якія хацелі, блядь, застацца на трэці тэрмін прэзідэнцтваваць, таму што, я нагадваю, да Рузвельта была проста добрая традыцыя ў прэзідэнтаў ЗША, якая не фіксавалася ні ў якіх законах, добрая традыцыя аб тым, што больш за 2 тэрміны кіраваць гэта неяк непарадачна. Трэба проста ведаць меру, трэба ведаць, калі сысці, і, уласна кажучы, сысці. Толькі пасля таго, як Рузвельт захацеў застацца на трэці тэрмін прыйшлося спецыяльны закон уводзіць. Вось, то бок, першы прыклад гэта тое, як працуюць грамадствы манархісцкія, якія заснаваныя ў першую чаргу на традыцыі і добрай волі, а не на паперцы ебанай. Вось. А дэмакраты яны дзейнічаюць па прынцыпе, блядь, на паперцы туалетнай было напісана нахуй. І неважна, ці сапраўды гэтая паперка адпавядае рэальным існуючым у грамадстве стасункам, ці не. То бок, вось мы увядзем канстытуцыю, якая павінна захоўваць свабоду слова і правы грамадзянаў. А ў нашай краіне свабода слова і правы грамадзянаў яны ніколі не шанаваліся. То бок, трэба правесці нейкую працу дадаткова, мабыць, каб гэта змяніць, і працу ніхуя не простую, працу, якую хутчэй за ўсё прыйдзецца праводзіць праз пакаленне, і праводзіць яе іншымі метадамі, акрамя як аўтарытарнымі. Ну, мне асабіста складана ўявіць сабе, як гэта можна ў прынцыпе. Добра, я мог бы зрабіць яшчэ там, распавесці, чаму менавіта аўтарытарна, нягледзячы на тое, што нельга чалавека прымусіць быць вольным, ўсё ж таки можна. Ладно, неважна, это іншая тэма, не датычыць нашай дыскусіі. Не толькі новых рэформаў пачаткова адасаблівацца ад кароны не хацелі і доўга спрачаліся, чым скончыць вайну. Так, гэта таксама праўда. Вось чаму, чаму сучасная Великабрытанія такая параша? Таму што Великабрытанія стаяла на манархісцкіх інстытутах, на добрай волі сэраў. Вось калі добрая воля сэраў скончылася, апынулася, што ў краіне няма канстытуцыі, няма права нейкага стабільнага, няма ўраду стабільнага. То бок, у манархіі яно дзейнічала ахуіцельна, проста як гадзіннік. Таму што была традыцыя, была добрая воля. У сучаснай Великабрытаніі няма добрай волі,
але і закону таксама няма. Ёсць нейкія ўнутраныя распараджэнні, пра якія ніхто не ведае. Няма канстытуцыі, няма ніхуя. Міністры існуюць, і ў гэтых міністраў няма добра акрэсленых нейкіх паўнамоцтваў. Няма добра акрэсленых, ну, публічна, прынамсі, добра акрэсленых іхніх правоў і абавязкаў, іхніх магчымасцяў, таго, што яны павінны рабіць. Проста гэтага няма. Але любая монархія, яна мае перыяд пачатковы, перыяд росквіту і перыяд затухання. І вось монархія ў Великабрытаніі знаходзіцца менавіта ў трэцяй стадыі. Гэта непазбежна. Просто трэба ўзгадаць, што гэтая самая брытанская імперыя прастаяла стагоддзе. І паўплывала проста неверагодным чынам на культуру свету, у тым ліку на амерыканскую культуру. То бок, у тым ліку спадчыны брытанскай імперыі з'яўляюцца Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта не абяляе ні ў якім разе сучасны стан рэчаў у Великабрытаніі, гэта хутчэй паказвае гістарычную ролю Великабрытаніі. Брытанскай імперыі. Брытаха пайшла па шляху сацыялізму ды велфэр стэйту, і ў іх наябнулася эканоміка пасля 90-х нулявых. Ну, гэта проста вынік таго, што скончыліся сэры. Скончылася добрая воля. Няма рэальнага сектару эканомікі, рэальнай вытворчасці. Усё ахуенна дарагім стала, чыста фінансавы сектар і лакшары хуйня. Не, эканоміка ніколі не бывае крыніцай праблемы. Эканоміка гэта заўсёды следства. Хуёвая эканоміка гэта заўсёды следства таго, што у грамадстве нешта дзейнічае не так на фундаментальным узроўні. А гэта не эканамічныя стасункі, гэта перарванне традыцыі або вайна, якая таксама вядзе да перарвання традыцыі. У выпадку Беларусі, чаму Беларусь такая хуёвая эканоміка? Ну, таму што Савок спыніў усе магчымыя інстытуты, напрыклад, прыватнай уласнасці. А ў грамадстве не можа паўстаць добрая эканамічная сістэма без аховы правоў прыватнай уласнасці. А што трэба для аховы прыватнай уласнасці, які інстытут? Патрэбны інстытут права. То бок у аснове любой эканамічнай сістэмы так ці іначай будзе ляжаць юрыспрудэнцыя. А ў аснове юрыспрудэнцыі будзе ляжаць традыцыя. Надзейная традыцыя, якая працуе стагоддзямі. Менавіта таму усе гэтыя аповеды пра спачатку эканоміка, а потым мова, гэта проста расіянскі пиздёж, які накіраваны на тое, каб Беларусь ніколі не была паспяховай эканамічнай краінай. То бок гэта проста лекаванне сімптомаў. Ладно, я думаю, мы у наступны раз даглядзім гэты відос, і так не было шансаў, каб мы яго даглядзелі адразу. Давайте сабе запишу. 2642, тайм-код. Ну, распиздзеўся, ну бывае.
І што вы мне зробіце? Так. $26.42. Просто мне у тым ліку, магчыма, таксама было карысна самому сабе сфармуляваць канчаткова, чым адрозніваецца лукашэнкаўская сістэма ад сістэмы, за якую топяць манархісты, за якую топяць у значнай ступені палеалібертарыянцы, і которая на фундаментальным узроўні адрозніваецца ад усіх модэрнісцкіх сістэмаў, будь то дэмакратыя, дэмакратычная, як гэта назваць, будь гэта ліберальная дэмакратыя, будь гэта сацыялізм, будь гэта фашызм, камунізм, хуізм, лукашызм, пуцінізм і так далей. Вось, а на сёння, я думаю, ўсё. Стрімім 6 гадзін. Давайте на гэтым з вами развітаемся. Пойду мыться, блядь, потому что я увесь промок за стрым. Трэба под холодненький душ. Не ведаю, мабыць, прымаць якую-небудзь таблетку ад головы, потому что я сябе хуёва адчуваю. Спадзяюся, вы пераносіце спякоту лепей за мяне. Вось, дзякуй, дарэчы, так, усім за донаты. Нягледзячы на тое, што я сёння сябе пачуваў хуеватенька, вы накідалі нармальна так грошай. Колькі тут наляцела? $12. Няблага. Вось, усім донатарам дзякуй. Усім гледачам дзякуй. Дзякуй усім, хто будзе глядзець потым у запісе. Не забывайце ставіць падабайкі і дзяліцца гэтай трансляцыяй. Нават калі вы глядзіце ў запісе, подписывайтеся на YouTube канал, на Twitch канал, на Kik, на Telegram канал, подписывайтеся на мой Patreon. Подпіска на ўзроўні мецэнат дае вам магчымасць доступу, дае вам доступ да нашага прыватнага чату ў Тэлеграме, дзе вельмі весела і вельмі актыўна. Вось сёння наракалі на тое, што ў мяне неактыўны чат у Тэлеграме агульны. Вось у прыватным чаце нашмат больш актыўнасці, а нягледзячы на тое, што людзей менш. Там сядзяць нашыя донатары, там сядзяць нашыя конферсы, удзельнікі конфаў. Можаце там пастасавацца з досыць публічнымі людзьмі. Так. Подписывайтесь на X, на Инсту и приходите на наступные стримы. Спадзяюся, удастся споткаться нам у пятницу наступным разом. Вось, яшчэ раз усім дзякуй и до побачення. Пакуль.